Раздзел 35. Даруй, маці, табе не трэба. Ку вобразаві прачыстай дзявіцы, который ў тамтым крае гэтак слаўны быў цудамі. Потым тыя шалбераве, аблудныя онага свайго аблуднага Хрыста да алтара Прасвятой Багародзіцы прывялі, дзе быў абраз оны цудоўны. А меў той шалёны дваістую сукню. Кроніка Белай Русі. І ўвайшлі яны па раскіслай страшнай дарозе в прадмесце Вільні і падышлі да вострай святой брамы. Віраваў перад брамай натоўп, штурхаліся, гаманілі, чуліся праклёны, божканне, смех, але чым далей яны прасоўваліся да аркі, тым больш было ціха і чынна, нібы людзі, як яны ёсць, на вачах ператвараліся ў анёлаў. Вочы сціпла апушчаны ці ўзведзены, на галовах няма шапак, а людзі былі тыя самыя. Той самы разнамасны, абдзёрты натоўп, сярод якога суконныя ўрады мяшчан, багатых, ды залатыя плямы даспехаў і багатых адзенняў, білі званы на ўсім абшары горада. «Скінь шапку», — сказала Хрысту Магдаліна. «Ну не», — з нядобрай усмешкай азваўся той. «В сваёй хаце што хачу, тое і раблю. Саб'юць. А я вось ім галовы дурныя пазбіваю», — сказаў Фама. Не скідаючы шапак, яны прайшлі брамай, ім пашанцавала, ніхто не прычапіўся. Магчыма, проста ніхто не заўважыў, якая гэта цаца прыйшла з мядзінскай дарогі. «Вось тут і пачнём», — сказаў Хрыстос. «Калі ўжо не пачуюць перуна каля святыні, то нідзе не пачуюць». Амаль голы ён стаяў за аркай глухога завулка, што выходзіў на татарскую вуліцу. Рэдкія прахожыя не звярталі на гэта ўвагі, мала што можна ўбачыць на вулках святого горада. Можа, так прапіўся чалавек, што гэта шынкарка з яго задоўг сукню здымае. Між тым Магдаліна займалася дзіўнай работай. Равунні толькі што усунуў адну верхнюю сукню ў другую і расправіў іх на плітах бруку. Магдаліна ліхаманкава зафастрыгоўвала абедзве сукні ля каўняра, сшывала іх адну за другой. Пасля яна зашыла іх па бартах, пакінуўшы на грудях распор, у які маглі ўлезці два кулакі. Равуні тым часам асабліва моцна сшыў абедзве сукні ля пояса, усунуў кулак у распор, паспрабаваў разарваць зашытае дуткі. Не ўдалося нават Фаме. Пасля абедзве сукні зафастрыгавалі па краях крысяў. Цяпер сукня была дваістая. «Ну, мось», — сказаў Равуні, — «цяпер сукня дваістая». «Як душа чалавечая, елейна», — сказаў Ян, — «у ісціне ходзяць дзеці Божыя, а на дне смурод». «Каханы брат мой», — сказаў яму Якуб, — «што ж ты ў нашым княстве жывеш, жэрці хочаш, а за праўду стаіш? Што-небудзь адно?» Хрыстос між тым калаціўся в адной сародцы. Усё яшчэ было золка пасля дажджоў. На яго нацягнулі дваістую сукню і моцна перапаясалі яе. «Ну вось», — сказаў Юрась, — «а ну, Піліп, набяры каменьчыкаў, ды сып іх мне між сарочкай і сукняй за пазуху. І яно ды на што, халодныя? Паразважай мне яшчэ доўбня», — сказаў Пятро. «Бог ён ведае». Піліп на гроб жмені каменьчыкаў. «Куды ты?» — раззлаваўся Хрыстос. «Не ў распор, не між сукнямі, за сукні галава яловая, між імі і сарочкай, каб толькі пояс трымаў». Мяркую, што ў нашай краіне не адзін я з'яўляюся аматарам нашай старажытнай беларускай мовы, яе чароўнага, лаканічнага і трохі наіўнага стылю.
Таму я не магу не парадаваць астатніх, адступаючы сям-там ад майго няскладнага шматслоўя і даючы словы чалавеку, які сам бачыў гэта і расказваў аб гэтым залатой пасціпласці, народнасці і гумару тагачаснай мовай. Нашы летапісцы былі дзіўныя людзі. Нават хлусня іхняя была празрыстая і давала магчымасць убачыць на дне праўду. Магчыма, яны не надасканаліся ў брахні, ці, можа, назнарок рабілі гэта. Але нават мечучы перуны бліскавіцы, яны самым стылем сваім паказвалі, што сімпатыі іхнія на баку гарластых, дзёрзкіх, знаходлівых людзей, якія ўмеюць абвесці вакол пальца нават самога Бога, а ўжо служак ягоных і пагатоў. Адзін з летапісцаў больш за ўсіх наблытаў вакол гісторыі і лжахрыста, калі не лічыць, вядома, Марціна Бельскага. Вслед за Бельскім ён, магчыма, не па сваёй волі змяшаў братчыка з каронным самазванцам Якубам Мялштінскім, махляром, на якім пробы недзе было ставіць. Нават гісторыю з сукняй ён аднёс у Чанстохаў. Тое, што здарылася з лжэхрыстом пасля, зрабіла так, што нават успаміны аб ім сталі смяротна небяспечныя. Але апавяданне аб сукні напісана ў яго такой цудоўнай, грубай, плоцкай мовай, так па-беларуску гавораць, гарлаюць і спрачаюцца ў ім удзельнікі гэтай гісторыі, такія яны жывыя, нягледзячы на адлегласць стагоддзяў, што я не магу пазбавіць вас, сябры мае, радасці патрымаць яго ў руках, памацаць яго разам са мною, пакаштаваць на язык. Я не магу абакрасці вас, зрабіць вас бяднейшымі, адабраўшы ў вас гэтую маленькую жамчужыну, згубленую ў старой пыльнай кнізе. І адначасова гонар мой не дазваляе мне выдзерці кавалак з кронікі Белай Русі і паднесці яго вам як сваё. Таму буду казаць я, а там, дзе слабы будзе мой язык, я дам словы летапісцу, які наблытаў і сям-там нахлусіў, але застаўся геніем стылю, геніем мовы, геніем хітрай іроніі і сонечнага гумару. Дам слова беларускаму летапісцу Мацею Стрыкоўскаму, каноніку, які больш за ладан любіў жывога чалавека і з'едлівы чалавечы смех. І вось ён кажа пра гэта. А меў той шалёны дваістую сукню, на тое мысленне ўробленую, дзе межы распора могл улажыць, што хацеў, а камыкаў яму межы сукню і кашулю наклалі ад цела. Яны прыйшлі да Маці Божай Вастрабрамскай, зноў у шапках, назнарок, каб бачылі. І здарылася так, што першы чалавек, які падскочыў да іх, быў той сівавусы, які бачыў Хрыста падчас выгнання гандляроў з храма і першы прызнаў яго не за махляра, а за Бога, стаўшы на калені. Шапку скінь, басурман, бо на крык азірнуліся бліжэйшыя, і тут Хрыстос са здзіўленнем убачыў, што у натоўпе зашмат знаёмых твараў. Быў тут малады паплечнік сівавусага, старая, што калісьці маліла аб карове, яшчэ сёй той, і ён не верыў вачам. Той самы кіраўнік ваўкавыскіх мужикоў, які тады абараніў яго ад басяцкага і карнілы, а пасля кінуў, сказаўшы: «Ты з вясною прыходзь, як адсеемся». «Свет цесны», — сказаў Хрыстос. «Цябе што, паветрам сюды прынесла?» Сівавусы ўсё яшчэ лез і раптам ахнуў: «Пане Божа, Христос!» «Я», — сказаў братчык. «Ну як, адсеяўся?»
Той нізка апусціў галаву. Як быццам я не казаў, што сеяць можна, калі ёсць чым. Чаго гэта тут так хутка? Управіўся бліскавічна і сюды раней за мяне трапіў. Не бі па душы, сказаў той. Всё ў нас забралі, ані шэлега падатку не скінулі, ды тут шмат нашых. Ледь не палова. Вёскамі бягуць ад голаду. Палова краіны на поўнач сыпанула. На Полачыну, Гародню, сюды, на Мядзель, паўсюль, дзе татар не было, як падвоіўся народ. Всё ж, можа, кавалак хлеба заробіш, не памрэш. Ну і як? Зарабіў хаця першую лусту. Занадта нас густа, каб была луста, сказаў сівавусы. Ледь не мруць людзі, сказаў мужик. А што ж будзе зімой? Душу б заклаў, каб здабыць насення, ды хаця трошкі хлеба. Пад карчом зімаваў бы, як мядзведь. Палова краіны на поўнач сыпанула. Каму яна патрэбная, твая душа, сказаў сівавусы. Христос меў досыць далікатнасці, каб не нагадаць ім усяго, не расказаць, як самога яго цкавалі сабакамі. Да таго ж натоўп ужо заўважыў чалавека ў шапцы, а адусюль штурхаліся дбайнікі аб святасці месца. Шапкі далоў! Шапкі прэч, а ну, збіце! Няголасна пакрыквалі яны. Стой! Залямантаваў сівавусы. Крычаць, тым больш гарлаць тут было не паложана, і таму натоўп здзіўлена змоўк. Гэтаму дазволена. Ён татар паграміў. Гэта Христос. Цішыня, аглушальная цішыня. І раптам гурма выбухнула такім крыкам, якога нават у самыя страшныя аблогі і сечы не чулі гэтыя сівыя муры. Христос! Ускінуліся са званіц варонай груганнё. Прыйшоў, прыйшоў! Цягнуліся рукі. Зачакаліся мы. Тугой сышлі, лямантавалі змарнелыя твары. Шкуру з нас апошнюю зажыва здзерлі. Котлішчы, попел вакол, плакалі закінутыя вочы. Магнаты ды папы ненасытныя. Жыцця, жыцця дай, зажыва паміраем. Тады ён стаў падымацца на гульбішча. Ён быў упэўнены, правільна ён зрабіў, што нанясе удар тут. Ён толькі не ведаў, што тут столькі тых, якія ішлі з ім на татар, якія ведаюць яго, з якімі яму будзе лягчэй. Вось яны, мора! Каплан стаў перад ім, загарадзіў дарогу. Маленькі, падобны на бачонак чалавек, пэўна, ў гэты час павінен правіць тут імшу. А за спіною ягонай манахі, служкі, гэтых не пераканаеш, што не хоча ён абразіць святыню, што ён проста хоча зрабіць тое, на што з ахвотаю пайшла б і сама вялікая жытняя баба, маці ўсяго сутнага, якая толькі трохі змяніла тут свой твар. Маці, гаспадыня беларускай зямлі. Тая, якая дае сілу хлебу. Нашто ёй жыць, калі памруць тыя, хто верыць у яе? Стой, сказаў каплан. Ты хто? Христос. Калі ты Христос, дзе маці твая? Дзе сёстры і браты? Я маці яму, крыкнула з натоўпу старая, што маліла аб карове. І я. Мы яму браты, мы сёстры, мы. І гэты крык прымусіў братчыка забыць, што за ім палявалі, бо людзі кінулі яго. Гэты крык зрабіў тое, што свет неяк дзіўна затуманіўся ў яго вачах, і ён упершыню не асудзіў свой лёс. Магла ж сапраўды быць хата. І ён нібы ўспомніў
хату пад яблынямі, старых на траве, ціхую рэчку, дзе вадзіліся самы, самога сябе, які пускаў на купалля вянкі. І ўжо разумеючы, так трэба дзеля святой прыналежнасці да гора ўсіх гэтых людзей, да радасці іх, да агульнага жыцця ўсіх людзей, ён сказаў, і гэта была праўда: была ў мяне хата, далёка, там цяпер вогнішча, попел, прах, як ва ўсіх вас. І вінаваты я, ведаю, забыў, у гонары сваім узнёсся, пагарджаў, ніжэй сябе лічыў. Даруйце мне, а цяпер успомніў. А ну, едь з дарогі! Са звонам вылецела вялізнае акно, і, як заўсёды, перастараўся Піліп. Даруй, маці сутнага Теотія, жытняя баба, маці Божая, сказаў братчык. Табе ж не трэба. І ён прыгаршчамі стаў браць з алтара золата і каштоўныя каменні і сыпаць іх між сукнямі. Каплан, убачыўшы святатацтва, пабег, каб разам не загінуць ад немінучай нябеснай маланкі. І кеды быў да алтара прыведзены, з рук іх вырваўшыся, як ашалёны прыпаў да алтара, на якім было поўна пенязей і камыкаў, на афяру зложаных, і, хвацяючы пенязі, клаў іх сабе у распор аж занадта. Мніх каплан, который на той час мчу справоўваў, ад страху ўцёк. Народ на вуліцы чуў крыкі. Пасля сам каплан бачонкам скаціўся з гульбішча, кінуўся прэч. Да алтара прыпаў. Камні хапае, матка боска, ды лясні ты яго па галаве. Служкі схапіліся за мячы, стаў на дарозе ў іх тумаш. Выставіў наперад даволі магутнае, хаця і падупалае ад галадоўкі пуза, напнуў грудзі, за зброю хапаецеся. Прымаці, я вам хапану, я вас зараз так хапану. Тыя сумеліся. І тады на Хрыста кінуліся ашаломленыя было манахі, схапілі за пояс, здерлі яго. Па ім каплану другі мнішы, адумеўшыся, прыпадуць пояс на ім абарваць, мнімаючы, бо пенязі клаў за кашулю занадта, але там толькі камыкі павыпадалі, а пенязі сяў распоры, за падшыўкаю сукні засталі. Мніхі, здумешыся, думаючы, бы пенязі ў каменняся абярнулі справаю дыявальскаю, пачалі заклінаць каменне і малітвы над нім модліць і псалмі спяваць, абыся знову ў першую форму сваю абярнулі. На падлогу сапраўды высыпаліся каменьчыкі, і ўсе аслупянелі. А пасля пачаўся шабаш і садом. Стогны, плач, дзікае выццё ад жаху, выгукі. Летнія істэрычныя галасы на верхніх нотах выкрыквалі псалмы. Нечасцівыя не будуць прад вачыма тваімі. Ты ненавідзіш усіх, хто робіць беззаконне. Нехта рыдаў, бо няма ў вуснах іхніх ісціны. Асудзі іх, Божа, хай падуць яны ад задумаў сваіх, па мноству няшчасця іхняга адрынь іх, бо яны ўзбунтаваліся супраць цябе. Яшчэ адзін гарлаў, як спалоханы змяёю бугай. Сакрушы мышцу нечасціваму і злому так, каб шукаць і не адшукаць ягонага нячэсця. Хрыстос стаяў над гэтым стаўпатварэннем і ўсміхаўся. Зараз ён пагарджаў толькі гэтымі.
Музыка змянілася, нехта, відаць, зняверыўся ў псалмах і пачаў заклінаць, як цёмныя яго бацькі. «Чорт Савул, чорт калдун, паступіцеся! Пане наш Пяруне, Езус наш найлітасцівы, вялез быдлячы Бог і ўласі святы, рассейце, забурыце падкопы, зрабіце, каб каменні ў першую форму сваю абярнуліся!» Пасля гэтай дзікай какафоніі звалілася раптоўная цішыня. Мніх схіліўся над каменьчыкамі і асцярожна, як жар, памацаў іх. Не памагло. Твары былі збянтэжаныя, расчараваныя, і тады мніх узняў Евангелля, псалтыры, заклінальную кнігу і шваркнуў іх аб падлогу. «Калі такога д'ябла не бачылі, ідзіце з імі самі да ўсіх д'яблаў». Але калі тое каменю нічога не памагло, мніх кнігі свае заклінальныя, разгневаўшыся, кінуў аб зямлю, мовячы: «Ежас мы такога д'явола не бачылі, пойдзіце там з них да ўсіх д'яблаў». Гучна, страшна бразнуліся аб каменныя пліты цяжкія тамы ў скуры, дрэве і золаце. Якуб Алфеяў заплюшчыў вочы. Яму здалося, ударыў Пярун, і д'ябал, дзіка зарагатаўшы, з'явіўся ў агні, схапіў кнігі пад пахі, што смярдзелі потам, серай і паленымі грэшнікамі, зрабіў непрыстойны рух у суправаджэнні гэткага ж гуку і пярунападобна ўзляцеў. Ён узняў вейкі і зразумеў, што гэта коцяцца сходамі, уцякаюць манакі. Кнігі па-ранейшаму ляжалі на падлозе. Христос кідаў з гульбішчаў народ ахапкі караляў і грошы. «Спакойна падыходзьце, людзі, бярыце па залатому або па жамчужыне. Хопіць гэтага на зіму, абы было дзе купіць. Бярыце, не патрэбна гэта ні жытняй маці, ні мне. Нясіце дзецям, жывіце, дзеля каго, як не дзеля сябе, сабралі ўсё гэта яны». Залаты дождж падаў на рукі людзей, і за ўвесь гэты час ніхто не штурхнуў другога, не наступіў на нагу, не вылаяўся, не ўзяў больш адной жамчужніцы або адной манеты, або, калі сям'я была дужа вялікая, дзвюх. Грошы належалі жытняй маці, іх нельга было шарпаць. Хіба яны пастыры? Яны аддаліся распусце, так што робяць усялякую нечысціню з ненаеднасцю. Морды іхнія горш за д'яблаў азадак. Мацей яшчэ аб іх сказаў. Праўда, Мацей? Но любяць мерзотнікі прадзлежанні на бяседах і старшынствы ў сінагогах, і прывітанні ў народных сходах, і каб людзі звалі іх настаўнік, настаўнік. Моўчкі, сурова слухаў люд. Раздзел 36. Што любяць паскуднікі або шпіён? І не дзіва, таму што сам сатана приймае выгляд анёла святла. Другое послание Коринфянам, глава 11, сторонка 14. Не ешь занадто цукру, завядуцца у цябе там, дзе не трэба, пчолы. Беларуская народная мудрасць. Яны сапраўды любілі тое,
аб чым казаў людзям з гульбішча братчык. Але зараз ім было не да гэтага, таму што больш за ўсё яны любілі свой спакой, сваю ўладу і саміх сябе. Першае паляцела сёння да ўсіх д'яблаў разам з віленскім ганцом, і можна было меркаваць, што калі так пойдзе і далей, то палятуць другое і трэцяе. Таму не было больш шчадралюбага сходу за ўсю гісторыю ў вялікай суднай зале. Все зліўкі сабраліся тут сёння бараніць сваю любоў. Сядзелі ўсе духоўныя асобы, як каталіцкія, так і праваслаўныя, бо любоў іх была аднолькавая. Сядзелі радцы і войт, бо яны падзялялі тую любоў. Сядзеў Карніла, бо яму загадвалі ад імя любві. Сядзеў бурмістр Юстын, па прывычцы хутчэй, бо першых дваіх любовей яго паспяхова пазбаўлялі, і таму ён не мог любіць і паважаць сябе. Перад любішчымі стаяў Растрыга Іллюк. Раней прарок па схільнасцях, цяпер па заданню. Вось і ўсё. А людзі ў горадзе гавораць, што неадменна ён цяпер за гародню возьмецца. Маўляў, хай толькі пакліча, ўсе пойдзем. Маўляў, вось гэта сапраўдны Христос наш. Нашто ўжо татары ды іудзеі і тыя яго чакаюць? Назва, кажуць, імя. Это справа 10. Па-іхняму ён Христос, па-нашаму Месія. Махадзі, і чорт яго ведае яшчэ як. Добры Іллюк. Але ж мы адразу анафему яму агаласілі, сказаў Лотар. Як гэта слухаюць? Няўжо няма постраху? Плююцца, апусціў звярыную галаву Іллюк. Кажуць, это ўсё адно. Ну, чаго замяўся? Не карайце. Всё адно, як д'яблы анафемствавалі занёла. Так, сказаў Басяцкі, а юроды крычаць, а ты крычым? Сарамата галізны яго, журба вялікая, звер вачыма споўнены спераду і ззаду. Як пажахлівей крычым, каб незразумела. Сонца, як валасяніца, мора робіцца крывёй, 7000 імён чалавечых в адной гародні загіне. Ён загікаў і закрычаў так, што ва ўсіх мароз прабег спінаю. А яны не зважаюць, кажуць, всё адно жыцця няма. І сёння Кірик Вястун, Кавальды Дудар, братачка, гаварылі нейкаму вусатаму, каб ён заставаўся тут і памагаў. А мы, маўляў, выходзім і чакаем. А нейкі Занон, адзін гаврыла ў Полацку, каб збіраў людзей, ды хадзем яму насустрач. Знайшлі? Спытаў Камар. Не, адказаў Карніла, паспелі ўцячы. А Зянона ніхто не ведае, пэўна, не з гародні. Чорт, сказаў дамініканец, ну добра, пакуль нічога не здарылася. Менавіта пакуль небяспека ёсць, але пакуль толькі цень небяспекі. А вы то памылку за памылкай рабілі, а то галовы ад жаху пагублялі. Нарадзілі пачвару і не ведаеце, як утаймаваць? Сказаў ціха Іллюк. Ты пакрыўджан? Знайдзі людзей, здатных раз ударыць ножом. Не выйдзе, сказаў Іллюк. Усе моляцца на адну яго памяць. А я таксама баюся. На кавалкі рашкамутаюць. Вераць, няхай сабе ён гэтай сілаю Вельзевула дзівачыць. Шкада, мог бы атрымаць 300 злотых. Мёртваму што 30, а што і 3000. І ўсё ж паклапаціся аб нажы.
Іначай пастараюся, зразумеў Ілюк. Пастараюся знайсці. І яшчэ пастарайся крычаць галасней, што гэта антыхрыст, што цяжка адразу разабрацца, ідзі. Ілюк пайшоў. Сумёт бруднага меху і нячэсаных валасоў. Сінкліт маўчаў. Пасля Лотар буркнуў: смурод які! І любіце ж вы гэтых шпіёнаў, віжоў, даносчыкаў, сорам проста. А вы не любіце? Спытаў дамініканец. Па-мойму, таксама глупства гэта, сказаў біскуп Камар. Не сачыць трэба. Не сачы, а сячы. Пій пяты мае рацыю. Твар наліўся бурай крывёй, пенныя заедзі заварушыліся в кутках рота. Памятаеце ягоную інструкцыю венецыйскаму інквізітару? Катуйце без жалю, шматуйце без літасці, забівайце, спальвайце, знішчайце вашых бацькоў, матак, братоў, сёстраў, калі выявіцца, што яны не аддадзены слепа вярхоўнай ідэі. Вось гэта па мне, вось гэта так. І паўсюль добрыя гасудары так робяць. І нашы французскі, і сам папа, і вялікі князь маскоўскі, хаця ён і схізмат. Дамініканец кашлянуў. Залатыя словы, сказаў ён. Толькі ваша вучоная галава, па занятасці, відаць, ведала інструкцыі Пія інквізітарам і не ведала інструкцыі таго ж Пія трыбуналам, а там сказана: завядзіце столькі шпегаў і даносчыкаў, колькі вы ў стане аплаціць, а абавяжыце іх назіраць за міранамі і даносіць вам аб усіх грамадскіх і прыватных непарадках. Ніколі не астаўце пад сумненні іхнія паказанні. Паражайце ўсіх, на каго яны вам будуць указваць, невіннага або вінаватага, бо лепей умерцвіць 100 невінных, чым пакінуць у жывых хаця б аднаго вінаватага. Мніх усміхнуўся. І вось таму я люблю абедзве інструкцыі. І люблю шпегаў, і займаюся з імі. Урэшце, я дамініканец. Майму ордэну даверана святая інквізіцыя, і таму я займаюся і дазнаннямі адначасова. У той час, як вы, толькі мянціце языком. Камар у ярасці ўскочыў. Гэта вы ўжо занадта, з дэкорам сказаў Лотар. Так абразіць вернага служыцеля царквы? Басяцкі таксама патроху закіпаў. Вось што, мне гэта абрыдла. Збудуеш нешта стройнае, заплююць, заваляць, загадзяць у вачах усіх. Я не ведаю, як служаць царкве, як любяць Бога, ён зірнуў на біскупа, большасць клірыкаў. Але я ведаю адно, ведаю, што на вачах у людзей нельга распуснічаць так, як яны, на вачах. Бо гэта нараджае нелюбоў, нянавісць, гнеў, выбух, смерць. Аб чым вы? Аб тым. Завялі голад у той час, як хапіла б і моцнага недаядання. Хацелася мець лішні шэлег, а страціце ўсё. А адсюль і няўдачы з гэтым аспідам, і ганьба з татарамі, і тое, што мы ўвесь час сячом сук пад сабою і ляснемся азадкам або, прабачце, мордай у гной. Абжэрліся салодкім жыццём і нарадзілі, магчыма, сваю смерць. Знемагалі ў празмерных асалодах, а цяпер круціцеся. Як тут не ўспомніць прыказкі аб пчолах? Сінкліт маўчаў.
За вузкімі вокнамі былі цішыня і ноч, але яны слухалі гэтую цішыню і не верылі ёй. Раздзел 37. Набат. Я плакаў, мора ўбачыўшы. Я плакаў, калі з каўчэга зноў убачыў сонца. Міф аб Утнапіштіме. Святой службе і ўвогуле царкоўнай і магістрацкай раднай эліце, роўна як і Нобелям, было аб чым непакоіцца. 13 жніўня шматтысячны натоўп выйшаў з Вільні на Гародзінскую дарогу. Некаторыя летапісы казалі пазней аб багамольцах, але на самай справе гурмы былі далёка не такія аднародныя. Акрамя пілігрымаў былі тут рамеснікі з поўначы, даўно ўжо ў іх не было працы, найміты, разлічаныя па заканчэнні жніва, моладзь спачынкаў, шкаляры, але галоўную частку гурмы складалі ўцекачы з разоранага, выпаленага татарамі поўдня і сярэдзінных земляў. Наўрад ці ім у гэты час было да багамолля. Проста і ў Вільні яны не знайшлі хлеба для жыватоў і зерня дзеля пустых сваіх ніў. Нельга было купіць нават за грошы, што прыдбалі яны дзёрзкасцю юрасябратчыка рачонага Хрыста. Быў неўраджай. Яны ішлі абы ісці. Большасць не ведала, куды падацца, і рушыла на Гародзінскую дарогу, бо на яе выйшаў Хрыстос з апосталамі. Но рухала імі не мэта, а немагчымасць заставацца на месцы. А галоўнае, всімі гэтымі тысячамі рухаў голад або прывід блізкага голаду. Нішто яшчэ не прадракала наступных падзей, калі яны, адтупаўшы ў той дзень блізка 40, немераных, вядома, ані імі, ані кім яшчэ тады кіламетраў, сталі начлегам ля нейкай невялікай вёскі. Паныласць валодала імі. Раніцай частка хацела ісці на поўнач, у балтыйскія гарады, частка на поўдзень, бо спадзявалася, што ўцякло зашмат народу, што поўдзень моцна абязлюдзеў, магнаты з невыкруткі будуць даражыць працоўнымі рукамі. На гародню амаль ніхто не хацеў ісці. Ведалі, як звязвацца з бацькамі царквы і прыснымі. І, магчыма, нічога б не было, каб загад аб анафемстваванні прыбыў у вясковую царкву днём пазней і не сустрэўся тут з чалавекам ад Іллюка, які спяшаўся ў Вільню, не ведаючы, што Хрыстос выйшаў з яе, што ён ужо тут і, галоўнае, не адзін. Выпадковасць, падрыхтаваная голадам, нашэсцем, хцівасцю багатых і моцных, зрабілася раптам заканамернасцю і прынесла праз некаторы час свае страшныя, крывавыя і велічныя плады. У стане ўжо дагаралі вогнішчы, ночы пасля дажджоў зрабіліся цёплыя, нібы ў ліпені, а гатаваць дужа не было чаго. Калі ў царкве наводшыбе ад вёскі запалалі вокны, а праз некаторы час пачуліся спевы. З цікаўнасці людзі рушылі туды, пачулі страшны, чэраўны рык дыякана, знаёмыя словы аб пракажэнні, удаленні і імгненнай смерці розных там ворагаў людства, зразумелі, што ідзе анафемстваванне. А пасля ўчулі, што анафему спяваюць чалавеку, які пабіў татар. Аб ягоных выбрыках у Наваградку яны, вядома ж, не ведалі, а каб і ведалі, то не паверылі. Разагнаў гандляроў і вось толькі зараз даў ім грошай чалавеку, які стаіць сярод іх
і нават з цікавасцю слухае страшныя, глухія, закасцянелыя словы праклёнаў. Натоўп застыў. Яны, вядома, менш былі ўражаны, каб даведаліся, што анафему спяваюць паўсюль, куды дасягне лапа святой службы і гародзінскіх папоў. Але яны ў той час не думалі пра гэта. Для іх менавіта ў гэтай вось драўлянай царкве, што тырчала перад вачыма, увасобілася зараз галоўнае зло. «Чуеш?» — спытаў ваўкавыскі мужык. «Гэта яны за тваё дабро, Хрыстос», — сказаў сівавусы. Натоўп маўчаў, але яшчэ не ведаў, што рабіць. Нейкі шэры чалавек, увесь гнуткі, нібы без косты, пачуўшы імя, названае сівавусым, праштурхаўся праз натоўп і стаў, гледзячы Юрасю ў рот цьмянымі, нібы ў крата вачыма, чакаў. «Плюнь», — сказаў Равуній. «Быў злодзей, быў якраз, стаў Христом, значыцца, анафема, закон». Шэры, нібы пачуўшы пацверджанне, пачаў непрыкметна заходзіць у бок Юрасю, дзе шчыльней за ўсё стаяў натоўп. Твар ягоны быў нібы сляпы і не выклікаў ніякіх падазрэнняў. Доўгія рукавы хавалі рукі, невядома, чым бы скончылася маўчанне, каб шэры раптам не кінуўся наперад. Это было зроблена бліскавічна. Ніхто нават не паспеў зразумець, што такое. На імгненне ён як бы прыліпнуў да Хрыста, окамгненна выхапіў руку з чымсьці бліскучым, прыціснутым да запясця і перад плеча, і зверху ўніз нанёс лізготны, страшны на волас ад цела майстэрскі удар. Пасля ён вытаргнуў бліскучае, сляпое аблічча ягонае ззяла нечуваным, фанатычным захапленнем і прарыдаў у трыумфу і самазабысцці: «Лотр, царква святая, прымі ворага!» Хрыстос павярнуўся і, хістаючыся, глядзеў на яго. Всё гэта здарылася так хутка, што не мог бы мінуць час нават між адным мірганнем веяў і другім. Шэры разлічана перахапіў нож, ніхто не заўважыў як, і ударыў на гэты раз знізу. Але на гэты раз ён не паспеў. Юрась стукнуў яго нагою па руцэ, выбіў бліскучае і ударам у твар зваліў на апосталаў. Шэрага схапілі. «Ваўкі божыя!» — в экстазе з пенаю на вуснах крычаў Шэры. «Ірвіце, шматайце!» «Лотр?» — всё яшчэ хістаючыся перапытаў Хрыстос. «Гляньце на лепшы мой час!» — напінаўся фанатык. «На пакуту маю! Гляньце, вось руць мяне, але ўражаны сын Беліяла!» Усе глядзелі на яго і на зямлю. На ёй ртутным, трохі скрыўленым языком ляжаў страшны зарукаўны ікол. Паменшаная копія мяча для бою ў цеснаце, паменшаная і, вядома, разлічаная на ўдар адной рукою. «Чаго ж ты не падаеш?» — хрыпеў схоплены. «Падай, падай! Душа твая ўжо ў дарозе!» «Майстра!» — нават з некаторай павагаю сказаў Хрыстос. «А падаць мне? Чаго ж?» Народ ахнуў толькі тут. «Бессмяротны!» Фанатык абвіснуў. «Не дзейнічае!» — загулі галасы. «Вядома, не дзейнічае! Ведаў бы, на каго руку ўздымаць!» І зноў маўчанне. І зноў людзі пачулі, як дыякан на верхніх нотах, амаль зрываючы голас, узглашае: «Анафемы!»
Хлопцы, залямантаваў раптам малады, ды гэта што ж? Яго гнаць будуць, праклінаць, а мы маўчым? Ён заступаецца, а мы маўчым? На яго нож імем царквы заносяць, а мы маўчым? Ды калі яны Бога клянуць, калі нож на яго заносяць, што дамы іхнія, як не гнёзды д'яблавы? Раскідаць! Падхапілі галасы. Па бервяну разнесці! Гані іх з пацучынага занорка! Натоўп рынуў да царквы. Праз некаторы час уся яна ад падмурка да званіцы зырка палала. На сцены вылілі некалькі вядзёрных бутыляў з алеем, астатнія глуха бухалі ў падклецці. Полымя, знайшоўшы цягу ў званічнай трубе, пачынала лізаць званы. У трубе круцілася і раўлой быў пекле, і тромб паветра ўвесь час мацнеючы пачынаў гайдаць званы, часам яны глуха ўздыхалі. Шэры глядзеў на агонь ненавідзячымі, нібы сляпымі вачыма. А з гэтым што? — спытаў малады. Кінуць! — крычалі адусіль. У агонь! Десяткі рук схапілі яго і панеслі да пажарышча. Узнялі, пачалі разгойдваць. Стой! — сказаў Христос. Дзіўна, яго пачулі адразу. А што, кепская з яго будзе смажаніна, хлопцы? Усміхаючыся, сказаў ён. Ды нельга сказаць, каб самы смак. Вусы сівавусага варушыліся. То хай ён трохі яшчэ лою нагуляе, смаркуль, — сказаў Христос. Будзеш ведаць, як са сваімі цацкамі в сур'ёзную гамонку лезці. Людзі вызвалена зарагаталі. Хай паплачацца ў тых, хто даслаў, дурань няшчасны. Можа, яму цыцу дадуць? Няма ў іх, а чорт яго ведае. Там у іх адзін лотраў прычотнік ёсць, рымлянін, то даль Бог не разбярэш, хто ў іх там мужик, а хто баба. Забі, — хрипеў кінуты, — забі, сатана! Ідзі, — сказаў Христос, ідзі, пакуль не перадумаў. Бач, з ножыкам яму абысціся, быў свайку згуляць. Это ж падумаць. Руку на чалавека. Кінуты ляжаў, як мех за нучамі. Усе глядзелі. Пасля ён узняўся і павольна, не сваімі нагамі, пайшоў прэч ад агню у цямноце. Іосія, — сказаў Христос, — а ну, пройдзем. Яны спусціліся па адхону да самага крайняга вогнішча над самай ручаінай. Людзі засталіся каля царквы глядзець на агонь. Няма, брат, на свеце лепшага відовішча за пажар, — з павагай да іх сказаў Христос. Калі, вядома, гарыць не твая хата. Падумаў і дадаў. Калі гарыць не чалавечая хата. І сеў, скідаючы хітон. Паглядзі, што гэта ў мяне на спіне. Іуда ахнуў, хітон густа набракнуў крывёю, сарочка была хоць выцісні. Абмываючы цела, іудзей сказаў. Адно я здзіўляюся, як цярпеў. Другое я здзіўляюся, як гэта ўсё так абышлося. Проста глыбокі парэз. Нельга паказваць крыві, разумееш? Шкаляр заскрыгатаў зубамі, калі сушаная трава крываўка лягла на рану.
А наконт другога, то правільна здзіўляешся. Вялікі майстра наносіў удар. Надвае распаласаваў бы, каб не пашэнціла. Добрае шанцаванне. Далі былі па шыі, але пашэнціла. Паспеў унікнуць. Крутануўся, і ўсяго толькі выбілі, што 8 зубоў. Пашэнціла. Зажыве, як на сабаку. Пашэнціла, што і кол узяў. Смертаносная брыда, не ўратуешся, але скрыўленая. Што да рукі, што і да цела прылягае. Ох, калі сустрэне перашкоду, слізганей. Всё. А я ў сукню там 20 залатых шчыльна нашыў. Ты, конаўка, заўсёды ніц не ўтаропаеш. Раздасі, а раптам варту падкупіць давядзецца. Або коней дастаць, калі смерць на плячах вісець будзе. То ж бо. А яшчэ кажуць, што грошы ад д'ябла. Калі яны вярнуліся да пажарышча, натоўп неяк дзіўна маўчаў. Усе глядзелі на іх. Ну, пагаварылі? — спытаўся Вавусы. Цяпер што? Не ведаю. Павінен ведаць, раз Бог. Аблічча маладога было страшнае. А калі я шкаляр? Все мы шкаляры у бацькі нябеснага, — сказаў Сівавусы. Страшная сіла была ў ягоных словах і пільным позірку. Я чалавек, і сын Божы быў чалавек. Вочы ў Сівавусага былі як жар, можа, ад зарыва. Ды я... Кінь! Ты і тады баяўся, як упершыню прыходзіў. Это нічога. Мы цябе ў крыўду не дамо. Не ведаю, аб чым ты кажаш. Христос адчуваў, што яго зацягвае, што дарогі назад няма. Брэшаш, ведаеш, — прарвала раптам Сівавусага. Павінен быць Бог. Раз нам гэта кепска, раз нам смерць. Горла ягонае раздзімалася. Не смей ношай грэбаваць. Скінеш яе з плеч, канец нам, — загаварыў малады. Фама раптам крэкнуў і ўстаў. Вось што, хлопчыкі, я мяркую, гэта у вас дух Божы ўсяліўся. Чаго пытаць, раз усе вы пра адно зараз надумалі? А раз усе пра адно, ад каго гэта, як не ад яго? Ну і дзейнічайце сабе, чаго да Бога па дробязях прысталі. Все одно, як старая баба. Божачка мой, зрабі светленькі, каб мой певень курэй маіх удала таптаў, каб не было больш баўтуноў, каб піскляткі крапіўку хорача дзяўблі. А Богу толькі і справы да таго пеўня і да таго, што баба дурная новага не купіць. Хоць ты самому тых курэй тапчы. Рогат. Думаеце аб адным, што хлеба няма. І ён пра гэта думае, што ўвесь хлеб у пэўным месцы яго трэба ўзяць. І гэта думка ад яго, што трэба нам, пакуль нас шмат, не па хатах ісці, а туды. Бо раней сяўбы ўзяць трэба хлеб, каб было чым сеяць. Ды за адной вінаватых у голадзе за гардзёлку патрэсці. Радасны агульны крык узвіўся над пажарам. Дзякуй, Тумаш, — сказаў Юрась. І ім і мне трэба туды, толькі сам. Без цябе, без гэтага крыку, я б іх туды не наважыўся клікаць. Сорам, нібы дзеля сябе на смерць вяду. Ну і дурань, — сказаў Фама. Няма за што. Чуеш, як крычаць? Мілы, — ціха і горача сказаў Сівавусы, — зразумей, всё адно. Павінен быў ты прыйсці. Бог
чорт, чалавек, все адно, але не паверым мы, што ты не Бог, не таму, што дзівы твае бачылі, таму, што бязвер'е нам зараз смерць. І ён зразумеў, што ўсё зрабілася так, як павінна было быць і як хацеў ён сам. Невядомая сіла прывяла яго сюды, каб настала гэта імгненне, і ўжо сам ён не вядзе, ці яго вядзе шматтысячнае наканаванне, все адно. Ён узняў рукі. Людзі, ціха сказаў ён, дзецюкі, народ мой, адна ў нас дума, і няма больш сілы маёй трываць, як няма яе ў вас. Цяпер да канца. Маўчанне, бо Юрась узняў рукі. Хлеб у гародні. Але я не хачу думаць, што ідём мы па адзіны хлеб. Не хлеб яны ўзялі ў свой Вавілон, у кубло гадючае, а хлеб дабрыні вашай, літасці, даверу. Не толькі той кавалак, што нясеце ў рот, а той, які далі б жабраку, суседу, якога вымерзла ніва, брату з суседняй весі, брату, што прыйшоў з зямлі, на якой голад. Няма ім за гэта даравання, дзе б не схаваліся. У доме рады, у зборні, у кляштары, у царкве ці касцёле. За абражаную веру у дабрыню чалавечую няма даравання. Вы яшчэ зразумееце гэта. За тое, што кожны дзень там распінаюць чалавека, даравання няма. Мог бы я вам сказаць словамі пісання накшталт: ачышчаюць вонкавасць чашы і блюда, а ўнутры поўныя яны рабунку і няпраўды, або абходзяць яны сушу і мора, каб схіліць хаця адну душу, хаця аднаго, і калі гэта здараецца, робяць яго сынам пекла удвая горшым, чым самі. Але нашто мне казаць вам гэта? Пісанняў на зямлі шмат, праўда чалавечая адна. У гэты момант, відаць, абурыўся алтар і аркі прытвораў. Страшэнны парыў ветру рынуў трубу званіцай, і ад яго на ёй глуха, бязладна, страшна самі сабою забухалі, зараўлі званы. Вось і набат, сказаў сівавусы. Гэта сапраўды было падобна на нечалавечы, магутны набат. Раўла нібы сама зямля. Раздзел 38. І чаго паскуднікі не любяць, або царква ваяўнічая. Слухаючы гэта, яны разрываліся ад гневу. Дзеянні, глава 5, старонка 33. Падрыхтуйце таксама аслоў. Дзеянні, глава 23, старонка 24. На гэты раз яны сядзелі ў вялікай троннай зале. Магчыма, адчувалі важнасць моманту, магчыма, думалі, што болей ім тут сядзець не давядзецца. А хутчэй за ўсё хацелі надаць кожнаму свайму загаду адценне ўрачыстай дзяржаўнасці. Кожнае слова сказаць, нібы ад пустога каралеўскага трона белай косці з золатам, ад імя гэтага знака, старажытнага, паганскага яшчэ шасціканечнага крыжа, ад імя патрона з мячом і дзідай, які распасцёр над усім гэтым капыты свайго каня. І не думалі яны, што няма да іх справы ні крыжу, ні конніку,
ні трону. Проста тыя глядзелі з вышыні, як трапечуцца нешта пад імі першыя людзі горада, першыя ў пашанах, першыя ў заганах. Некалькі гадзін таму яны зведалі, у дадатак да таго, што замах не ўдаўся і што Шэры некуды знік, яшчэ і тое, што мужыцкі натоўп на чале з Ілжэхрыстом ідзе на гародню, і адлегласці да яго самае большае 2 дні. Яны не спадзяваліся, што ён можа рухацца так хутка. А ўсё было вельмі проста, і чарговы ганец растлумачыў гэта. Людзі Хрыста дарогаю куплялі коней у мясцовых жыхароў. Танна куплялі, бо кожны прадбачыў зімнюю бяскорміцу і рад быў прадаць лішняга коня, калі меў. Акрамя таго, людзі спяшаліся ісці, ліхаманкава спяшаліся, наддзіраліся, каб толькі прыйсці хутчэй. Жнівень пераваліў на другую палову. Прагна чакала зямля, знемагала па тым часе, калі прыкрые зерня пухавой чорнай коўдрай. Трэба было хутчэй даць ім тым па кіпцюрах, узяць нарабаванае і спяшацца. Пры гэтай звесці басяцкі і лотр, як найбольш дальнабачныя, пераглянуліся. Гэта іх суцяшала. Аднак толькі гэта і было суцяшальным. Горад нібы падмянілі, ніхто не кланяўся. Лотравай кавалькадзе і лотру. Все змрочна глядзелі ў бок і ўніз, нейкія людзі шныпарылі ў раёне Мечнай вуліцы, шпегі і віжы збіваліся з ног і нічога не маглі зрабіць. У кожную гадзіну чакай удару ў спіну. Адзінае спасенне было стрэць ворага далёка ад муроў і раздушыць жалезам. Ды і на гэта цяпер не было часу. Цэлы дзень на ростані, на старым і рыбным рынках кіпелі страсці. Крычалі, спрачаліся, заводзілі нейкія дыспуты. Шкаляры лаялі монахаў, монахі шкаляроў, нават бекіш з прыснымі швэндаліся па горадзе з падазроным выглядам. Так і чакай, што пачнуць выкрываць. Пад вечар Лот з Басяцкім вырашылі праехаць горадам і самім паслухаць, што і як. У глыбіні душы яны ведалі, калі гародня завірыць, гародню давядзецца кінуць. Яны ведалі, нават не дамаўляючыся, хто павінен на такі крайні выпадак застацца ў ёй. Вядома, той, хто вечна быў у цені, чый сапраўдны твар людзі зведвалі занадта позна, калі было ўжо 2 выхады – плаха або каменны мех. І ўсё ж у глыбіні душы яны і не верылі, што ўсё гэта зойдзе так далёка. Войска Хрыстова абрастала людзьмі, як лавіна снегам. Это так, зараз яго было па даносах нешта каля тьмы людзей. Але ж гэта былі мужыкі, неабучаныя валоданню зброяй, неспрытныя па сваіх сялянскіх конях, нязграбныя бравэрачнікі, ай, чорная костка. Нават ідучы на разбой, яны бяссільныя супраць коннага чалавека ў латах, калі ў таго меч, а ў збраяносца аркебуза ці пулгак. Хіба не адбіўся аднойчы на паляванні Мартэл Хрыбтовіч ад 40 гэтакіх? Адзін, бо збраяносец быў у бойцы аглушаны. То 2500 конных латнікаў ды 20 канонаў хопіць вышэй галавы, каб раздушыць хамскае войска. Слаўны Бертран спяваў праўду. І люба бачыць мне, як раб, што з дуру кінуўся ў баі, бяжыць і кідае свой скарб, а войска гоніцца за ім.
І нічога, што гэта было падобна нападу на мірную вёску з мэтай рабунку. Так і здарыцца, тым і скончыцца. Раздражняла несуладнасць моцных. Нібы не разумелі ўсёй небяспекі, цягнулі кожны ў свой бок. Зараз палохалі, як заўсёды, ці то п'янага, ці то проста дурнога, ніяк нельга было ніколі здагадацца войта. Цыкмун жаба не хацеў даваць у атрад Карніля сваю варту і сваіх загонавых. Не дам. Сабе ахова патрэбная, у караля прасі. Шмат ты ў гэтага... Дамініканец сказаў непрыстойнае слово аб годнасці Жыгемонта як мужчыны. Выпрасіш. Ты што гэта? Буркатліва кінуў камар. А што? Нездарма княгіня Медіяланская, здаецца, і замуж не паспела выйсці, а некалькі месяцаў у Рагачове сядзела, ды тамтэйшага двараніна Гервасія Выліваху у веры пераконвала. Дамініканец быў злы да нястрыманасці. Упарта пераконвала, нават па начах. А еретык Гервасій так еретыком і застаўся. Невядома яшчэ чый і сын. Змоўч, папрасіў Лотр. Але мніх са злосці на гэтае быдла, што не разумее, які абух у яго над галавою не сунімаўся. У іх ва ўсіх так, ну. Пераважна жонкі іхнія кабеты аб дынастыі стараюцца. Александрова жонка не падбала, то трон і дастаўся дзеверу. Змоўч, сказаў кардынал і раптам раўнуў на жабу. Вядзі людзей, іначай кніжнік ты. Ашалеўшы ад жаху, залямантаваў жаба. Фарысей! На галовах вашых імён і багахульскія. Іначай святой сёмухай клянуся і жыватворным крыжам, мы раней, чым яго абязброім тваіх малайцоў, а цябе выставім аднаго насустрач хамам. Жаба зразумеў, што жарты кепскія. Ну, добра, ляскаючы зубамі, сказаў ён. Даўно б так, сказаў Лотр. Прыцісні да загаду сыггнет. Ось так. А цяпер паспрабуем, дзякуючы дару, які даў нам Бог, прадбачыць все магчымыя вынікі. Ты ўжо раз прадбачыў, падумаў Басяцкі, але змоўчаў. Лотравы вочы спыніліся на ім. Ты, каплан, паскачаш сёння пад вечар у стан гэтага д'ябла. Не мне цябе вучыць, але скажы, войска каралеўскае ідзе. А яно ідзе? Спытаў жаба. Цяпер на яго можна было не зважаць. Сыггнет стаяў перад загадам. І кардынал абарваў. Глупства пляцеш. Дык вось, калі не спалохаецца, прапануй водкуп. Так, камар узняў пагрозныя бровы. 100 000 залатых. Скажы, больш, чым татарам. А сілы ж у яго менш? Паскачу, але ён можа адмовіцца, сказаў пёс Божы. А ты пастарайся, каб чуткі аб выкупе дайшлі да хлопаў. Паднясі ім яблык раздору. Ну, а ваша думка? Ілюстрысіме, гаспадар жаба. Яблыкі хорошыя, вельмі хорошыя, а кепскія вельмі кепскія, так што іх нельга есці, таму што яны дужа нехарошыя. Казаў у падобных выпадках мудры Іеремія. Прыбярыце гэтае п'янае быдла, засычэў Лотр. Лепей быць п'яным, чым цвярозым. Казаў у падобных выпадках Саламон, сказаў жаба. Лепей быць вялікім і мудрым, чым маленькім і дурным. Што ёсць, то і ёсць. Чого няма, таго няма. У нашых парсюках наша будучыня, а парада мудрага. Яго ўзялі пад рукі і вывелі. Ну, вось, сказаў Лотр,
а астатнія могуць ісці рыхтаваць воінаў. За работу. Ты, Фларыян, застанься, а ты, Карніла, прывядзі ката. За што? З усмешкай трагічным шэптам спытаў мніх. Тфу, сказаў Лотр. Сябры в сатане засталіся адны. Мяркую, ты ведаеш, аб чым будзе размова. Але, думаю, Христос можа ўзяць горад. Прыйдзе гаспадар, а вы гэтага страшэнна не любіце. Цярпець гэтага не магу, усміхнуўся Лотр. Ход падземны, хаця не абваліўся? Што ты? За ім сочаць, это ж не муры. Дык што? Заставацца мне? Але адразу. Пастарайся, калі ён не згодзіцца, калі раздору не будзе, вярнуцца цішком. Мы скажам, што ты паскакаў у Вільню за падмогай, а ты тым часам перайдзеш у цёмны схоў. Да гэтага можа не дайсці, всё ж водку, праздор, магутнае войска, бітва, але як дойдзе, мы правімся ў Ваўкавыск за падмогай, там крэпасць не ўзялі крымчакі. Там моцнае войска прывядзём. Суцяшае тут тое, што ягоныя мужыкі не будуць сядзець доўга. Разыдуцца. Земляны чарвяк не можа без зямлі. Застануцца хіба мяшчанем. Ты зразумеў, што табе рабіць? На гэты выпадак ведаю. Калі ты падыдзеш, дай знак. Я пастараюся да таго часу сабраць багатых цэхавых, сярэдніх, купцоў і іншае такое. Ды як на мядзведзя, адным махам. Так, гульня наша не ўдалася. Всё здарылася не так, як хацелі. Значыцца, карты пад стол, ды па зубах. Ты непапраўны. За такія параўнанні на тым свеце нам усё даруюць на тым свеце. Калі мы раней за нас адправім туды гэтага Хрыста. А калі не яго аднаго, ды яшчэ з вялікай крывёй, тым болей. Ну, вось, уздыхнуў Басяцкі. Ну, вось, а цяпер забудь. Гэта проста размова да крайняга прадбачлівых людзей. Водкуп вялізны. Такіх грошай ніхто з іх не бачыў у вочы, а не разбягуцца ад золата, разбягуцца ад мяча. Дзіваў не бывае. Прыйшлі Карніла і кат. Слухай, сказаў кату Лотр, табе загад такі. Як толькі я дам ведаць, дзеўку, што ў цябе, прыдушы. Нейкая думка прамільгнула ў яго на твары. Слухай, а што калі згуляць на ёй? Заложніца. Месяц назад атрымалася б, змрочна сказаў дамініканец. Ад радасці ўцёк бы з ёю, хаця у Влохі, хаця ў Турцыю. А цяпер ты кепска ведаеш такіх людзей. Памрэ пасля ад тугі, а тут палічыш, што гэта не варта ягонай годнасці. Узвысілі вы гэтага махляра сабе на шыю. Кат глядзеў на іх млява і спешчана. Рот жорсткі, іранічны, а ў вачах меланхолія. Ты аб чым думаеш? Спытаў Лотр. Птушачка, паказаў кат на жалезнага арла. Леўчык? Або не, гэта воўчык. Ну і што? Непарадак? Клетачку б. Вось займуся, займіся ты пакуль жывы тым, што загадана. Жалезнай дзевай,
Чым хочаш? Значыцца, белы ліст? Цікава як. Дзякуй, ваша правялебнасць. А што далей? Калі такі загад будзе, далей рабі, што хочаш. Прысягу, значыцца, здымаеце з мяне. Здымаю, калі не навек. Ну, добранька, я знайду, што рабіць. Падумаю. Ідзі. Яны засталіся ўтрох. А ты рабі вось што, тысячнік. Адмовіцца ён, не адмовіцца. Збірай усе сілы ды выводь на тое месца, дзе зліваюцца лідскі і віленскі шляхі. Усіх, нават гандляроў бяры. Яны яму гісторыі з рыбай не даравалі. Прымуць водкуп? Ганіся, бі паасобку. Не прымуць, падыдуць туды, разбі іх, гані і рэж да апошняга, а Хрыста цягні сюды. Лоб у тысячніка здаваўся яшчэ ніжэйшы, таму што быў Карніла падстрыжаны пад гаршчок. Гэты лоб не моршчыўся, і раптам Карніла сказаў дзіўную рэч. Самі кажаце, Хрыста? Ды гэта ж мы яго. Ну, вы раней аб'явілі. Пасля ўсе людзі паверылі. Дзіваў столькі нарабіў. Татар адлупасіў. Мяне 2 разы прагнаў. І матка Вастрабрамская нічога з ім не зрабіла. І вось, хапай. Непарадак? Ты што? Сябе з маткай Вастрабрамскай раўняеш? Таксама сіла і я. Не бывала такога, каб мяне білі, а тут на мурах раз, на рынку 2, пасля бярозаўскага разгрому 3. Не да ладу. Ды яшчэ і матка, непарадак, нешта тут не тое. Ну ты ж можаш яго пабіць? Дзіва што. Канонаў столькі, і адзін латнік з мячом, аркебузай, пулгакам усяго на 4 сівалапых палатніне? Тут і думкі не можа быць. Першай коннай атакай адной вагою расціснем, перакулем і яшчэ раз у блін расціснем. А толькі непарадак. Шашок ты, раззлаваўся Лотар. Ну і няхай, а загады сабе супярэчыць не павінны, непарадак. Чакай, Лотар, сябар Лайола усміхнуўся. Ты, Карніла, мяне паслухай. Ты што? Свяцей святога Паўлы? Куды там? Ён ля Бога самога сядзіць. А Паўла між тым, дыхаючы пагрозамі і забойствам на вучняў пана Бога. Карніла пакутна моршчыў рот. Як гэта было цяжка. Чаго хоча ад яго гэты? Тысячнік урэшце дадумаўся. Дзе гэта? Недаверліва спытаў ён. Клянуся табе, што гэта так. Гэта дзеянні апосталаў, том 9. Хіба што том 9, з палёгкаю сказаў тысячнік. Слухаюся. Ідзі, сказаў Лотар. Будзе ўцякаць, не бяры жывога. Так нават лепей. Што ж, мае рукі ў крыві? Дурань. Чым болей ён для ўсіх, тым меней дзеля сябе, тым мацней, тым больш небяспечны нам. Карніла нічога не разумеў, і гэта, як заўжды, супакоіла яго. Ён кіўнуў. Таму вось табе загад. Вязаць, забіваць усіх, хто прызывае імя Гасподня. Гадзінай пазней Лотар і Басяцкі на чужых конях і ў звычайных ваўняных плашчах з капюшонамі, што хавалі амаль увесь твар,
ездзілі па горадзе і прыслухоўваліся да таго, што гавораць. Горад гудзеў, як вулей, у які нейкі гарэзак кінуў каменьчык. Паўсюль спрачаліся, а сям-там справа даходзіла і да грудзей. Але паўсюль фонам размовы было: мужычы, мужычы, мужычы Христос. І толькі вяртаючыся дамоў на старым рынку, калі замак быў рукою падаць, трапілі яны ў непрыемны пераплёт. На старым рынку лаяліся да зубовай пены. Ішоў дыспут між маладзенькім бялявым шкаляром і мажным сівым манахам. Манах відавочна перамагаў, а ў баку стаялі і з цікавасцю глядзелі на ўсё гэта людзі, якіх Лотар не любіў і пабойваўся, ледзь не болей, чым ілжа Хрыста, што зараз ішоў на горад. З тым ясна, махляр, бунтаўшчык і ўсё, думаў Лотар. А хто гэтыя? Хто гэты юнак Бекіш? Ён багаты, бач, якая рука. Што прымушае яго з пагардай глядзець на цудоўна ўладкаваны свет? І хто гэты кляонік, што стаіць побач з ім? Разьбяр багоў. Пачэсная работа? Што яму? І што гэтаму Альбіну, Рагвалу Альёзе Крыштофічу у францысканскім белым плашчы? Мяцежнікі? Ды не, бязбожнікі? Пакуль, здаецца, не. Чаму ж яны так непакояць? Можа, таму, што ад гэтых ухвалы не дачакаешся? Што яны бачаць усё, што кожная дзея высокіх людзей для іх да апошняга дна зразумелы малапачцівы фокус? А можа, таму, што яны ўсё разумеюць і ўсё раз'ядаюць сваёй думкай, нібы царскай гарэлкай, нават золата багатых. Так вось гэта, відаць, і самае страшнае, думаюць. І ўсё гэта было дагэтуль, не вытрымлівае па гэтай думцы ніякай крытыкі, не можа быць фетішам. Адзінае бажышча чалавек, якога пакуль няма. Ну, а калі ён чалавек іхнімі намаганнямі і верай, ды дарасце да такога бажышча, падумаць страшна. Памяць знішчаць. Магілы аплююць. Бес асцярожна аддзяліўся ад лодаравай спіны і знік. Кардынал стаў слухаць. Дык вось, дабіваючы, сказаў манах, калі папа Ян 22 казаў, што за забойства бацькі і маці чалавек плоціць у канцылярыю 17 ліўраў і 4 су, а забіўшы біскупа 131 ліўр і 14 су, ён не казаў гэтым, што можна забіваць бацьку ці біскупаў, а проста паказаў цёмнаму народу адзін зразумелы для яго спосаб, што такое людзі плоці, хаця б і самыя дарагія, і што такое людзі духу, людзі вышэйшай ідэі. Шкаляр маўчаў, ён не ведаў кодэкса апостальскай канцылярыі, якому было 200 год. Нават тупыя мазгі хама могуць зразумець такі просты спосаб ацэнкі, трыумфальна агалашаў манах. Вось што такое плоть і што такое душа. Бекіш хацеў быў утрымаць Крыштофіча, але францысканец мякка вызваліўся, усміхнуўся сябрам іранічнымі цёмнымі вачыма, зрабіў крок да шкаляра, які азіраўся, шукаючы падмогі. Малайчына, сын мой, ты зрабіў, што мог. Не твая віна, што ты пакуль не ведаеш гэтай брыды, забароненай яшчэ Піліпам V.
Шкаляр пачаў лавіць руку Альбіна. Той перахапіў ягоныя рукі, пацалаваў у лоб. Запомні, руку нельга цалаваць нават Богу, калі ён з'явіўся ў вобліку чалавечым, бо цалуеш ты плоть, а Богу духу нельга пацалаваць рукі. Нікому не цалую рук. І лагічна дадаў: акрамя жанчын. Але ўрэшце гэтаму цябе, як прыйдзе твой час, вучыць не давядзецца. Стаў супраць дамініканца ўвесь белы, румяны тварам, спакойны. Значыцца, брат спявае алелую душы. Я згоден з ім. Калі б ён вытрымаў 40 гадзін на коле, ён бы яшчэ больш р'яна заспяваў славаслоўе духу. Брат дазволіць мне замяніць гэтага маладзёна? Я цалкам згоден з братам, але хацеў бы перавесці нашу спрэчку трохі у бок, назваўшы яе, скажам, плоть, душа, лицемерие або розум аб плоці, душы і аб тых, хто стаіць на варце іх. Манахавы вочы забегалі, ён адчуваў, што супраць яго магутны праціўнік, які звонкавай зычлівасцю гуляе апанентам як мячыкам. Але не згадзіцца, ды яшчэ з павернутай тэмай, это азначала прызнаць свой разгром, а іх не дзеля гэтага выслалі на вуліцы. Трэба было крычаць і спрачацца, каб люд не думаў аб тым, хто стаіць пад мурамі. Урэшце, хай нават і гэтая спрэчка. Калі ласка, сказаў ён. Крыштофіч уздыхнуў. Пасля рукі ягоныя цвёрда ухапілі парэнчы подыума. Брат сцвярджае, што кодэкс, ацэньваючы біскупаў 7 разом даражэй за бацькоў, проста і наглядна сцвярджае аб тым, што такое чалавек плоці, набліжаны да суседзяў і сямейнікаў, і што такое чалавек духу і ідэі, то бок набліжаны да вярхоў. Так, сцвердзіў дамініканец, дазвольце нагадаць брату, што далей там сказана. За першага забітага свяшчэнніка 137 ліўраў 9 су, а за кожнага астатняга палову цаны. Натоўпам пакаціўся смяшок. Я разумею, некалькі свяшчэннікаў даражэй за аднаго, хаця б нават біскупа, але прабачце, што наглядна сцвярджаецца тут. Тое, што наступныя свяшчэннікі менш людзі ідэі, чым першы. Тое, што яны больш людзі плоці і прыватнага жыцця? Або гэта проста такса для разбойнікаў, ды яшчэ такая, што клапоціцца, як бы забойствы былі не занадта цяжкія для кішэні. Бедныя наступныя свяшчэннікі, ім не пашанцавала трапіць пад руку першымі. Тады за іх заплацілі б поўнасцю. Іх бы гэта, безумоўна, суцешыла ў іх жаласнай юдолей. Не смейцеся, людзі. Таму я і кажу аб лицемеріі тых, хто ўвесь час галасней за ўсіх крычыць аб духу і плоці. Гэтае пустапарожняе пытанне яны прыдумалі, каб вы менш разважалі аб сённяшнім дні, каб придаць сваім махінацыям адценне глыбакадумнасці і філасофскай праўды. На самай жа справе іх гэта цікавіць прыблізна, як мяне лёс зношанага мною ў дзяцінстве плашча. Не цікавіць іх ні дух, а не плоть. Вось я зараз давяду іхнюю двудушнасць. Яны сыны Мамоны і Пуза. Але чаму яны так клапоцяцца
об вашем духу и ваших мозгах. Скажете тому, что отдают пальму первенства души? Мана! И тут брэшаш ты, сцвярджаю, сказал монах. Чаму? Вось наш папа сказаў багасловам, якія давялі неўміручасць душы. Меркаванні, прыведзеныя вамі на карысць сцвярджальна адказу, здаюцца мне глыбока прыдуманымі, але я аддаю перавагу адмоўнаму адказу, бо ён падахвочвае і схіляе нас з большай увагай ставіцца да свайго цела і мацней даражыць сённяшнім днём. Не можа быць, ахнуў нехта. Клянуся. Таму я і кажу вам, сыны мае, што куды б яны не ставілі дух, справы ім да гэтага няма, і спрэчка гэтая не каштуе выедзенага яйка. Жаруць не ў сябе курэй і рыбу, і мёд, і заморскую садавіну, і віна, крычаць пры гэтым аб духу для вас, а клапоцяцца аб плоці сваёй. Вось вам ганьба сённяшняга дня. Не слухайце іх філасофіі, таму што яны лицамеры, труны павапленыя. Справа ім да думак, ім абы вы думалі, як яны, і не перашкаджалі ім жэрці. Лотры басяцкі пераглянуліся. Ты загадаў адцягваць спрэчкамі ўвагу, сказаў праезуіт. Чуеш? Гэта ж падбухторванне. Людзі, якім сапраўды важны чалавечы дух, плоццю сваёй плацяць за жывых. Вогнішчам, гаротным выгнаннем, турмою, катаваннямі, паклёпам, брудным, які на кожным з іх. А гэтыя махлярчыкі і брахуны? Шмат яны пакутнікаў далі за апошнія стагоддзі. Калі і далі, то гэта былі простыя цёмныя ваякі царквы ваяўнічай, якія па тупасці сваёй не здолелі разабрацца ў тым, што ніводны біскуп, крычучы аб духу, не гіне за веру. Яны клічуць вас у крыжовы паход супраць туркі і няверныя, збіраюць на гэта грошы з простых. А вось што піша адзін з нямногіх сумленных біскуп Іаган Бурхард. 50 блудніц скакалі ў скоках, якія не апіша прыстойнасць. Спачатку адны, а пасля з кардыналамі. І вось папа зрабіў знак да спаборніцтва. І госці пачалі чыніць з жанчынамі. Я не буду абражаць вашага слыху, простыя і наіўныя, але ўсё гэта рабілася на вачах у другіх. А дачка папы сядзела на высокім подыуме і трымала ў руках узнагароду спаборніцтва, якую меў атрымаць самы стойкі, палкі, няўтомны. Дамініканец сціснуўся, нават ужо спрабаваў лезці ў спрэчку, а голас Крыштофіча грымеў. Вы адмаўляеце сабе ва ўсім дзеля нябеснага Ерусаліма? Галадаеце і мерзнеце? Льеце кроў? А яны, лежачы з блудніцамі, падбухторваюць вас. Так, так. Дыякан часоў першапакутнікаў мог не баяцца чэрава львінага на рымскай арэне. Апостал нават не баяўся крыжа, а ў нас знайшоўся адзін толькі бедны нясвізкі пакутнікаў троп. Чалавек, які досыць не еў поліўкі з часнаком. Чалавек, якому вера ягоная нічога не дала, аддаў за гэтую веру больш, чым тыя, каму яна дала ўсё. Аддаў самае дарагое, што ў яго было, не сытае, вартае жалю, але ўсё ж жыццё. І не толькі за людзей, а і за майно царквы, дробачкі якога хапіла б, каб дзеці ягоныя ўсё жыццё не клаліся спаць нагаладзь. Бедны чалавек,
Бедны святы дурань, вялікі святы дурань. Ён не ведаў, што рыба даўно ўжо смярдзіць з галавы. Людзі маўчалі нейкім новым, нябачным дагэтуль маўчаннем. І тут загрымеў раптам голас. Лотар не вытрымаў. Ерась верзеш! Перакульваеш трон Хрыста, філосаф. Усе глядзелі, як ён жалезнай пальчаткай адкінуў капюшон і явіў людзям румяны ад гневу твар. Басяцкі не паспеў затрымаць яго і зараз ужо не мог адкрыць сваё інкогніта. Што ж, падумаў ён, хай атрымае па пысе. А атрымае. Не дужа спрытны ў спрэчках, а я не маю права падтрымаць. І каму гэта патрэбна ў такі дзень? Гэта ён не тое мае на ўвазе. Крыштофіч звярнуўся да натоўпу, нібы ўключаючы яго ў тое, што мела адбыцца. Ён хоча сказаць, што філосафы і тыя, хто піша, куляюць нібыта трон Хрыста, каб пасля кульнуць трон Цэзара. Вось чаго ён не любіць. Да Хрыста яму! Натоўп скамянеў ад жаху. Крыштофіч, не спалохаўшыся сваіх слоў, сказаў з усмешкай. Хто можа быць супраць словаў «любіце бліжняга»? Я? Не. У гурме пачуліся ўздыхі палёгкі. Да апошняй ерасі, да адмаўлення Бога не дайшло. Ды і Крыштофіч быў далёкі ад гэтага. Але паглядзіце, як разумеюць гэтую любоў тыя, што смярдзяць з галавы. Хрыстос пераконваў, даводзіў, ён нікога не судзіў і не забіваў. А яны? Усе яны. А я табе кажу, што лютарцы лепшыя, крыкнуў з натоўпу нейкі патаемны паборнік новага вучэння. Лепшыя, як адна купа гною, за другія. Няма лепшых. Хіба ён не праклінае тых, хто гаворыць аб роўнасці? Што, Лютар не хрысціянін? А мужыцкі Тумаш? Што, Хіва не іудзей? А тыя, хто крычаў, каб яго пабіць камянямі, яны хто? Туркі? Што, Вергілій шатландскі не каталік? Вальд не каталік? А тыя, што палілі іх, яны хто? Язычнікі? Магаметане магаметан, іудеі іудеяў, хрысціяне хрысціян, свае сваіх. Цэрквы ваяўнічыя, вам паўтараю, сыны мае, заўсёды так, калі рыба смярдзіць з галавы. Клірык, сказаў з пагрозаю кардынал, ерась чаўпеш параўнаннем тым. Даўно спадзяваўся на вогнішча? Альбін толькі крэкнуў. Ці да вогнішча зараз? Вось прыйдзе той, хто набліжаецца да горада, і дашле на яго перш за ўсё вас, а пасля за кампанію і мяне. Хто ведае, ці не будзе праўды ў гэтым ягоным учынку? Лотар бачыў, людзі стаяць вакол яго сценкай. З ерэтыком нічога нельга было зрабіць. Будзе бунт, будзе горш. Ён ужо шкадаваў, што ўлез у дыспут, але і пакінуць поле за падбухторшчыкам, хай сабе міжвольным было нельга, даводзілася спрачацца. Якая ж праўда ў знішчэнні сыноў веры? Амаль ласкава сказаў ён. Сыноў веры? Спытаў францысканец. Былі мы сынамі веры. Зараз мы гандляры праўдай, і самае існаванне наша на беларускай і всякай іншай зямлі знявага пану Богу.
гандлюем правдой, судим правду. Паўтараю, Христос не дамагаўся суда і не меў яго. Як жа ён мог даць у рукі намеснікам сваім і іншай бандзе тое, чаго не меў сам? У спадчыну можна пакінуць толькі тое, чым валодаеш. Змяніліся часы, фратар. Ты хочаш сказаць, што Бога чалавек, крычучы не аб суде, а аб справядлівасці, крычаў так проста таму, што не меў сілы? І што як толькі прыходзіць сіла, трэба не крычаць аб справядлівасці, а душыць яе? Лотар сумеўся. Зусім не так, але зусім адна справа хрысціянін часоў Нерона і зусім другая нашых часоў. Першы браніў, другі ўсталёўвае. Што ўсталёўвае? Спытаў фра Альбін. Тое, аб чым казаў Бог? Але Бог казаў аб сціпласці і беднасці. Мы рабуем царкоўную і мірскую маёмасць, рабуем працу простых. Бог не ведаў плотскай любві, хаця яго ўсе любілі. Нас не любіць ніхто. Але мы кладём распусніц на ложак свой і сілком цягнем на яго сумленных дзяўчат і замужніх кабет. Ён нагадаваў народ. У нас галодныя здыхаюць ля дзвярэй, у апошнюю хвіліну сваю чуючы гукі папойкі. Бог аддаў кроў сваю. Мы гандлюем прычасцю. Брудныя сласталюбцы, сыны блудзілішча Люцыпары. Вось хто мы. Ён змоўк на хвіліну. То значыць, гэта ўсталёўвае судом і каразнамі сучасны хрысціянін. Як мы станем перад абліччам Бога? П'яныя, брудныя, з кісцянём у руцэ і нарабаваным золатам у торбе, са шлюхамі, з мёртвымі немаўлятамі на дне царкоўных ставоў? Думаеце, яны не пакажуць пальчыкамі на сваіх бацькоў і адначасова катаў? І як Бог разбярэцца ў вашым сваяцтве, калі вы самі ў ім не разбіраецеся, паскуднікі, бо спіцё з маткамі сваімі, цёткамі, сёстрамі, дочкамі ад іх сваімі і братневымі, і з дочкамі гэтых дачок ад сябе і ад іншых, так што ўрэшце сам сатана не разабраўся б, хто там каму ў якім сваяцтве сваяк, і самі вы ўрэшце робіцеся бацькамі сабе самому і сынамі саміх сябе. Мы жылі і раскашавалі, ведаючы, што такое цвярозая крытычная думка, а стаўшы сынамі догмы, разам з вамі ператварыліся ў быдла, бо яшчэ святы Геронім казаў, нідзе не знайсці гэткага быдла, фарысеяў, атрутнікаў простых, як сярод служак веры і ўладароў. І гэта праўда, бо падчас імшы качаецеся п'яныя на прыступках алтара і ўзводзіце ў святых самадаек. Пэўна, каб праведнікам у раі было трохі весялей. Вочы брата Альбіна ліхаманкава светаносна блішчэлі, рот дрыжаў ад гневу, сунутыя бровы трапяталі. Будьце вы праклятыя, хлусы! Здохніце ад паганых хвароб, як здыхае гніль. Вы зводнікі чыстых, вы каты сумленных, манастыры вашы, питомнікі садамітаў і могілкі неахрышчаных душ. Праклён вам, начныя грамілы, вечныя скажальнікі ісціны, каты чалавека. Ідзіце да такой матары, ды не,
Жанчыны не імуць граху, калі ў свеце існуеце вы. Ідзіце да д'ябла, мерзотнікі, дармаеды, паразіты, Садом і Гамора, рабаўнікі, забойцы, садаміты, зладзеі! Спапялі вас гнеў Божы і чалавечы. Брат Альбін страціў сябе, але не думку. Думка кіпела, хвастала, забівала, джаліла, паліла. І гэта свяшчэннаслужыцель, сказаў Лотр, лаецца, як п'яны наёмнік. Я ў карчме, таму і лаюся. Альбін Рагвал патрасаў рукамі ў паветры. Я ў карчме, імя якой вы. У вас зброя, велля, каменныя мяхі і вогнішча. Чым ты праб'есць гэтую мертвячыну цемры? Чым запаліш агонь у гэтых тупых вачах? У вас зброя. У мяне толькі слова маё. Зразумелае люду, часам грубае, часам нават пахабнае, але мы паглядзім, чыя зброя мацней. Божа, ці ёсць на свеце недзе хоць цвэрдзь, дзе вас няма? Калі няма гэткай цвэрдзі, ачысцім ад вас сваю. Лот не стрымаўся. Чулі? Ён гаворыць аб іншых цвэрдзях. Нездарма ён успамінаў Вергілія. Вергілія, якога асудзіў папа Захарый. Таго, пра якога папа пісаў, што ён сцвярджае, нібы ёсць іншыя сонцы, акрамя нашых, і якога за гэта трэба аддаць усім пакутам, якія прыдуманы людзьмі, а пасля кінуць у самае чорнае сутарэнне. Ты гэтага хочаш, мніх? Закрэсліце землі, якія адкрыў Калумб, саркастычна адказаў брат Альбін. А гэты вось цяжкі залаты ланцуг, які каштуе 3 вёсак і зроблены з золата, прывезенага адтуль, кіньце ў балота. Лотр трохі збянтэжыўся. Што да чаго? Гэта золата адтуль? Светлае, мяккае. Выкіньце ланцуг, кажу вам. Чаму? Яго не існуе. Як не існуе тых земляў, значыцца, гэта падарунак д'ябла? Рука ягоная? Што да чаго, пытаю я цябе? Брат Альбін Крыштофіч адступіў. Папа Захарый заклікаў катаваць і забіць Вергілія за тое, што той меў нахабства сцвярджаць, быццам на зямлі існуюць невядомыя краіны і людзі, а ў сусвеце месяцы і сонцы падобныя нашым. І вось ты паўзверх крыжа носіш ланцуг, падараваны д'яблам, ланцуг з зямлі, якой не было і не можа быць, таму што ўсё гэта прытрызнілася Калумбу, таму што не можа мараход ведаць больш за папу, бачыць тое, чаго няма, мець рацыю там, дзе не мае рацыі намеснік Бога, ды яшчэ прывозіць адтуль неіснуючыя рэчы. Скінь свой ланцуг, сатана! Лотар хіснуўся, вочы адусюль глядзелі на яго, страшныя вочы. Упершыню ён бачыў вочы, якія глядзелі наскрозь, і твары былі незвычайныя. Такія ён бачыў гэтых, што ў баку яшчэ аднойчы, а мо і не аднойчы, у таго, які падыходзіў да муроў. І зрэшты, ён сказаў: гэтыя веды, яны не ад Бога, мніх. Трэба быць сціплейшым і ў ведах. Блаженны простыя духам. Брэшаш! Са страшнай усмешкай сказаў Крыштофіч. У нас зараз блаженны начныя грамілы, гандляры жаночым гонарам, ханжы, забойцы, атрутнікі чыстых, п'яныя каты, зацямніцелі, душителі праўды, блаженны прадажныя. Ведаю, кожнае маё слова
нож мне ў спіну з-за рога, як то ў вашым звычаі, як то не раз і не два бывала, але мой чалавечы жах не прымусіць мяне маўчаць, бо я чалавек, бо гнеў мой мацнейшы за боязь. Ён панізіў голас, але чулі яго ўсе. Калі я памру ў цвеце год, калі мяне заб'юць ворагі, схізматы, рабаўнікі або п'яныя, калі конь перакуліць мяне на вуліцы або чарапіца ўпадзе на мяне з даху, ведайце, людзі, гэта іхняя рука, іхнія кіпцюры. Гэта яны забілі мяне, баючыся праўды. Калі спіхнуць смерць маю на татар, ведайце, гэта яны. Ведаем, голасна сказаў нехта. Мы любім цябе, брат. Мы будзем ведаць. Хай насмеляцца. І ведайце, нават пасля смерці выклічу я іх на Божы суд. Не пазней, чым праз месяц памруць і яны. Пастараемся, сказаў той самы голас. І тады Альбін пайшоў на Лотра. Пайшоў, гледзячы ў вочы. І ўсё ж скінь свой ланцуг, сатана, сказаў ён. Кардынал ірвануў шыі ланцуг, страшэнна збялелы, паставіў дыбам коня, павярнуў яго і ў намёт кінуўся прэч. Раздзел 39. Узнясіся, азалацім. Вароты былі моцныя, іх нельга было разбіць, але каля іх была маленькая фортка, і вось праз яе я аднойчы загнаў горад гружанага золатам асла. Піліп Македонскі. Трохі слоў перадайце ад Катула, злых і апошніх, Катул. Натоўп ішоў ад цемры да цемры, спяшаўся. З усіх дарог, сцежак, гасцінцаў плылі групы людзей і далучаліся да яго, нібы сам вялікі мужык зразумеў, што рана яшчэ ператварацца ў касу ятагану, знятаму з забітага крымчака. Мялы, бязмены, косы, доўбні, пешні, падобныя на кароткія дзіды, татарскія шаблі, лукі, кісцяні на ржавых ланцугах, мячы і цапы, твары, грудзі пад рыззём, чорныя рукі, калматыя сілуэты коней — усё калыхалася ў зарыве. Палілі ўсе сустрэчныя цэрквы і касцёлы, усе багатыя маёнткі і замкі. Вакол всё палала. Край пусцеў перад імі. Край тых, хто ўцякаў. Край пусцеў за імі. Край тых, хто далучаўся. Падзеленыя Христом на дзесяткі, сотні і тысячы, людзі ішлі в адносным парадку, кожная сотня пад сваім сцягам, у цэрквах бралі толькі харугвы з маткай і Христом, а астатнія раздавалі або знішчалі агнём і лязамі сякер. Асобныя конныя атрады баранілі твар войска, бакі і спіну яго. Коннікі з ахвотнікаў ішлі на некалькі гадзін дарогі наперадзе. Вечарам перад апошняга дня здарылася кепская з Магдалінай. Яна ехала ў галаве войска побач з Христом. За імі на 3 вярсты калыхалася коннікамі і пешамі дарога. Як вока сягае, гарэлі ў цемры языкі факелаў, чуліся галасы, гігатанне коней, спевы, смех і рыпенне вазоў. Христос раз-пораз касіўся на яе, сядзела ў сядле лёгка і звыкла, на вопратку накінуты грубы плашч, як у соцень і соцень тут, толькі капюшон адкінуты
з прыгожай галавы. Замест яго на бліскучых валасах карункавая іспанская мантылья. Дзіўна, прыгажосць яе сёння зусім не смертаносная, а мяккая, уся нібы абмытая чымсьці нябачным. Велікавокі рахманы твар, нібы ведае нешта страшнае, але ўсё ж прымірылася з гэтым і едзе. Яна маўчала, і раптам ён убачыў, што вочы яе жахам глядзяць некуды ўгору. Ён таксама ўзняў вочы. На прыдарожным вялізным крыжы вісеў, прыбіты нагамі вышэй за дзіды, драўляны распяты. У мігатлівым святле твар Ісуса здаваўся рухомым, перакрыўленым, дзіўна жывым. Распяты крычаў зорнаму небу, і ад смаласкопаў драўлянае цела ягонае было нібыта залітае крывёй. «Слухай», — пасля паўзы сказала яна, — «я была прыстаўлена да цябе. Я сачыла за табой». «Я ведаў», — таксама пасля паўзы сказаў ён, і, убачыўшы, што яна спалохана, паправіўся. «Я здагадваўся. Галубы». Потым галубоў не было. «Я ведаў, што ты калі-небудзь загаворыш». «Ты? Ведаў?» «Я ведаў. Не так гэта складана, каб не адчуць простых думак. Калі ты здагадаўся?» «Я ведаў. Галубоў не стала». Яна шумна ўцягнула паветра. «Кінь», — сказаў ён, — «я ведаю, што спачатку яны ўсё пра мяне зналі». Працягнуў руку і дакрануўся да яе валасоў. «Няма правіны, ні тваёй, ні маёй і нічыёй іншай. Яны аблыталі тут усё. І ўсё трымалі пад сякерай. І ўсім на гэтай зямлі зламалі жыццё і знявечылі хлуснёю цябе». Помаўчаў. Гарэла ў небе проста над іхняй дарогаю наперадзе зорка. То белая, то сіняя, то вясёлкавая. Ішлі да яе коні. «Не ведаю», — ціха сказаў ён. «Часам мне здаецца, што ўсе яны шпіёны і віжы, аднекуль яшчэ такія яны нялюдскія. Это я ўгаварыла цябе пайсці, калі ты мог і за глотку. Не хочацца мне нешта нікога за глотку». «Забі мяне», — сказала яна. «Калі ласка, забі мяне». «Нашто?» «Я ж сказаў, я зразумеў нядаўна. Ні на кім простым на гэтай зямлі няма віны. Таму я і тут». «Што ж мне цяпер рабіць?» — сказала яна. «Не ведаю. Ды хіба не ўсё адно? Можа, ратма? Можа, яшчэ нехта? Нікога няма. Распяцце ў гэтых панатыркана на дарозе. У яшчэ адно. Божа, гэта ж як лёс. Ты, значыцца, туды? Царства Божае ўладкоўваць?» «Паспрабую», — сказаў ён. «І за ёю? Калі яна жывая, і за ёю». «Аслеплены», — змежыла яна вочы. «Святы дурань! Юрась, ты што, вось гэтага захацеў?» Яна паказала на распяцце. «Прэнга? Плахі? Ты ведаеш, чым гэта канчаецца?» «Ведаю»,
але не пайду. Першы раз бачу, што яны вартыя, вераць у нешта лепшае, чым самі яны сёння. Не магу падмануць гэтую веру. Прападзеш, яе не аддадуць, і царства твайго не будзе. Так. І ідзеш бяскрылы, бяззбройны, як матыль на агонь. На агонь. І на смерць, і царства твайго не будзе. Трэба ж каму-небудзь паспрабаваць. У першы раз паспрабаваць дзеля іх. Варта. Уцячом. Голас яе калаціўся ў глотцы. Уцячом, апантаны не дзеля сябе, каб жыў. Схаваемся. Я не магу, каб ты, Божа, ты ж загінеш. Яна зарыдала. Ён ніколі не чуў, каб так рыдалі жанчыны. Глуха, беспрасветна, трымаючыся з усіх сіл і не ў змозе стрымацца. Так часам раз ці два ў жыцці плачуць мужчыны, згубіўшы апошняе шчасце, трапіўшы ў апошнюю бяду. Толькі тут ён зразумеў усё, што чытаў у людскіх вачах, і працягнуў рукі. Рукі прэч! Са смяротнай крыўдай за сябе і за яго прарыдала яна. Хрыстос глядзеў яе вочы. Ну так. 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 Ён апусціў вочы. Ён не ведаў, што сказаць. Ды што скажаш у такім выпадку? Лепей памерці, чым адмовіць вялікаму. Сапраўды вялікаму. Я не ведаю, урэшце сказаў ён, але ты не ідзі. Свет страшны. Кожны чалавек можа вельмі спатрэбіцца другому. Я не кіну цябе. Хрыстос глядзеў на яе твар і не пазнаваў яго. Я пайду за табою непрыкметна. Яна накінула на галаву капюшон, проста таму, што не магу іначай. Пайду да канца, ўсё адно якога. Магчыма, ты памрэш, бяззбройны, бяскрылы. Я не ведаю, як памагчы табе, але і пакінуць не магу. І канчаткова схаваўшы твар, скокнула з каня, кінулася назад. Куды ты? У раптоўным адчаі закрычаў ён. Ён хацеў спыніць каня, павярнуць, кінуцца, але плылі гурмы, ціснулі, цягнулі за сабою, конь не мог плысці супраць іх. Неадвольна аддаляўся капюшон, яго закрывалі плечы, шчыты, харугвы, такія самыя капюшоны. Стой! Дзеля Бога, стой! Але плынь тысячаў несла яго, адцірала. Вось ужо з цяжкасцю можна было адрозніць яе капюшон сярод дзесяткаў такіх самых. Вось ужо блытаеш яго з імі, з іншымі. Всё. І так яна знікла з вачэй Юрася. У тую перадапошнюю ноч яны сталі станам вакол самотнай хаты. Звычайна Хрыстос адмаўляўся займаць жытло, спаў ля вогнішча разам з усімі, а тут чамусьці згадзіўся. Вакол хаты палала мора агнёў, і па гэтым моры плыло да хаты 10 цёмных ценяў, апосталы. Не падабаецца мне гэта, бегаў вачыма Пятро. Мужычо гэта, смажаным пахне. Трэба, хлопцы, вастрыць лыжы. А Іуда
зноў апошнія грошы бабам раздаў. Што мужоў сюды прывялі? Трагічная маска Баўтрамея ўздрыгвала, голас рыпеў. А нам бы яны, ого, пакуль старым не зоймемся. Ты, яна, не забыў? Спытаў Тадея Піліп. Не, усміхнулася галава ў місе. Забяру цябе. Ты будешь на голове дошки ломать, я фокусы показывать. А нам с тобою, ладысь, хіба под мост кістянём, крэкнуў Якуб. На двухногіх асятроў. Худы на дзяўчыну падобны Ян усміхнуўся, прыадкрытым быў юрода ротам. Не злу наследуй, брат мой, але добру. Пятро плюнуў. Зло гэта, калі ў мяне ўкрадуць або жонку ўвядуць. А калі я ў каго? Это добро. Дарэмна мы сварыліся з вами тады на возеры. Што, возьмеце мяне ды Андрэя з вами, а? А то тут, бач, лёгкае жыццё канчаецца. Ды можна і кепскае страціць. Добра, сказаў Якуб. Яны зайшлі ў кінутую хату амаль адначасова з Равунні і Богданам, што падышлі з другога боку. На голым стале гарэла самотная свечка. Братчык сядзеў на покуці, паклаўшы галаву на далоні. Узняў яе. І без таго ненатуральна вялікія вочы нібыта яшчэ павялічыліся. Вось што, сказаў Петро. Там у яры якраз 13 коней. Чыіхсьці коней, удакладніў цыганаваты Сымон Кананіт. Знікнем, сказаў Петро, кінем гэта. Ну вось, сказаў Христос. Петро, гэта камень. Паспрабуй ствары нешта на гэтым камені. Тумаш здымаў са свечкі пальцамі нагар, цені скакалі на абліччы, па заліхвацкіх вусах, па вуснах аматара выпіць і закусіць. Я не пайду, сказаў Тумаш. І растлумачыў не вельмі разумна. Вы тут усе хамы, а ў мяне гонар. Мацей зірнуў на мора агнёў за акном і сцепануўся. Ну, мы дык пойдзем. Мытарам яно спакайней. Я яшчэ дзіваў хацеў, дурань. Даруй нам даўгі нашыя. Зроду мы не плацілі іх. І раптам буйныя жорсткія зморшчыны ля рота склаліся в сквапную, просьбітна-нахабную смешку. Толькі Евангелие б сваё няхай Іуда нам аддаў. Ты ж непісьменны, залямантаваў Равуні. Малаважна, а я евангеліст. Мы вось з Іанам яго раздзелім, пачысцім, дзе небяспечна і добра. А Іудзе Евангелля нельга, не заведзена. Равуні паказаў яму шыш. У Іана Алфеева часта і незалежна ад яго мяняўся настрой. Вось і тут яму раптам шкада стала Хрыста. А я б з табою, Божа, пайшоў. Толькі каб без зброі гэтай. Мы б з табою удаліліся ад свету, ды духоўныя віршы пісалі. Не хавайся ў вежу з слановай косці, сказаў Христос. Хутчэй знойдуць. Усім было няёмка. І, відаць, каб перарваць гэтую няёмкасць, усе пачалі выказваць свае незадавальненні, кепскія прароцтвы на будучае. Узнялася гамана, пасля галас, Мацей лез да Іуды і крычаў нешта малазразумелае, бязглузда, страсным голасам. Той лямантаваў в адказ, варыліся і гарланілі астатнія. Ад падзей сённяшняга дня і гэтага крыку братчык ледь не вар'яцеў. Устаў над сталом. Маўчыце!
Затросся ад удару кулаком стол, і тады Фама ў захапленні, што можна паказаць сябе, з бразганнем вытаргнуў меч і сцекануў ім па сталешніцы. Стол разваліўся напалам. Стала ціха і цёмна. Равунні нашарыў свечку, выбіў крэсівам іскру, запаліў. Апосталы, сціснуўшыся, глядзелі на Хрыста. «Во што», — сказаў ён, — «я гэта не дзеля сябе. Патрэбныя вы мне дужа. Я гэта для вас, святыя душы. Шкодзілі? Замольвайце грахі. Хто пойдзе адсюль, аддам мужикам. Вось як». «Вось як», — сказаў Тумаш. «Вось як», — паўтарыў Равуні. Апосталы вінаваты, як пабітыя, пераглянуліся. «Ды што», — сказаў Сымон, — «і мне карціцца ў гародню вайсці, паглядзець, як там, коні там якія. Я ўжо быў і адвучыўся». «Ды і праўда», — сказаў Пятро, — «кінуць на парозе — гэта грэх. Хто крок зробіць, таго я мячом», — сказаў Фама. «У таго я мячом», — рашуча сказаў Равуні. «Добра», — за ўсіх адказаў Андрэй. «Мы у ісці не хочам хадзіць», — падтакнуў Ян. «Ты нам вер». «Паспрабую. В апошні раз». І Хрыстос убачыў твар Фамы, нейкі сабраны, дзіўны твар. «Ты чаго, Тумаш? Абрыдлі мне гэтыя паганцы. Вось паклічу ўсю сваю веру, і палова іх з хаты знікне. Хай ля агню сядзяць». «Валі», — сказаў Хрыстос. Фама прыжмурыўся, сціснуў кулакі. Твар з нібы незнарок надзьмутымі шчокамі стаў яшчэ чырванейшы. Ляснулі дзверы, ў хату зайшоў Сівавусы. «Паслы з гародні, басяцкі». Фама моцна адзьмуў паветра і залыпаў вачыма. Пасля плюнуў. «Вось табе маеш. Яшчэ і нават больш стала. Не, брат, як брыду нейкую наклікаць, гэта ў мяне лёгка. А як добрага чаго? Ну, ось гэта не». Басяцкі ўвайшоў у хату і усміхнуўся смешкай старога знаёмага. «Вітаю цябе, Хрыстос, і вас, апосталы». Убачыў рассечаны напалам стол. Плоскія вочы пашырыліся. «Ды гэта так», — прысаромлена растлумачыў Юрась, — «трохі забаўляліся». «Практыкаваліся трохі», — сказаў Фама. «Тлумач, на што тут?» — спытаў братчык. Дамініканец скончыў, усе сядзелі моўчкі, стомлены цень ляжаў у вачніцах Юрася. «Што ж, я выслухаў», — сказаў ён. «Дзякуй за выкуп». У некаторых загарэліся вочы, толькі Фама непаразумела і грэбліва склаў вусны, ды Равунні ўскінуў галаву. Хрыстос цяпер глядзеў вочы Басяцкаму, і доктар Ганорыс Каўза са здзіўленнем убачыў, што зараз з гэтых вялізных вачэй не плыве тое, што няўлоўна падпарадкоўвала чалавека, нібыта робячы яго больш добрым. Вочы былі разважлівыя і сухія. «Бачыш, — сказаў Хрыстос, — гэта як палічыць, колькі на Белай Русі простых. Дык падзяліць, то на адзін залаты 40 чалавек. Ну, ды яны і таго не мелі.
Бярэш? Разумееш, страшэнна мне шкада. Не ўзяў бы, раз людзі добрыя так стараюцца даць. Нельга ж крыўдзіць. Бога у душы мець трэба. Ды вось толькі для аднаго мяне гэтыя 100 000 многа. Не каштую сам столькі. А як на ўвесь народ падзяліць? Ганебна мала. Ну, чаго ім з гэтага? Адных поршняў больш ператапталі сюды ідучы. Всё адно, як старгаваць карову па дарозе на кірмаш, ды не ўбачыўшы яго перці назад. Прабач, не хачу я нічога браць ад вас. Узнясіся, азалацім, свабодны будзеш. Дык дзеля мяне тыя свабоды і так досыць. А ты унь іх спытай. Дамініканец вадзіў вачыма па тварах апосталаў і цвёрда ведаў, што гэтыя пайшлі б на згоду. Ды мы з імі дамовімся. Глядзіш не туды, мніх. Юрась паказаў у акно. За акном былі агні, нібы зорнае неба ўпала на зямлю. Можа, гукнуць? Расказаць пра выкуп? Спытаць, ці досыць ім свабоды? Ці не аддадуць лішняй? Басяцкі зразумеў, што ўсё кончана. Толькі не ўтрымаўся, каб не буркнуць. Свабода, свабода! Кожны раз, як вы яе клікнеце, яна падымае галаву. Не торгайце вы яе! Яна хорошая баба. Дайце вы ёй 100 год паспаць спакойна, а там хаця канец свету, няхай устае. Не на хорошая баба, сказаў Христос. Наша баба. А паколькі яна наша баба, не твая, мніх, справа, у які час ночы нам яе будзіць. Ты, мніх, святы, значыцца, ты ў гэтых справах разумець не павінен. Спакойны, амаль лянівы здзек. Пёс Божы ўздыхнуў. Не, Христос, это не я, відаць, святы, а ты, калі столькі золата бабе пад ногі кінуў, абы ёй на імгненне ў вочы зірнуць, а пасля здохнуць без пакаяння. Христос устаў. Ідзі ты адсюль. Дарэмна стараўся ехаць. Не баімся мы каралевы. Не патрэбен нам водкуп. Але святы. Д'яблам быў. А цяпер святы. Свяцейшы за Паўлу. Схіліўся да яго і сказаў шэптам: у цямніцах сядзеў. Мяне ранілі, я 100 разоў быў пры смерці. Пальцы схапілі дамініканца за патыліцу сталёвай хваткай, няўхільна павярнулі тварам да акна, да агнёў. Мяне хвасталі, як іх. Таму кожны ўдар па іхняй спіне гарыць цяпер на маёй. Мірыяды ўдараў кіямі, бізуном, каменнямі. Я валачыўся, блукаў, як Паўла, і як яны. Разбойнікі на мяне нападалі, і свае браты. Я галадаў іхнім голадам. І прагну, і мёрз, і памыляўся, і грашыў, і свят быў. Але я нікому яшчэ не здрадзіў на гэтай зямлі. І не збіраюся. Я не хачу быць ні з кім, акрамя гэтага народа цяпер навекі майго. Я заслужыў гэтае права. Я гэта ўсё за іх. І калі яны народ, то я таксама. Вось апошняе маё слово.
Плоскія трохі ў зелень, быў яшчаркі вочы нібы згаснулі, дамініканец устаў. Глядзі, заўтра яшчэ можаш перадумаць. А паслязаўтра загаворыць сталь. Хай, кінуў Христос. Калі модлы не пераконваюць, хай гаворыць яна. Бразнулі дзверы, чорная постаць павольна праплыла пад акном, згасіўшы на хвіліну агні, а пасля яны заззялі нібы яшчэ ярчэй. Раздзел 40. Нагорная казань. Калі на зямлю лінуць потокі гора, кожны прарок, хто людям плыт паратунку падгоніць, плыт паратунку і праўды, гімны рых веды. І перад апошняй той ноччу павольна ўсходзіў народ на чырвоную гару, што пад самай гародняй. Цягнулі пару канонаў, захопленых дарогай, стомлена плыла людская плынь. Гара ўсё больш чацінілася віламі, цапамі і дзідамі, дзесяткі і сотні знаходзілі сабе месца, але большасць не спяшалася з гэтым. Сядала сонца, у апошніх праменнях ягоных зіхацеў далёка вялікі горад, мэта паходу. Горад ляжаў спакойна і мірна, нібы не ведаў, што глядзяць на яго тысячы вачэй. З усімі сваімі чатырохкутнымі круглымі вежамі, з дзесяткамі вуліц і завулкаў, з вуліцай Скрыхалёў і Мечнай, у Тарфінавай і абадранага бабра, з высілкамі, тупікамі і слабодамі, са шпілямі храмаў, свінцовым дахам замка, з далёкім нёманам, з теменем і святлом і страшнай зітхальняй, якую было не відаць адсюль. Сілуэты вежаў, іскры вокон, всё гэта было так мірна, так нагадвала нейкія іншыя гарады, дзе нікога не забіваюць, дзе гучаць арфы і гуляюць вясёлыя людзі, дзе нават муры, проста павага да часоў, якія неймаверна даўно адышлі ў нябыт, што братчык на хвіліну да болю пашкадаваў гэты спакой. Добры ціхі горад. Ён нагадваў, што ён нагадваў. А тое, што нагадвала і ўся гэтая зямля, скажоны, перакручаны, няўмелы, чарнавы малюнак чагосьці сапраўднага. У гэтым горадзе былі сутарэнні, велля, бессаромныя людзі, зітхальня, якой не было відаць адсюль. Каб ён мог, ён бы знішчыў усё гэта на твары зямным і пакінуў толькі там, дзе наблізіліся да дасканаласці. Каложу, фарны касцёл, яшчэ некалькі веж, будынкаў, храмаў. Всё астатняе не варта існавання. Палацы з каменнага гною. І ўсё ж ён ведаў, ён ідзе на небывалае, неўласцівае такім людзям, як ён. Ні ў якім разе нельга было запляміць рукі. Ніхто не даведаецца, не асудзіць, але нельга. Ён помніў вочы людзей. Вочы. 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 У гэты момант з гаю, што ў баку ад брамы, вылецела сотні-дзве коннікаў і памчала нібы з апошніх сіл, нібы ў безнадзейную атаку сотні-дзве чалавек. Ляцелі адным імклівым клінам, адным кулаком, сівавусы крэкнуў, падаў знак, хаця было і далекавата яшчэ, людзі нацягнулі лукі з рагоў. Малады стараўся асабліва, хацеў паказаць сябе, адцягнуў цеціву ледзь не да вуха, шукаў вачыма мэту.
Страшэнна хацеў удала стрэліць далей за ўсіх. Стой! Залемантаваў раптам Іуда. Дзе вы носіце свае вочы? Дзе? Халера вам у бок, ліхаманка вам у галаву. Нацягваць так цеціву не варта было, і волат не здолеў бы пасля страшэннай напругі турыных рагоў асцярожна вярнуць яе ў ненацягнуты стан. Нешта тенькнула. Все з жахам глядзелі, хто на маладога, хто на конніка. Малады абамлеў, мядзведзем зараўла сярод імклівага шалёнага кліна дуда. Чалавек з чорнымі рукамі каваля даўжэзны боўдзіла жоўты пшанічны колас падскочыў у сядле, спаймаў слабую пры канцы лёту стралу. Все войкнулі. Пошчак капытоў нарастаў, кавалькада падляцела пад адхон, пачала спешвацца. Толькі боўдзіла са стралой конна ўзляцеў на стромы адхон, шукаў шалёнымі ястрабінымі вачыма. Гэта хто стрэліў, а? Хто? Ён быў страшны і не страшны. Маўчанне. Я, урэшце прызнаўся малады. Малайчына, сказаў Кірык Вястун, далёка страляеш. Пакаціўся рогат. Кірык злез з коня. Здароў, Христос! Не забыў? Кірык Вястун, клёнік з разбярнага кута, Марка Турай. Памятаеш, засмяўся чарцяка Вястун. Ну, давай пацалуемся. Здарова, апосталы! Гізун ты адрасціў ты сабе, Фома, на апостольскім хлебе, а? Здароў, брат Іуда. Як? Здрадзіць яшчэ не збіраешся? Дзякуй, сказаў Равуні, сабе даражэй. Адзін ужо аднойчы паспрабаваў, і нельга сказаць, каб гэта было асабліва весела для астатніх. А я вось дарма гэтым хлопцам крыкнуў, папярэдзіў. Ну, добра, давай пацалуемся, ці што? Слухай, Христос, вось табе і падмога небольшенькая. Мы былі ўцяклі, а пасля ў гай вярнуліся сачыць. Ты сцеражыся, не лезь, як галавою ў печку. Войска з вартаю будзе даваць бой. Сядзяць унь там, у правым гаі, у лагчыне, і там. Заўтра выйдуць строем на Воласава поля. Цябе людзей колькі? 1000 каля 10, каб яны здаровы былі, сказаў Христос. Ну, а іх з вартай войта 3 з невялікім. Лічыў 2 больш. Цяжкая конніца, латы, каноны. Все змоўклі. Адчулі смяротны цяжар заўтрашняй працы. Значыцца, спачатку трэба не дапусціць да сябе, сказаў Фома. Спрашчаў біць. Таксама мне яшчэ Давід, сказаў Іуда з іроніяй. Ты што ведаеш? Разлаваўся Тумаш на тое, што нехта засумняваўся ў ягоных ваенных здольнасцях. Навучыся спярша меч трымаць. Не ўмею, сказаў Равуні, але ўсё адно. Ты заўтра пойдзеш на двабой? Я з кімсьці дражніць іх. Кожны робіць, што можа. Не пойдзеш ты, сказаў Христос. Пайду, сказаў Равуні. Калі не мечом, то трэба ж нечым. Я не ўмею мечом. Ніхто з дзяцінства не практыкаваў маіх рук. Усе практыкавалі галаву. Праўдзівей, сушылі яе. Калі ў мяне ёсць які-такі розум, гэта не дзякуючы, а насупор. У дзяцінстве я зрабіў быў прашчу і кідаў. Доўга кідаў. У нас дзяцей амаль не было вольнага часу пры дзённым святле, але я навучыўся добра, не кепска кідаць. Пасля мяне страшэнна адхвасталі за тое, што кідаў, а не вучыў модлы. А цяпер і прашчы няма. Памаўчаў і сказаў яшчэ: Ай, ды не хачу. Братчык глядзеў на яго. Гэты кволы ўчэпісты чалавек цікавіў яго і няўлоўна, несвоечасова на гэтай паганай цвердзі нагадваў
нешта добрае, што павінна на ёй быць, і чаму, аднак, не прыйшоў час. Таму ён падлягаў смерці, як некаторыя яшчэ не дужа шматлікія, якіх ён сустракаў, як ён сам, Юрась, але гэта ўжо справа іншая. Задураны, з 1000 недахопаў, слабы, непрыдатны да навакольнага жыцця, безабаронны перад сілай, да таго, што аж злосць брала і хацелася даць яму па шыю, ён усё ж быў бязмерна лепшы за многіх. Прынамсі, не стаў бы гарлаць: «Лаўжоў, лаўжоў, агонь!» Ён быў самым галоўным падобны на велічэзную частку гэтых людзей у белым, што стаялі пад гарою і што можна было назваць словамі «няздатнасць да гвалту». А гэта заўсёды выклікае некаторую безабароннасць перад гвалтам чужых. Ух, як гэтым будуць яшчэ карыстацца ўсе, каму не лень. Аслападобныя шамоэлы, лотры, басяцкія патрыярхі, папы, жыггемонты, іншая навалач. Нічога. Галоўнае вытрымаць. Калі гэтыя белыя, калі Равуні, калі Фама, калі ўсе падобныя ім не вымруць, прыйдзе час, калі больш за ўсё на свеце будуць патрэбны яны, чужога гвалту не будзе. І будуць страшэнна патрэбныя тыя, хто шмат выцерпеў, але ніколі без крайніх абставін, без смяротнай небяспекі не запэцкаў бессаромным гвалтам сваіх рук. Гэта добра, што ўсе вылюдкі адразу трапляюць у кардыналы. Чысцей будзе непарушная сутнасць. І Юрась спытаў у Іуды: «Чаму ты думаеш, што не трэба спачатку прашчнікаў? Гэта ж ясна. Напасці адразу, не даць вылезці з гэтай лагчыны, што бліжэй да муроў?» І тут Христос зразумеў: дажджы! Правільна, праўду сказаў ён, яны ў латах, яны цяжкія, як халера. Дажджы! Пад восень глеба кепска сохне, там гразка для іх. Ну, не зусім, но па бабкі коні ўгрызаць будуць. І то хлеб, паспрабуй, пазмагайся, пападзі, ухіліся, калі ногі быў мухі на смале. У тую ноч увесь горад, хто з цьмянай радасцю, а хто і з заміраючым ад жаху сэрцам, сачыў за далёкай гарою, што ўся ад падэшвы да вяршыні зырчала бліскаўкамі агнёў. А на гары у самы цёмны перадсвітальны час уставалі, разбіралі зброю, сяк-так строіліся ў доўгую баявую лінію. Трэба было яшчэ да сонца падступіць бліжэй, не даць выйсці з лагчыны, зберагчы хаця колькі жыццяў і тым хаця трохі зраўняць няроўныя сілы. Яны спадзяваліся на адно: у горадзе было жыццё, засеяныя палі, нівы пад каласамі. Без яго так ці інакш была смерць, таму ніхто не думаў ухіляцца ці адступаць. Толькі ў гэтым і была іхняя сіла. Гара шугала агнямі. Блукалі цені коннікаў і пешых, дзіды, уторкнутыя ў зямлю, былі як лес. І лес гэты паступова радзеў, узносіўся ў паветра, калыхаўся ў чалавечых руках. Да братчыка падышоў Сівавусы. «Скажы», — коротка і проста сказаў ён. «Мо не трэба, скажы. Чакаюць. Некаторыя, можа, у першы, у апошні раз чалавечае да сябе пачуюць. Многія да заўтра не дажывуць». Ён падаў яму руку. Братчык узлез на воз. «Вышэй!» — закрычалі адусюль. «Відаць не ўсім! Вышэй!» Сівавусы падумаў,
Пасля сказаў нешта хлопцам, некалькі чалавек падышлі, узнялі воз на плечы. «Вышэй!» – гарлала гара. «Усе хочуць бачыць!» Тады пад воз пачалі падстаўляць дзіды, асцярожна ўздымаць яго. Урэшце 50 капейшчыкаў знялі яго на вастрыях дзід высока над галовамі разам з чалавекам, які стаяў на ім. Агні не гасілі. Трэба было, каб войска чужое пазней спахапілася. Паўсюль скакаў агонь. «Паспрабуйце ўпусціць лабідуды!» – крычаў нехта. «Падаць тады дужа высока будзе», – сказаў братчык. «А гэта заўсёды так, калі без розуму высока забраўся», – сказаў вястун. «Да ты не з тых. Давай». Стала ціха. «Ну вось, хлопцы, заўтра біцца. Сябе літаваць не буду. Калі хто думае, што плоть моя вытрымае удар дзіды, страшэнна той памыляецца. Думаў я, што не трэба мне лезці ў самую саладуху, што пастаў ваяводам хоць бы і лепшага ў нашым свеце, дык тое самае будзе. Аж бачу, не. Павінен быць хаця маленькі агеньчык, на які глядзелі б дзеці. Зменіцца калісьці цвэрць, зменяцца і людзі. Добра было б, каб і мы, і яны не казалі, наша ўзяла і рыла ў крыві. Разумееце? Вы, людзі, яшчэ і яшчэ раз кажу, вы, людзі. Не трэба нам забываць, мы, людзі. Вось сякуць камусьці за праўду галаву. Калі не можаш памагчы, не схіляй сваёй галавы нішэй за ягоную плаху. Сорамна. Нічога ўжо няма ў наш век ніжэй за плаху. Нічога няма вышэй, калі зразумець. Таму і ўсталі. На тым стаім. Зноў уразілі яго абліччы ўнізе. Не маскі, не сцёртыя праявы, твары, аблічча і вочы з нязвыклым ім самім выразам, прыўкрасней за якім не было нічога на свеце. Не люблю слоў халодных, як вяршыня ў снезе. Але як мы на вяршыні гары, хай будзе і казань нагорная. Калі ўжо так крычалі аб непатрэбным, ён узняў у паветра баявую сякеру гізаўру. Блажэнны вялікія і добрыя духам, якія б малыя яны не былі. Агонь скакаў па лязе. Блажэнныя тыя, што плачуць па сваёй зямлі, няма ім суцяшэння. Блажэнны тыя, хто ахвяруе людзям кроў сваю і свой гнеў, таму што на рахманых ездзяць. Мядзяныя ці бронзавыя дагню твары, шуганне зыркіх языкоў, і лес дзід, і ў паветры чалавек з узнесенай гізаўрай. Блажэнны міратворцы, калі не прыніжаны чалавек. Блажэнны выгнанцы за праўду. Блажэнны, калі вы ходзіце са зброяй за просты бедны люд і падаеце. Таму што тады вы соль зямлі і святло свету. Любіце і мірыцеся. Але і ненавідьце тых, хто замахваецца на вас і вашу любоў. Мячом занесеным над моцнымі, над хцівымі, над забойцамі праўды дайце ўсім просты мір. Як спытаюць, на што прыйшлі, адкажыце:
Отпусціце змучаных на свабоду, рабоў з ланцугоў, бедных з халуп, мудрых з турмаў, гордых з ярма. Ён гаварыў няголасна, але чулі ўсе. Перад світанкавы змрок пачынаў радзець, святлела на ўсходзе. Ляцелі з абозу свежыя рэзкія галасы пеўню. «А цяпер хадзем!» – сказаў ён. «Ідзіце як мага цішэй». У гэты момант ён убачыў, як вочы людзей нібы цьмянеюць, глядзяць некуды з прадчуваннем нядобрага, пасля пачуў хрыпатае, гартаннае карканне. Ад пушчы цягнулася на кармленне велізарная, як вокам акінуць, чарада крумкачоў. Якраз над табарам густая, зменлівая чорная сеть. «Чуюць», – сказаў нехта. «Нас чуюць». Кепска. Яму не хацелася, каб згасла тое вышэйшае, прыўкрасней за якое не было на зямлі, тое, што ён бачыў у гэтых вачах, каб згасла ад глупства, ад палёту небывала вялікай чарады вугальна-чорных птушак. Гэта было так падобна на тое, калі б сціснуўся, пачуўшы крумканне, цёмны звер. Нехта ідзе, крочыць нешта нязнанае, перад чым мы павінны затачыцца ў нетры. І таму ён узняў гізаўру і загарлаў, сам адчуваючы, як раздзімаецца ад крыку шыя. «Птушкі! Збірайцеся на вялікую вячэру Божую, каб жэрці трупы цароў, трупы моцных, трупы тысячаначальнікаў, трупы коней і тых, што сядзяць на іх». Адказам быў крык. Дрыжэла ў паветры зброя, рухаліся мускулы на голых грудях, узляталі магеркі з ільняных, чорных залатых галоў, узносіліся ў паветра авальныя шчыты. Пасля всё сціхнула. Пачуўся шолах травы под тысячами осторожных ног. Раздел 41. «Вось мой народ, як львіца стае. Уздайце ёй так, як і яна ўздавала вам, і ўдвая ўздайце ёй па справах яе. Колькі славілася яна і раскашавала, столькі ўздайце ёй пакут і гарот. Бо яна кажа ў сэрцы сваім: сяджу царыцаю, я не ўдава і не ўбачу гароты. І ўсплачуць, і ўзрыдаюць аб ёй цары зямныя, што распустнічалі і раскашавалі з ёю, калі ўбачаць дым ад пажару яе». Апокалипсис, глава 18, сторонки 6, 7, 9. Шырокае, трохі спадзістае поле канчалася лагчынай і пасля зноў трохі ўзвышалася. На гэтым узвышшы цьмяна блішчэлі, чырванелі, залаціліся рознакаляровыя маскі. Стаялі коні, закутыя ў жалеза, і сядзелі на іх такія самыя жалезныя коннікі. Абвісала барва, золата і бель сцягоў. Коннікаў было многа, да жудасці многа. Трохкутныя авальныя сталёвыя шчыты, султаны, дзіды, залатыя, а болей варанёныя латы. Наперадзе ўсіх узвышаўся карніла, падобны на помнік самому сабе.
Лагчына перад імі была глыбока зялёная, аж сіняя пасля нядаўніх дажджоў. Нават босаму хлапчуку было добра вядома, як прыемна спружыніць на такіх месцах пад пяткай зямля. Але гэтыя ніколі не хадзілі босыя. Карніла спадзяваўся, што мужыкі не пасмеляцца палезці на конны жалезны строй, убачаць і адступяць. Іншая гурма, расцягнутая на мілю, калі не больш, стаяла вышэй, за лагчынай на полі. Белая палатніна, турынай скуры шчыты, доўбні, бусакі, прашчы. Карніла не ведаў, што яны рыхтуюцца нападаць, а нават каб і ведаў, не паверыў бы. Ад гэтай гурмы аддзяліліся і пачалі спускацца па схіле Тадэй і Іуда. Крычалі нешта. Панскае войска змоўкнула, і тады Карніла зразумеў: ярыльшчыкі. «Эй, касаротыя!» — гарлаў лявей. «Эй, гародзінцы гракі, смала чарнамазая, а задак шылам! Свяя то гайцанак ныра змянілі!» Абразы былі агульнавядомыя, таму страшны ланцуг абаронцаў выбухнуў ярасцю. «Хамы!» — наліўшыся крывёю, крычалі з яго. «Мужыкі, галовы лубяныя! Паны! На саломе спіцё, зубамі ішчацеся!» І тут страшны нетутэйшы лямант абарваў пералай. «Басякі!» — крычаў Равуні. «Каб вы, як свінні, толькі мёртвыя, на неба глядзелі! Каб вы, як свяцільня, кожную раніцу згасалі! Каб вы пустыя заўжды былі, як вашыя вацкі! Як савачая міска ў дрэннага гаспадара! У сабакі гэтай Жыгімонта!» «Іудзей!» — сказаў нехта. «Эй!» — здзекліва кінуў Карніла. «Пачым зямля гаршчэчніка? Табе такі гэта трэба ведаць, калі ўжо Хрыста прадаць сабраўся!» Сёй той у жалезных шэрагах апусціў галаву. І тут лявей зрабіў тое, што перапоўніла чашу цярпення. Ён працягнуў руку, і на далоні ягонай невядома скуль з'явілася зайчанятка. Ён апусціў яго, і яно лупянула ўздоўж поля ратавацца. «Ось, пазычце ў яго мужнасці!» Карніла зароў і падаў знак. Войска спусцілася ў шырокую лагчыну. Сакавіта зачмякала пад капытамі коней, перад жалезнымі ляжала вялікае поле, і па ім скакалі да войска два коннікі ў лёгкіх кальчугах з пласцінамі і наплечнікамі — Братчык і Фама. «Гой! Гой! Давай дваіх на паядынак!» Карніла крэкнуў, зірнуў на сотніка Пархвера. «А?» Пархвер кіўнуў галавою. Братчык на белым кані з лёгкім мячом, ды Фама на рыжым круціліся перад імі, дражнілі. Чакаць доўга не давялося. Насустрач ім памчалі Карніла і на грузным бітюгу волат Пархвер. Карнілаў конь быў вараны, Пархвераў вараны з белымі палоскамі, грываю і хвастом. Пагрозна былі нацэлены дзіды, лемантавала і калацілася пад капытамі зямля. Коннікі імчалі цяжкія і страшныя, як брантазаўры на конях, закутых у сталь. Братчык убачыў, што конскія ногі вышэй бабак у панчохах гразі, падміргнуў Тумашу. «Хай пастаяць астатнія! Пакуль мы тут біцца будзем!» Ярыльшчыкі паспешна рэтыраваліся, і ніхто іх за гэта не асуджаў. Яны сваё зрабілі, прыйшла чарга больш сур'ёзнай справе. Горы жалеза ляцелі на мужыцкіх байцоў,
І ў радах абаронцаў горада трыумфальна завылі, загалёкалі. Ясна было, канец, в адным пархверы з сажані 6 дзюймаў. І тут здарылася нечаканае. Калі жалезныя былі ўжо зусім блізка, Томаш і Христос паставілі коней дыбам, павярнулі іх у паветры і шэнкелямі прымусілі зрабіць скачок у бакі. 2 гары з разлёту прамчалі паўз іх. Юрась умудрыўся дагнаць Карнілу і плазам мяча ляснуць яго па жалезным азадку. Загуло, зарагатала мужычае войска. Узламаны Карніла паспрабаваў зрабіць тое, што не дазвалялася і што было памылкаю, цераз плячо, як латай, агрэць праціўніка дзідаю. Юрась перахапіў яе і, выдзершы, кінуў на зямлю. Карніла схапіўся за меч. Цяпер ён не меў перавагі адлегласці і вагі, як тады, калі меў дзіду. Цяпер ён быў у пройгрышным стане. Мячы былі аднолькавай даўжыні, а вораг быў больш рухомы. Заставалася спадзявацца на непрабіўны міланскі панцыр. 2 пары ваякаў біліся сярод поля, і тысячы вачэй глядзелі на іх. Ану, задорыў Фома. Давай, сабачая костка, дзе табе? Мы, от уся слава, я сам от уся слава, рохкаў пархвер. От шашка ты, а не от уся слава, от харай свіні. Пархвер сапраўды пацеў, але Фоме даводзілася цяжэй. Нягледзячы на вялізную сілу і вагу, перад сотнікам ён быў драбнаваты. Хам! Сам хам! Ляскалі мячы, праменні заранкі гулялі на латах. Усё гэта нагадвала вясёлую і жудасную гульню. Трымайся, Христос! На табе! Адбіў удар мячом Карніла. Добра, што ты стралу выняў, выскаляў зубы Юрась. Нязручна было б з ёю на кані. Мячы звінелі ўтрапёна. Карніла шумна выдыхаў і лаяўся. Жартуеш груба, кінуў Христос. Мазгі ў цябе курыныя. Вернаму мазгі без патрэбы. Дык я іх табе зараз зусім вышыбу. Няўлоўным выпадам ён адбіў Карнілу ў меч і ашаламіў тысячніка. Той крутануўся і грузна цяжка гахнуўся аб зямлю. Не мог устаць. Юрась схіліўся, падхапіў з зямлі дзіду і паднёс востры канец да грудзей таго, хто ляжаў. Войскі ахнулі. «Трымайся!» — сказаў Христос. «Уставай!» Карніла ўстаў і крыва пайшоў, сам не ведаючы куды. Жалезныя яшчэ падаліся наперад вызваляць вожа, спусціліся амаль усе ў лагчыну. З іхніх радоў паказаліся пашчы канонаў, іх цягнулі і колы, іхнія па калодку загразлі ў зямлі. Юрась некалькімі плескачамі дзідай накіраваў Карнілу ў патрэбны бок і стаў глядзець на Тумаша. Той біўся адчайдушна, але ўдары волата былі страшныя. Двухручны Тумашаў меч кожны раз адлятаў за спіну. Карнілу ўрэшце адцягнулі да сваіх. Ён, апрытоміўшы, крычаў, загадваў нешта, з ім спрачаліся, і ўсё ж з іхняга боку раптам раўнуў адзін канон. Помста рухала Тысяцкім. Над галовамі байцоў праляцела ядро, зарала зямлю перад мужыцкім войскам. «Эй!» — крычалі адтуль. «Двабой не скончан! Гаршкі кідаць будзем!» Пасля адтуль даляцеў ляск, мужычая катапульта кінула гаршчок з гразёю на знак папярэджання. Карнілу схапілі за рукі, угаворвалі. Але вынік усяго гэтага сказаўся адразу ж. Быў ён толькі нечаканы.
Гаршчок недалётам, відаць, не адрэгулявалі нацяжку жыл катапульты, упаў проста на галаву пархверу, і тая засела на ім. «Эй, кум, памагчы, ці што?» – спытаў Фома. Ударыў злёгку па гаршку, раскалоў яго. Па шалому, па твары, па вусах волата плыла вадкая гліністая гразь. Умыўся б, ці што? Вялізныя сінія вочы пархверавай загарэліся неўтаймаванай ярасцю. Ён узнёс двухручны меч і слепа апусціў яго. Тумаш ледзь паспеў паставіць свайго лёгкага каня дыбам, і лязо торкнулася глыбока ў зямлю. І тады Фома даў ворагу спрытнага выспятка ў адстаўлены азадак. Пархвер вылецеў з сядла. Рогат пакаціўся над полем. Пераможцы памчалі да сваіх. Карніла ўзняў руку ў жалезнай пальчатцы і апусціў яе. «Рушай!» Адбылося лёгкае замяшанне. Чвяканне далятала адусюль. «Коні загразнулі», – сказаў нехта. «Не паспеем выбрацца і ўзяць рад». «Чорт!» – сказаў Карніла. «Холера! Каноны на лінію!» Пачалі цягнуць каноны, але натоўп на грывах прыйшоў ужо ў рух, паплыў уніз, як белая лава. Павольна і грозна гарматныя майстры спяшаліся, але цяжкія каноны завальваліся, паказвалі хобаты небу, і раптам тысячы глотак зацягнулі дзікі і суровы харал. «Пан Бог, цвярдыня, цвярдыня моя!» Узняў ён далонь маю, як Давід на Галіяфа узняў. Ногі ў поршнях тапталі верас, раўлі над галовамі дуды, але галасы заглушалі іх. Павольна, вельмі павольна, у лунанні зброі над галавою плылі мужычыя гурмы, нібы па лінейцы адрэзаныя спераду. «Вось мой народ, як і львіца ўстае, смелы ён не ляжа, пакуль не нап'ецца варожай крыві». Суровая, як апаленая гліна, былі твары старых, суровыя, аліўкавыя ад загару твары маладых, суровай і страшнай усё вышэй лунаў харал, як і львіца ўстае, і як леў уздымаецца. «Пан Бог над намі, з намі ў гневе наш народ!» Ускінулася над галовамі белае золатам і пурпурам харугва сцяг. «Дзеці Юрія Святога, дзеці яго ўдзела, біце, забівайце, не шкадуйце ворага!» І раптам гэты павольны, як лава, паток выбухнуў рыкам, пакаціўся з неймавернай, всескрышальнай хуткасцю. Лес зброі ўсё вырастаў над ім. Всё бліжэй былі звар'яцелы ад гневу абліччы. Час прыйшоў. «О, Юры, Юры, край! Раўнулі насустрач ім каноны. Круглыя белыя хлапякі дыму расплыліся ў туман. Але было позна. Гурма бегла і вырастала бы ў сне. Наляцела, затапіла, узнесліся бусакі, пачалі хапаць коннікаў, вырываць іх з сёдлаў на зямлю, з якой яны цяжкія амаль не маглі ўзняцца. Паляцелі стрэлы і камяні, заляскалі доўбні і цапы па жалезных шаломах. І пайшла малацьба.
Праз нейкія 2 гадзіны на лагчыну спускаліся крумкачы. Бой у тых ачагах, дзе ён яшчэ вераваў, аддаляўся на захад да муроў гародні. Але большая частка жалезных адыходзіла з месца сечы, прышпорваючы коней, і гурмы пераможцаў імкнуліся за імі. Варта паспела ўсё ж прапусціць сваіх і зачыніць браму, але каваль Кіры Квястун загадаў выкаціць на лінію каноны і страляць. Пасля кароткай кананады палавінкі варот разам з вялікім кавалкам даўно не рапараванага муру разбурыліся, рассыпаліся, грукнулі аб зямлю. Хмара пылу встала над уломкамі. Варта спрабавала была бараніцца на руінах, і тут на яе з тылу напала ўзброеная гурма мяшчан. Наперадзе іх арудавалі Зянон і залатарукі Ціхон Вус. Сціснутыя між молатам і кавадлам, людзі варты ледзь паспелі выбрацца страменным завулкам, а пасля старой вуліцай да замка і там далучыцца да войска, кінуўшы на зямлі палову сваіх людзей. Ілія ж пагладзіў белага братчыкавага коня. «Шкада, няма ў нас аслоў», — сказаў Тумаш. «Дзеля поўнага значыцца падавенства». «Аслоў больш, чым трэба», — крануў коня Юрась. «Ды яны самі вярхом ездзяць». Хмара пылу радзела, і праз яе мяшчане ўбачылі конніка, што ўступаў у горад. Нізкае яшчэ сонца німбам стаяла за ягонай галавой. Гарлаў, крычаў узброены народ з галінамі ў руках. «Страшна падумаць», — ціха сказаў Іуда, «што гэта было б, каб ты зараз надумаў мерзотнікам зрабіцца. А яны, мерзотнікі, усе калі-небудзь вось так імі рабіліся». Косо усміхнуўся Христос. Варта і войска між тым біліся перад замкавым мостам. Ім было цяжка, з дахаў кідалі паленні, камяні, здохлых кошак, свісцелі, галёкалі, напіраў на іх узброены натоўп, з-за муроў даляталі томныя анёльскія галасы, і таму ваякі біліся звар'яцела. Значыцца, нас не кінулі, значыцца, правадыры там. А між тым у замку не было ўжо амаль нікога з вялікіх асоб. Гадзінаю раней, як толькі Христос уступіў у горад, все духоўныя члены рады, войт і пара магнатаў пад аховай дзесятка ваякаў спусціліся ў падземны ход і па вадзе пабрылі па ім да выхаду, што знаходзіўся за гарадской мяжой, можа, ў нейкай 1000 сажняў ад замка. Яны кінулі большасць свецкіх багатыроў і нават бурмістра Юстына. Не было часу паклапаціцца аб іх. У горадзе таемна застаўся адзін Фларыян Басяцкі рыхтаваць гандляроў у горадзе. Астатнія правіліся у Ваўкавыск за падмогай. А сеча ля брамы замка віравала, віселі на дзідах, білі бярвеннямі ў палавінкі, і муры калаціліся. Падалі камяні на ўзнятыя над галовамі шчыты, секліся на зубцах, і паперадзе ўсіх трос пузам Тумаш. Іншыя між тым выбівалі дзверы цэркваў і касцёлаў і рваліся туды. Скураныя поршні ударамі адчынялі алтары, сякеры расколвалі дараносіцы. Гнеў і жаданне знішчаць усё гэта былі вышэй за прагнасць, і таму рукі колеру зямлі з трэскам раздзіралі рызы, рабілі з іх анучы.
Не абышлося і без пабояў, якімі адзначылі асабліва ненавісных і прагных расафорнікаў. Урэшце выбілі браму з замка і ўдзерліся ў яго. Беглі пераходамі, сцекліся, цягнулі з пакояў людзей, апранутых у парчу. Купка людзей падымала з каменных мяхоў вязняў, падымала, завязаўшы вочы, нібы коней шахты, каб не аслеплі, і ўрэшце людскі натоўп уваліўся ў тронны зал, палалі паходні, і мужыкі спыніліся ўражаныя. Перад імі па ўсёй падлозе былі рассыпаныя адзенні, кубкі, адчыненыя скрыні, неацанімая зброя. А ля вышняга месца стаяў у белай сарочцы і чорнай чузе, падрыхтаваўся бурмістр Юстын. «Бярыце», — сказаў ён, — «мёртваму нічога не трэба». Якраз у гэты момант каваль Кіры Квястун у замкавай капліцы скінуў ударам гізаўры на падлогу разубранага ў золата васковага Хрыста. Той усміхаўся, лежачы на спіне. І тады так усміхаўся. Ідал. І наступіў поршнем проста на васковы твар, змяў яго. Раздзел 42. Мужыцкі Христос. Я з вами ва ўсе дні да сканчэння веку. Мацей, глава 28, сторонка 20. Я прыйшоў да тых, чыя ежа зямля, да тых, каго слухаюць толькі быкі, да тых, каго кіем б'юць на палях, чыё рабства вякі, чыё царства вякі. Егіпецкі гімн. Слова двух сведкаў. І так вось узялі гародню, без вялікай крыві, а і хутка. Таму што многія чакалі. Былі, вядома, і такія, што на тварах усмешкі, а ў вачах злосць, але менш было іх. І пачалі разбіраць людзі мяхі са збожжам і на васкі котчыя класці. А храмы разбілі, не парабаваўшы, а багатых, а не літасцівых павялі на Нёмана ў бераг, дзе заўсёды шыбеніцы стаялі, вешаць каб. Не ведаем мы, адкуль тут Анея ўзялася. Хто кажа, сама з вежы, дзе сядзела, ўцякла, па вяроўках з сенніка зробленых. Хто кажа, адбіў нехта вязніцу, ды й выпусціў. А іншы слых быў. Нібыта кат з паплечнікамі прыйшоў канчаць з ёю і пра апошняе жаданне спытаў. Ну, яна і папрасіла клеткі ёй паказаць, ды сказала, што загадзя яго за працу ягоную дзякуе. Той расчуліўся, усё паказаў, а пасля клетку паказаў найлепшую. Сам чалавек зразумее калісь, што так царкве з ім зручней за ўсё, і тады ўсе людзі па добрай волі сваёй увойдуць у такія клеткі хадзячыя, зачыняцца, ды і хадзіць будуць. Знутры колькі хочаш адчыняй, ды толькі веруючы клетачнік на гэта не пойдзе, а знадворку не адчыніш, бо гэта ўжо будзе замах на свабоду волі таго, хто сядзіць. Ён бо свой абавязак разумее і з клеткі не выйдзе. У розум канчаткова ўвайшоў таму што. І нібыта Анея
папрасіла ўсіх адвярнуцца, бо маліцца будзе, а сама скочыла ў тую клетку і зачынілася. Тыя просяць, каб выйшла, а тая моліцца здзекліва, язык паказвае ды кажа, што яна якраз і ўвайшла канчаткова ў розум. І тады тыя вымушаны былі кінуць яе ў сутарэнні і ўцякаць, бо ўварваўся ўжо ў замак народ. Не ведаем мы, як і верыць таму. Адно ведаем. На судзілішчы была ўжо яна побач з Христом. Толькі і гаворыць яму: ты ішоў, а ён ёй: я ішоў, а яна зноў: ты ішоў, як жа доўга ты ішоў. А мы вакол стаім ды плачам. Ката ж таго схапілі на вуліцы і крычалі: вось ён, клетачнік, вось душадзёр. І як ён не гарлаў, што дзякуй сказалі б, што катаў нельга ў клетку, што яны ўсім прыдатныя каты. Запхнулі яго ў клетку і пагналі сваёй хадою, як труну павапленую, да Нёмана. Хлапчукі ж беглі за катам і шчыкалі яго за ногі. Хрыбтамі стаялі над Нёманам чорнашызыя навальнічныя хмары, і па ўсёй дузе берага стаялі незлічоныя глаголі шыбеніц, а трохі адступіўшы ад іх, варушыўся народ. Скакала ў паветры полымя і аднекуль наносіла дымам. Таму нехта, каб не закураў белы Христоў хітон, накінуў яму на плечы нечы чорны з золатам плашч. Братчык стаяў на ўзгорку, а Нея сядзела, прыціснуўшыся да ягоных ног, а трохі ніжэй стаялі апосталы. Мяшчане і мужыкі гналі паўз іх, скручаных. Твар братчыкаў пасля апошніх падзей страшэнна змяніўся, стаў сухі, з праваленымі шчокамі, аж клянелі вялізныя вочы. Ён разумеў, куды ён трапіў, які цяжар рашэнняў скінуў на свае плечы. Ведаў, што ягоныя вочы, вочы сведкі, могуць убачыць смерць двухногіх, асуджаных ім самім. І ён не хацеў гэтага. Але ён ведаў, што нічога не здолее зрабіць, калі смерці вось гэтых схопленых пачне патрабаваць люд. І тады вяртання да чысціні не будзе. Перад ім паставілі бурмістра Юстына. Вочы ягоныя цяпер не гарэлі вуголлямі з-пад ускопку падстрыжаных валасоў. Яны нібы згаслі, але глядзелі мужна. Нашто дазволіў папам правіць старой радай і горадам? Яны прыйшлі з каралеўскім войскам, цвёрда сказаў Юстын, і рада здалася. Я не хацеў больш за ўсіх, але я чалавек, я слабы. Брэшаш, пёс, сказаў Юрась. Ты вось на гэтых зірні, вось слабасць чалавечая. Выкінулі вас, як гной са стойла. Суровы, нягледзячы на разбэшчанасць, пасечаны шнарамі і адзначаны ўсімі распустамі, Юстынаў твар не ўсміхнуўся. Яны яшчэ прыйдуць. Хутка. Хутчэй з сумам, чым з пагрозай, сказаў ён. Я зачыніў усе брамы. Зныне зямля гародні, зямля справядлівасці. Ці надоўга? Але мне шкада,
што я не здолею паглядзець, як гэта будзе. Чаму? Таму што раптам чалавек не такая свіння, як я думаў. Добра, пасля паўзы сказаў Христос. Развяжыце яго. Дарэмна ты гэта. Я б забіў, таму што калі яны вернуцца, я ж буду такі, як раней. Ну і шчасліва. І потым я, не ты. Бурмістр павесіў галаву. А гэтых на шыбеніцы, злосна сказаў Пятро. Христос глядзеў на людзей і з нейкай палёгкаю бачыў у іх вачах збянтэжанасць. Ну, гэта чаго вы? Спытаў дурыла Піліп. З маўчання пачалі вылузвацца асобныя гукі. Чорт яго, не даводзілася. Ты сабаку паспрабуй павесь. Ды няхай бы хто можа. Вось ты, Янук, ідзі ты ведаеш куды. Вось. Братчык пакасіўся ўніз. Чорныя з сінявою вочы з пострахам глядзелі то на яго, то на шыбеніцы. Нехта захутаў Анею разам з лахманамі манашага адзення ў сваю шырокую чугу. Яна глядзела ўмольна, але Юрась чакаў. «Разарваць іх!» – крыкнуў нехта. «Бог ты мой! Ды няўжо чалавека не знойдзецца?» Але чалавека нешта не знаходзілася. Кожны, хто стаяў тут, сёння рызыкаваў сабою, біўся і забіваў, і, напэўна, забіў, калі ўжо стаяў тут жывы, але звязаных вешаць не хацелася нікому. І Христос усё з большай цеплынёю аглядаў гэтыя абліччы. Так, ён не памыліўся. На гэтых закураных, пасечаных, зморшчаных галечай тварах былі вочы, і ў гэтых вачах было столькі таго, што нагадвала вочы тых з ягонага сну. Ён разглядаў гэтыя твары. На хвіліну яму здалося, што мільгануў між іх твар Басяцкага, але ён адразу ж зразумеў, што памыліўся. Гэта проста размаўляў з дробным гандляром, мяркуючы па вопратцы, нейкі нямецкі госць. «Дык он жа кат!» – раптам радасна загарлаў нехта. «Вось няхай ён!» Кат стаяў у сваёй клетцы і паступова зноў набіраўся пыхі. «А чаго? Я магу. Клетку толькі разбіце. Я чаму і кажу, што кату нельга ў клетцы. Можаш павесіць іх?» – з абрыдлівасцю спытаў братчык. «Дык, пане Божа, служба ж такая!» Братчык бачыў, як дрыжэлі вейкі Анеі. «Праца зноў жа!» – меланхалічна сказаў кат. «Таму што не можаць етага на нашай зямлі быці, каб не было ў ката шырокага кола знаёмстваў, і высокіх, і нізкіх, і зноў жа не было такога ўладара, каб абышоўся без ката». Хрыста перасмыкнула. А не было, наколькі я ведаю. Сціснуліся ў кулакі пальцы. Вялікім намаганнем волі ён стрымаўся, не ўдарыў. Вось і гэты лічыць. Не было, але павінна быць. Будзе. І давайте, людзі, пачнём. Камусьці ж трэба пачаць, а? Падлу гэтую спадчыну
браць, чаго мы тады вартыя? Ды і рукі аб яго пэцкаць брыдка. Выскаліўся весела. А ну, кідайце яго з клеткаю ў нёман. Можа, хаця трохі адмыецца. Десяткі рук падхапілі клетку, пацягнулі з адхону, разгайдалі, кінулі. Яна нырнула, а пасля шумам сплыла ў струменях вады. Кат сядзеў у ёй па грудкі. Клетку закруціла плынню, памчала, заблеяла ёй наўздагон дуда. «Сам пакаштуй!» — крычаў Кірык. «Клетка для жаб!» — захлынаўся Зянон. «І гэтых у ваду ганіце!» — узвысіў голас Христос. «Каб не смярдзела тут!» Схопленых пагналі ў ваду, дрэўцамі дзід саштурхнулі з берага. І вось паплыла ракою чарада разубраных у золата людзей. Вартыя жалю адвіслыя вусы, рукі ў парчы працуюць па-сабачаму. «Гусі, гусі!» — з берага загарлаў Тумаш, а дрогату, здаецца, скалыхнуўся бераг. І Христос зразумеў, што гэта, магчыма, самая вялікая з яго перамог. Цяпер можна было казаць усё. Слухаць будуць. І ён узняў рукі. «Слухайце, хлопцы! Што? Так мы і крыўдзіць адзін аднаго давеку будзем? Ці, можа, не? Дык вось што я вам скажу. З дня гэтага гародня зямля праўды, пакрыўджаных не будзе. Усім роўна і ні ў кога болей. Галодных не будзе. За веру кагосьці забіваць, хай яны лузнуць. Пакаранне адно — выгнаць да тых, да ваўкоў». Ён пашукаў вачыма і выдраў з рук у кагосьці паходню. Паднёс яе да чорнага, прасмоленага глаголя шыбеніцы, паступова пацягнуліся ўгору, пачалі лізаць смалу языкі полымя. «Чуеце? Шыбеніц больш не будзе!» У адзіным імпэце, у пачуцці нейкага дзіўнага ачышчэння людзі кінуліся да мярзотных спаруд, падносілі паходні, крычалі і плакалі, сотні глаголяў палалі над вялікай ракой. Раздзел 43. Зямля справядлівасці. У другую краіну, у шчаслівы край, залаты адчыніўся ўваход. Плач Пятра Аратая. З тых часоў, калі Пракопій Візантыйскі пісаў аб славянах, што жывуць яны ў народапраўстве і няма ў іх большага, упершыню, магчыма, поўная роўнасць запанавала на беларускай, на гродзенскай зямлі. Мінулі 3 бяды – нашэсце, голад і кардынал Лотр. І ўсе ўжо ўспаміналі пра яго ледзь не са смехам. Гвалціў баб, дык кожны робіць тое, што ў ягоных сілах. Заваліў усю краіну дзярмом, дык кожны робіць толькі тое, на што здатны. Чорт ужо з ім, спаймаем, вылегчаем. Падзялілі ўсе запасы з царкоўных і магнацкіх свірнаў. Кожны, хто браў горад, атрымаў па 2000 фунтаў збожжа, акрамя іншага. Бедныя мяшчане атрымалі амаль па столькі. У горадзе застаўся яшчэ агульны запас на 5 год. Падзялілі чароды багатых, лішнюю вопратку і грошы. Кожны чалавек на гародзеншчыне мог цяпер бязбедна жыць з працы сваёй.
Усе ведалі, засеяныя будуць палі, ніхто не будзе прымушаць, няма каго будзе баяцца, бо кожны будзе бараніць бязбеднае сваё жыццё. Зброю раздалі ўсім здатным яе насіць. Христос не забываў, за кожным ягоным крокам сочаць і толькі і чакаюць, каб паступіўся. Удзень і ўначы рапаравалі муры, брамы, вежы, валы ўсцягвалі на іх каноны, на Мечнай вуліцы збройнікі пад наглядам Геа Турая, удзень і ўначы кулі зброю. Ачысцілі студні, назапасілі паліва на ўсю зіму. Вястуны і іншыя вучылі людзей бойцы да знясілення. На званіцы дамінікана ўвесь час сядзелі дудары і сачылі за дарогамі. Старым званарам не верылі. Чорт іх ведае, што надумаюць. На ноч брамы зачыняліся, і каля іх ставілася падвойная варта. Все ведалі, без бойкі не абыдзецца. І аднак за гэтыя лічаныя дні горад аджыў. Паўсюль жарты, смех, простыя смелыя позіркі, шчырыя размовы. Паглядзелі б на гэта Бекеш або Крыштофіч, але іх не было ў горадзе. Амаль апусцелі храмы, не было відаць мёртва п'яных. Патрэбы ў гэтым не было. Вечарамі на плошчах скакалі вакол вогнішча людзі, і песні ляцелі да ясных зор. Стаяў канец жніўня, і ў гэтым была адна з пагроз. Прышлыя мужыкі снілі і трызнілі аб ворыве і пасеве. Што з таго, што гэтым можна было займацца са жніўня і аж да замаразкаў, абы зер не паспела ўзысці? Што з таго, што, магчыма, і лепей пасеяць пазней, а не раней? У прадчуванні бедаў мужыкі хацелі хутчэй кінуць зерне ў зямлю. Яна цягнула, як любая жонка, як каханая. Рукі снілі яе мяккасць, вочы марылі аб яе льсняным бляску, ноздры прымушаў пашырацца ў яўны саладкаваты пах руні. І настаў дзень, калі ўсё гэта выбухнула. Зноў стаялі гурмы каля лідскае брамы. Толькі на гэты раз ішлі яны, а заставаўся ён. І мужык міжволі гуляў ятаганам, зноў насаджаным на дрэўца. Хорошая сталь? О, зірні, каса якая! Трохі выгнуў, падкляпаў. Людзі стаялі перад ім, і ён нічога не мог сказаць ім. Яны мелі рацыю. Яны клапаціліся аб жыцці. Даруй, сказаў нехта з натоўпу. Яна чакае. Вартуй тут. Парадак наводзь. Па-божы. Вельмі непрыгожая жанчына падышла да іх. Я ўсё зрабіла дзеля цябе, пане Божа. Цяперака адпусці. На што спадзяешся? Сумна усміхаўся ён. Вёска ж спалена. Няшчасце дапамагло. У нас амаль усіх баб татары спалілі. Малюся і плачу за іх. Не хацела б сабе шчасця такой цаною. Але што зробіш? Трэба жыць. Я знайду цяпер сабе мужа. Дзеці ў мяне будуць. І тут яна заплакала. Ад гора за другіх і ад палёгкі за сябе. Ідзі, сказаў ён. Бывай шчаслівая. Яшчэ адзін малады хлапец падышоў, і мяне баязлівым лічылі. Бык мяне ганяў, а цяпер я давёў. Бачыш,
3 пальцаў няма. Шнар цераз аблічча. Шчасце ты даў мне. Няхай цяпер якая дзеўка мяне баязліўцам нарачэ. Ідзі. Калека на мыліцах падышоў. І я шчаслівы. Пра слёзы шчаслівы. Адпусці. Мне ад цябе нічога больш не трэба. У нас цяпер усе, хто не пабіты, калекі. Я не горшы за іншых. Будзе дом, жонка, дзеці. Ёсць збожжа і хлеб. І іншыя гучалі галасы. Конь у мяне татарскі, першы. Рукі да сахі цягнуцца. А калі не адпушчу, застануся. Слова даю. Ідзі, змрочна, але цвёрда сказаў Юрась. Расплываўся натоўп. У мяне пана забілі. Цяпер толькі і жыві. Хлеб, шчасце, шчасце даў нам. Урэшце людзі з вазочкамі і косамі расплыліся. Хрыстос стаяў ля брамы адзін, і толькі далёка за ягонай спіною стаяў натоўп мяшчан. Моўчкі. Хрыстос жа стаяў і глядзеў, як людзі кропкамі знікалі ў палях. Ён любіў іх. Ён не меў права затрымліваць справу жыцця. Менавіта таму на муры ўвесь час цягнулі камяні, дровы і смалу. Раздзел 44. Апошняя вячэра. Яд аспідаў на вуснах іхніх. Пасланне рымлянам, глава 3, старонка 13. У той вечар ён ішоў вуліцамі Занеяй, Равуні і Тумашам. З ім ішлі яшчэ сівавусы, малады, дудар, вуз, зянон і вястун. На хаду ён аддаваў апошнія ў гэты дзень загады. Было яшчэ даволі рана, нават першая зорка не засвяцілася ў вышыні. Ты, Кірык, і ты, Зянон, ідзіце зараз на муры. Праверце яшчэ раз усіх. Каваль зіркнуў ястрабінымі вачыма. Добра, сказаў адстаючы. А ты, вуз, гэтую ноч не паспі. Чарга твая. Удзень адаспіся. Бяры дудара, братачку, ды лезь на званіцу дамініканаў. Сачыце, хлопцы, сурміце, хлопцы, равіце, хлопцы. Здаравіла братачка, закінуў дуду за плячом. Дык, братачка, чаму ж? Ноч яно між тым месячная будзе. Залатарукі і дудар звярнулі. Турай дзе? Спытаў Хрыстос. Стары ў мечнай працуюць, а малады з Клеонікам да дзевак, пэўна, на вячорку пайшлі. Клеоніка Фаўстына чакае. Марку добра, засмеяўся Хрыстос. Ах, як добра! Цудоўна як! Нічога няма цудоўнага, уздыхнуў сівавусы. Разлайдачыліся. Спакой, нібы не ваўкі вакол. Ля перадмостнага пляца людзі вадзілі вакол вогнішча кола. Чуўся смех. Сядзіць, сядзіць, яшчур, у гарэхавым кусце. Хрыстос засмяяўся. Змрочны ты чалавек. Ну што табе ў гэтым? Зірні. Унь варта на мурах. Брама ахоўваецца, мыш не праскочыць. А я табе кажу, спяць занадта спакойна. Ложкі грэюць. Хай спяць да нападу. А ты падумай, як нашы папы з аточанага горада ўцяклі. Юрасёва аблічча выцягнулася.
Ён усё не мог звыкнуць да падазронасці. Чорт, а можа, яны і не ўцякалі? Трэба заўтра патрэсці і замак, і багатыя дамы. Трэба, брат, што і кажу. Насустрач ішоў з паходняй патруль, размінуўся з імі ля самага дома, адведзенага братчыку, невялікай хаткі на рагу Ростані і Малой Скідзельскай. А мне чамусьці страшна за цябе, нечакана сказала Анея. Змоўч, буркнуў Тумаш. Вечна гэтых бабскіх глупстваў, загарачыўся Юда. Ось дом, і халодна. Хадзі ты туды. І у нас такі справы, і ён прыйдзе. Ідзіце, хлопцы, я вас даганю. Яны засталіся ўдваіх. Якраз у гэты момант замігцела над горадам першая зорка, то белая, то сіняя, то вясёлкавая. Нікуды ад цябе не хачу, сказаў ён, і ў рай не хачу, абы тут з табою. І я. А я хто? Былы махляр, найлепшы на свеце махляр. І няхай нават не можаш сказаць ім гэтага. Всё адно. Позна. Не павераць. Да і ці не ўсё адно. З Богам было б горш. Божа мой, гэтыя 2 тыдні. Нібыта ўся я, ты і я. Раней здавалася, мне мала зямлі. Цяпер я свет бласлаўляю, што нічога ў мяне няма, акрамя яе, акрамя цябе. Ён увесь прынікнуў, прыціснуўся да яе. І так яны стаялі няўлоўна, пагойдваючыся пад гэтым небам, што ўсё мацней і мацней расцвітала зорамі. Ворагі між тым былі не так далёка, як думалі ў вольным горадзе. На жаль, прыказка «Я пад табою на 3 сажні бачу» заставалася ўсяго толькі прыказкай. Калі б Юрась валодаў такой якасцю і мог прабіць позіркам пласт зямлі і каменнае абліцаванне падземнага хода, ён бы ўбачыў відовішча, якое кінула б яго ў жудасць. Убачыў бы ён, што ў тым месцы, дзе падземны ход утвараў невялікую пячору і разыходзіўся на некалькі хадоў да замка, да ратушы, да драўлянага з галерэямі лямуса на рыбным рынку, стаіць і чакае маўклівая гурма, збольшага ў латах, ваўкавыская падмога. Стаялі Лотр, Балвановіч, грубы камар, жаба, Карніла з пархверам, а за імі цьмяным святле некалькіх паходняў мігцела медзь шаломаў і сталь мячоў. Лотр аддаваў апошнія загады. Будзеце рэзаць, без галасу, хапком. Ясна, сказаў камар, гульня наша не задалася, дык тут ужо карты пад стол ды па зэмбах. І ты, Карніла, пойдзеш і схопіш яго і прывядзеш у ланцугах. Няладна, змрочна забубніў Карніла, ён жа зняў ланцугі з паноў. Нешта не верыцца, каб гэта злачын. Дужа ты разумееш, сказаў Балвановіч, таму і страшны, што зняў. Зроду такога не было, задуменна сказаў Лотр. Гэта што ж будзе, калі все так рабіць пачнуць? І таму пойдзеш. Клятву даваў? Даваў, сказаў Карніла. А толькі не ладна, то Христос, то самі ж самазванец. Усмешка Лотрава была страшнаватенькая.
А гэта заўсёды так. Сёння князь, заўтра гразь. Заўзятых, хто памятае, пераб'ём. А памяць, буркнуў Карніла. Памяць, калі над ёй сякера, гэта глупства, падаў голас Пархвер. Хай памятаюць. А дзеткам іншую памяць прышчэпім. Шалбер, злодзей, хаты паліў, краў, а татары? Всё запісана як трэба, усміхнуўся Лотр. Ну і потым суд. Таму і забіваць нельга. Раз осудили, значится, виноваты, значится, лже Христос. Кому там прыйдзе ў галаву сумнявацца пра 100 год? А гэтых прымусім поверыць. Колькі ў цябе людзей? 700 з нечым. А непарадак. Столькі дзіваў зрабіў. Ведаюць, што Христос, а мы, а можа і дурань. Чым больш ён Христос, тым больш шкодны, і таму забіваць усіх, хто прызывае імя Божае. Ворагі былі не толькі пад зямлёй. У цёмным завулку ля ростані Басяцкі, пераапрануты нямецкім госцем, гаварыў з хлебнікам і яшчэ некалькімі гандлярамі. Зараз пойдзеш да лямуса і ударам у пліту папярэдзіш, каб вылазілі і разыходзіліся па месцах. Паходні гатовыя? Гатовыя. Крыжы на рукавы нашылі? Нашылі. Іначай чорт його разбярэ, хто свой, а хто чужы. Сутычка ж? Сігнал. Агонь на пераходзе ад дамініканскай званіцы. Па ім ідзіце, біце ўсіх у мечаных дамах, дзе крыж на браме ці на дзвярах. Шасціканечны? Буду я паганскую эмблему крэсліць. Наш! 4 канцы. І улічыце, не выпускаць жывых. Хлебнік змрочна усміхнуўся. Гэта мог бы і не папярэджваць бацька. Нам такі Христос, на якога д'ябла. Всё вымяў. З васковым унь, як спакойна было. Таксама піць і есці прасіў, сказаў рыбнік. Ну, дык гэта не тое, хаця другім не даваў. Дык мы на яго, як на мядзведзя, адным махам. Ойча, сказаў нехта, а як на вуліцы чалавека сустрэнеш? Як даведацца, ці еретык? Сябра Лайолы усміхнуўся. А на гэта ўжо Арнольд Амальрик адказаў. Калі ў Францыі еретыкоў білі? Ну, забівайце, забівайце ўсіх. Бог сваіх пазнае. Вас колькі? Нешта чалавек 500, сказаў хлебнік, гуляючы кордам. Ну, добра, ойча. Мы гэтай сволачы пакажам рыбы ды хлябы. Давайте, сыны мае, кліч усе ведаюць? Вялікдзень, сказаў нехта з цемры. Христос між тым дагнаў сваіх. Усе ўтраіх яны ішлі вуліцамі соннага горада. Ноч выдалася нечакана гарачая, можа, апошняя такая перад прыходам восені. Таму людзі спалі не толькі ў хатах, але і ў садках пад грушамі, і на галерэях, і проста выцягнуўшы з хаты посцілку ля вадамётаў, якія парушалі цішыню няўмочным плёскатам вады. Яны ўдома? Спытаў Христос. Удома, сказаў Фома. Піва з гарэлкай жлукцяць. Вячэра. У іх, скажу я вам, тая вячэра. Яны такі з самай раніцы, сказаў Іуда. Крокі будзілі цішыню. І нешта цяжка мне, хлопцы, непамысна мне нешта, не хачу я ісці да іх. А трэба, сказаў Фома. Па лычах ім надаваць трэба. Імя толькі ганьбяць, пальцам аб палец на ўмацаваннях не стукнулі.
зброяю валодаць не вучацца. Адно п'юць ды за бабамі, ды кепікі з тых, хто працуе, строяць. Збіць іх на горкі яблык, дык сказаць, каб вымяталіся з горада, калі не хочуць. Згода, сказаў Христос. Так і зробім. Іуда зарагатаў. Слухай, што мне сёння сівавусы сказаў? Я, кажа, стары, ты не зразумееш гэта так, нібыта я падлашчваюся да Христа. Якая ўжо тут ліслівасць, калі ў кожнае імгненне можам на адзін эшафот трапіць. Дык вось, кажа, здаецца мне, што ніякі ён не Христос. І д'ябал з ім, мы яго і так любім. Чаму, пытаю, засумняваўся? Кажа, ды ён паноў замест, каб павесіць, у нёман загнаў. Не смейся, кажа, у Бога гумару няма. Ён чалавек сур'ёзны, іначай чым да сотага калена не помсціць? Сябры зарагаталі. Апосталы размясціліся асобна ад Хрыста за неяй наводшыбе, аж у слабадзе за Калоскай царквою. Там было зручней з жанчынамі і з пітвом. Прынамсі, не трэба цягацца праз увесь горад на вачах у людзей. Яны ўзялі сабе кінуты нейкім багатым уцекачом будынак, драўляны, белены знадворку і знутры, крыты моцным навек шчапяным дахам. Было ў ім нешта з дзесятак пакояў, і размясціліся ўсе раскошна. Урэшце Тумаш з Іудам рэдка калі і начавалі там. Увесь час прападалі на мурах, у складах, на прыстані або на пляцы. У гэты позні час все 10 чалавек сядзелі ў пакоі з голымі сценамі. Шырокія лавы ля сцен, сталы, якія аж стагналі ад ежы, гарцаў з гарэлкай, бачонка з півам і цяжкіх гліняных куфляў. Гарэла некалькі свечак, вокны былі адчынены ў глухі цяністы сад, і адтуль павявала водарам лістоты спелых антонаў і валовых мордачак, ваўчкамі і прахалоднаю расою. Размова, нягледзячы на вялікую колькасць выпітага, не клеілася. А я ўсё ж гляджу, паленым пахне, сказаў Андрэй. Пабойваешся? Піліп з неймавернай хуткасцю абгрызаў, абсмоктваў смажаную гусь, аж свіст стаяў. Ж, нібыта падбіраецца нехта, ды як дасць. Это можна, сказаў Ян Заведзею. Лепей ад пана Занера ты ў шыю атрымаць, чым дарэмна прапасці. А я ж жыў, летуценна сказаў Мацей. Грошы табе, жонка, ежа, збан дурны, яшчэ некуды шчаміўся, дзіваў хацеў. Навісла маўчанне. Уцячы? Спытаў Баўтрамей. Ну і дурань будзеш. Зноў дарогі, сказаў Пятро. Ведаю я іх, ногі збітыя, в роце мох, а задак павуціннем заткала. Трапілі, як сучка ў кола. Давайте бегчы. Все задумаліся. І раптам Пётр ускінуў галаву. Акрамя яго ніхто не пачуў, як адчыніліся дзверы. Ты як тут? Няўломная ўсмешка блукала на вуснах госця. Шэрыя, плоскія, трохі ў зелень, бо ў яшчаркі вочы аглядалі апосталаў. Ты? Спытаў Іліяш. Як прыйшоў? Спяць людзі, сказаў пёс Божы. Розныя людзі. У дамах, у садках, варта ля брамы спіць. Мужыкі спяць у раднай зале, і зброя ля сценак стаіць. Вартавыя на мурах і вежах не спяць. Ды мне гэта ты? Ну я. Басяцкі падышоў да стала, сеў, наліў сабе на донца піва, прагна выпіў.
Не чакалі? А як варту гукнем? Зарыпеў Баўтрамей. Не гукнеце. Тады заўтра не бізуны па вас гуляць будуць, а клешчы. Савул ты, сказаў Якуб Алфеев. Ну-ну, вы разумныя людзі. Езуіт помаўчаў. Во што, хлопцы, мне шкада вас. Выдадзіце мяне, вас на дне марскім знойдуць. Думалі вы пра гэта? Ну, падступныя Пятровы вочы бегалі. Дык вось, сказаў езуіт, кідайце яго, заўтра ў горадзе горача будзе, таму ідзіце ўначы зараз, калі дарагая вам ваша шкура. Не ўцямлю, чаго гэта ты нам? Працягваў Пятро. Мяккі, незвычайна багаты інтанацыямі голас нібы зачароўваў, нібы душу цягнуў з вачэй. Што вы? Нам важнейшую рыбу забарболіць трэба, а не вас, махляроў. Тады на што? Спытаў Пятро. Праўду? Ну, добра. Я ведаю, і вас ужо даняла. І вы, як на старой сасновай шышцы сядзіцё. І самі б вы яго кінулі. Ды толькі маглі б спазніцца і трапілі б незнарок з ім, і павесілі б вас, а ўсе крычалі б аб вернасці, з якой не кінулі вы настаўніка. А трэба, каб ён, каб усе ведалі, верных няма. Бо не павінен верыць ні сусед суседу, ані бацька сыну. На што гэта вам? Спытаў Ілияш. А без гэтага нічога ў нас не атрымаецца. Вучыць трэба. Нічога, маўляў, страшнага, калі сын жадае смерці бацькавай, поп смерці біскупавай, таму што мы мацней хочам дабрабыту дзеля сябе, чым зла бліжняму. І таму дзеці павінны даносіць нават на сваіх бацькоў-еретыкоў, хаця і ведаюць, што ерась пацягне да сабою пакаранне смерцю, таму што калі дазволена мэта, то дазволены і сродкі. Што ж мы, так проста і на дарогу? Падступна спытаў Баўтрамей. Я іх ад смерці, яшчэ і грошы, а? Ну, добра ўжо. Дзеля такой вялікай мэты дамой грошай. Колькі? Спытаў Тадэй. Не пакрыўдзіцеся. На кожнага па 30. Давай, пасля паўзы сказаў Пятро. Усе пільна, як сабака на стойцы, глядзелі, як вузкія пальцы езуіта выкладаюць на стол вялікія з дзіцячую далоньку срэбныя манеты, як ён лічыць іх, складае слупкамі і падсоўвае да кожнага. Святло ад свечак мігцела на ўсім гэтым, на прыадкрытых пашчах, на руках, на вачах. Езуіт паказаў на профіль Жыггімонта на срэбным кружку. Дзяржаўна-карысны ўчынак робіце. І вось бачыце, нібыта сам уладар наш кожнага з вас па 30 разоў за подзвіг ваш бласлаўляе. А цяпер ідзіце. Басяцкі ўстаў. Да і вы спяшайцеся. Ян глядзеў у акно. Сам ідзе. У канцы завулка. Мніх каплан адчыніў дзверы і раптам падаў свой насмешлівы, абыякавы, здзеклівы голас Міхал Ілияш, ён жа Сымон Кананіт. Басяцкі, а што будзе, калі мы грошай са стала не прыбяром? І той зразумее? Дамініканец аглядаў яго, пасля холадна паціснуў плячыма. Прэнг! Дзверы зачыніліся за ім.
Усе як быццам чулі ўсё бліжэй і бліжэй крокі Хрыста, але, магчыма, гэта ўсяго толькі тахкалі іхнія сэрцы. Мацней, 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 мацней. Урэшце здрыганулася рука ў Баўтрамея. Ён не вытрымаў. Не думаючы пра тое, што будзе, калі астатнія не прыбяруць грошай, схапіў манеты, пачаў прагна рассоўваць іх па кішэнях. Працягнулася па грошы другая рука, рыпнула фортка, і тут 9 рук бліскавічна змялі срэбра са стала ў торапкі. Засталася адна грудка перад Іліяшам. Цыганаваты Сымон з трыумфам глядзеў вугальнымі вачыма на збялелыя твары хаўруснікаў. Абводзіў іх вачыма, нібы ацэньваў, бачыў ва ўсіх вачах жах, сквапнасць, тупую прыціснутасць. Адчыніліся дзверы, Хрыстос абцёр ногі аб жорны перад парогам і ступіў у пакой. На стале былі пляшкі, бачонак, місы. Грошай на стале не было. «Хадзіце гарэлкі дзярбаніце, ці што?» — сказаў Іліяш Сымон. Фома, Іуда і Хрыстос падселі да стала, пачалі есці. Елі многа і ладна, але без квапнасці. Вельмі згаладаліся за дзень беганіны. «А гарэлачкі?» — лісліва спытаў Пятро. Нешта ў тоне ягонага голасу не спадабалася Хрысту. Ён абвёў вачыма апосталаў, але нічога асаблівага не заўважыў. Твары як твары, медныя ў рэзкіх ценях, і вялікія крывавыя цені рухаюцца за імі па сценах, запаўзаюць у калматыя з кацёл галовамі на столь. «Ну?» — спытаў Хрыстос. «Не, Пятро, гарэлку адстаў, гэтак і горад прап'ём. Піва, глыток, плескані». Цень на сцяне піў з вялізнага глінянага куфля. «Дык што, сядзіцё? Морды мочыце? А рукі ў баі замачыць чырвоным? Гэта вам страшна? А ўглей іх запэцкаць на ўмацаваннях? Гэта вам гідка і цяжка?» Маўчанне. «Што рабіць будзем? Морды вам чысціць? За муры выганяць у рукі ворагам?» Твар быў суровы. «Я разумею, хлопцы», — трохі больш стрымана сказаў Хрыстос. «Вам лезці на ражон да канца не хочацца. Вас, калі схопяць, можа, і пашкадуюць па справах вашых. Скажам, не на палю пасадзяць, а ў каменны мех да скону. Всё ж жыццё. Вы не тое, што я. Вас яны не могуць да канца ненавідзець, а мяне ненавідзяць, бо я сведчу аб іх, што справы іхнія злыя, што ўсе запаветы чалавечыя яны падмянілі 1/10. Паважай здраднікаў, і добра табе будзе». Глядзеў на патупленыя галовы. «І ўсё ж апошняе маё пытанне. Будзеце вы ваякамі за праўду, ці так і пакінуць вас у прапойцах і зладзеях? Будзеце са мной? З імі?» Пятро бегаў вачыма па хаўрусніках, рашыўся. «Вядома, з табою». «О, ты не сумнявайся», — падтрымаў яго Баўтрамей. «Кінь», — загулі галасы, «ну чаго ўжо, спачатку ідём, ты на той свет, і мы ўслед». Братчык абводзіў позіркам твары. Людзі стараліся глядзець яму ў вочы, і кожны іншы, не такі прастадушны, заўважыў бы, што яны стараюцца. Але гэты не заўважыў. І акрамя таго, яму хацелася верыць.
Добра, збірайцеся. Зараз жа рушыце цягаць камяні на забрала. А ты куды, Тумаш? Нацягаўся, здаецца. Я да брамы. Там і пасплю недзе. І Фома выйшаў з хаты. Апосталы пачалі збірацца, толькі Іуда зняў поршні, адсунуў з краёчка стала місы, паклаў на яго сшытак са сваімі запісамі, скінуў плашч і зрабіў з яго на лаве падабенства падушкі, пазяхнуў: «А я тут лягу. Прабач, я паспею». «Вядома», – сказаў Христос. 2 ж ночы не спаў. «Прыдрамні, а разбуджу раніцаю». Іуда, не раздзяваючыся, лёг на лаву. Ледь толькі галава ягоная апусцілася на скрутак, і ён заснуў. Нібы ў цёмны глыбокі вір апусціўся, нібы рынуў у бездань. «Ну, дык хадзем», – сказаў Христос. «Працаваць будзеце як валы. Памятайце, далі слова». «Вядома», – сказаў Пятро. І зноў нешта няшчырае патрызнілася Хрысту ў ягоным голасе. «Глядзіце толькі, каб мне не давялося сказаць: адзін з вас сёння не здрадзіць мне». Прарэзліва і свежа пачалі крычаць над сонным горадам першыя пеўні. Людзі выйшлі. Іуда спаў каменным сном. І тут зноў адчыніліся дзверы, і ў шчыліну асцярожна прасунулася гарбаносая ў сетцы буйных жорсткіх зморшчын аблічча Мацея. «Равуні!» – шэптам паклікаў ён. І пасля сказаў галасней: «Равуні!» У пакоі чуваць было толькі соннае, роўнае дыханне. І тады Даниэль падышоў, асцярожна ўзяў са стала рукапіс, выйшаў на дыбачках і зачыніў за сабою дзверы. Пераклічка пеўня ўсё яшчэ трывала. Крычаў адзін, адказваў яму хрыпатым басам суседні, яшчэ адзін, яшчэ. Зусім здалёк танюткай нітачкай голасу азываўся яшчэ нейкі. Кожны чарговы крык выклікаў меладычную лавіну гукаў. Крычалі першыя пеўні над горадам. Людзі праз сон чулі іх і не ведалі, што другіх пеўняў шмат хто не дачуецца. Раздзел 45. Сад ля каложы. Таму што корань усіх зол ёсць срэбралюбства. Тимофею, глава 6, сторонка 10. Дзесьці мае дзеці ў любові жылі, раслі, раслі, пахіліліся, цераз цэркву сашчапіліся. Беларуская песня. Над зямлёю панавала месячнае святло. Беленыя сцены дамоў здаваліся пяшчотна-блакітнымі, густы блакіт панаваў на плыні недалёкага Нёмана, серабрылася і сінела лістота дрэў. Месяц у вышыні быў светлы, як трон Божы, такі светлы, што балюча было глядзець на яго. І толькі рэдкія зоры можна было разгледзець на празрыстай сіні небасхілу. Яны ішлі каля мура, што абкружаў каложу, чорныя цені на блакітным. Чаму б табе не ўцячы некуды? Зрабіў апошнюю спробу Сымон Кананіт. Уцёк бы некуды, дзе не так страшна. Ёсць жа краіны. Христос зірнуў на яго. Твар быў блакітны. Ёсць, сапраўды лягчэй.
Прынамсі, казаць больш можна. Але ты, Сымоне мой, не разумееш аднаго. Тут у агульным свінстве цяжэй, але затое гонару больш. Што яны ведаюць, тыя смаркулі, аб нашых безданях? Да яны і тысячнай долі таго нават не зазналі, што мы ў княстве беларуска-літоўскім. Раз ужо я з'явіўся на зямлю, я стану тут. Біцца буду не на жыццё, а на смерць. Казаць буду пра тое, што ёсць чалавек і якое месца яго на зямлі, ў сусвеце, дзе, пэўна, ёсць шчаслівейшыя. Пра мужнасць, пра здзек, пра веды, пра доблесць казаць буду, а не пра тое, што Лаура упала ў Луару. Ух, жах які! Ах, слёзы! Твар Христоў зрабіўся злосны. А святой службы яны не нюхалі, а вогнішчаў. А тысяч замучаных не бачылі? І таксама яшчэ лічаць, што цяжка жывуць. Ну не, гонар тут, цяжар тут, значыцца і жыццё тут. Іншага народа дзеля мяне цяпер няма. Памрэш, сказаў Іліяш. Там мог бы жыць, балбатаць тое-сёе. Тут, мабыць, памру. Але затое тут мая праўда. Бойка з храмоўнікамі, сеча з самім сатаной. Ільяш зразумеў, што ўсё дарэмна. Трэба было даваць лататы. З гэтым кашы не зварыш. Мач, твар які. Нешта цяжка ў мяне на душы, сказаў Юрась. Душа смуткуе, тужыць смяротна. Пасядзіце тут, хлопцы, пачакайце мяне трохі, я да Нёмана пайду. Вырашыць мне нешта трэба, і сам не ведаю, што. Толькі нельга мне без гэтага. Што ж, пасядзім, сказаў Пятро. Гана, чаму не? Яны селі на траву пад мур, братчык адчыніў фортку і зайшоў царкоўны сад. Вертаград маці царквы нашай, сказаў Сымон. Заблукаеш, крыўдуй на сябе. Калі крокі заглухлі ў нетрах, ён ускочыў, махнуў рукой. А зараз давай, давай, каб аж пяткі ў азадак стукалі. Як калі б каня ўкралі. Яны кінуліся бегчы з усіх ног. Зніклі. Пастаяў у паветры і асеў блакітны ад месяца пыл. Пераклікаліся пеўні. Христос ішоў між дрэў, адводзячы галіны, і лістота нібы плакала блакітам. Падала раса. Каложа ўстала перад ім у месячным зянні, такая простая, такая дасканалая, што перахапіла дых. Бліскучы купал, срэбна-сінія шкельцы ў вокнах барабана, паласатыя аквамарын у чэрнь, муры, всё густое, нават у тенях чорнае ў зелень, як пяро качара. Аранжавым, кубавым, зеленаватым, вясёлкавым зяюць на мурах пліты і крыжы з маёлікі. Большай дасканаласці яму не даводзілася бачыць. Страшна падумаць, што нехта можа ўзняць на яе руку. Стаіць, нібы марскі палац, а над ёю схіляюцца дрэвы, хочуць сашчапіцца над купалам. А вышэй дрэў неба, сусвет. Ён мінуў храм
і сеў на беразе Нёмана. Месяц, як залатая чаша, ззяў у глыбіні. Уставаў у небе сілуэт каложы, злева далёка-далёка стаялі на беразе абпаленыя шыбеніцы, а за імі яшчэ далей спаў замак. Сціснула сэрца ад любві да гэтай зямлі. Ён глядзеў на сямікаляровую далёкую зорку. Правільна, што я не забіваў. Трэба было даць першы прыклад гэтым людзям, якія толькі пачынаюць пакутны, страшны, светлы свой шлях. Што ж, ад гэтага падне мая справа? І можа я памру? Іначай чаму так цяжка? Зямля неадольна клікала яго да сябе, вочы ягоныя сачылі за зоркай, а калені згіналіся, і ўрэшце ён стаў на іх, схіліўся да зямлі. Ты прабач, у думках папрасіў ён, ты, неба. Я здрадзіў дзеля гэтага, я тутэйшы, я беларус. Няма дзеля мяне даражэйшай зямлі, і тут я памру. Ён прыпаў шчакою да травы. Што ж ты? Ну, адкажы мне, зямля моя, край мой, у чым я памыліўся супраць цябе? Што зрабіў у шкоду, калі не хацеў? Што знішчыць справу маю? Падкажы. Плямы святла ляжалі на траве, прабіліся праз густую лістоту, круглыя плямы, падобныя на срэбныя манеты. Такія ж манеты дрыжалі і звінелі на вадзе. Я зразумеў, падумаў ён. Дзякуй, срэбра, грошай, яны загадзяць і сказяць самую светлую думку. Ад іх подлы гандаль, і няроўнасць, і зайздрасць, і здрада, і загібель. І калі я загіну, то гэта ад іх, ды яшчэ ад любові да людзей і да цябе, зямля моя. Гэта яны спарадзілі подласць улады. Яны спарадзілі цэрквы. Колькі яшчэ пройдзе часу, пакуль любоўна сплятуцца над мурамі прыгнёту жывыя дрэвы жыцця. Я не дажыву. Начное неба ззяла у бяздонным Нёмане. Я не хачу гінуць, папрасіў ён. Я хачу дажыць. Вазьмі мяне на неба, зорка. Вазьмі, як я Ілію, каб тысячагоддзі праплылі на зямлі і дні ў жыцці маім. Шалахцела лістота, мігцела зорка. Не, не хачу. Не хачу, пакуль не зрабіў наканаванага мне. Не хачу ўцякаць ад працы, ад крывавага поту, ад зямной чашы маёй. Гінуць таксама не хачу. У мяне ёсць сябры, каханне і народ мой, і сотні іншых народаў. І ты? Хай памінае мяне чаша сія. Але, зрэшты, як хочаш. Бо калі ты вызначыш мне загінуць, зямля моя, я не буду наракаць. Раздзел 46. Ноч белых крыжоў. У агні пажару стаяла такая гарачыня, і так прагнулі яны, што падстаўлялі шаломы пад струмені крыві
і ў імя пана Бога, але, як паганец багабрыдкі Гаген, пілі шаломаў кроў зарэзаных. Канонік Торскі. А горад спаў. Толькі варта маячыла на мурах, ды на званіцы балбаталі пра сёе-тое, ціхон вуз з дударом. Зянон і Вястун, праходзячы за бралам над Лідскай брамай, кожны раз гукалі няголасна: «Тумаш, спіш?» «Ды не», — сіпата адказваў знізу Фома. «Хай варта пахрапе, я ўжо раніцай. А малады? Ды побач са мною. Свішча ва ўсе закруткі. Сон бачыць. Нібыта найпершую красуню патаптаў. І зноў крыкі вартавых. Зноў цішыня. А між тым у цэнтры горада, далёка ад муроў і ад варты, даўно ўжо гучалі іншыя крокі. Ценевымі бакамі вуліц лізгалі, хаваючыся часам у нішы і завулкі, людзі з белымі крыжамі на рукавах. Цягнуліся ланцужкамі ў завулку, займалі іх, станавіліся ля мечаных дамоў, групаваліся ў найбольш небяспечных месцах. З завулкаў, з патаемных хадоў выпаўзалі яшчэ і яшчэ людзі, аж пакуль не пачало здавацца, што ў цемры шапаціць і разліваецца нялічанае гняздо павукоў-крыжавікоў. Група пархвера, выбраўшыся з-пад зямлі, пайшла да лямуса, і там волат, увесь набрыняўшы крывёю, адваліў вялізнае камяніска, вызваліўшы другое жарало, з якога адразу ж паліўся чалавечы мурашнік. Варанёныя латы цьмяна блішчэлі, як хіцін. І калі рассыпаліся белыя крыжы па вуліцах, было іх многа, як мурашак. Загарэлася сінім святлом акно на адным з гульбішчаў, што вялі ад званіцы дамініканаў. Тысячы вачэй глядзелі на самотны агонь. Пачалі. Агонь мігцеў, і, падпарадкоўваючыся яму, цені пацягнуліся вуліцамі, пачалі заходзіць у мечаныя дамы. Хто іх меціў і за што, іх не датычылася. Можа, тут жылі сапраўды вінаватыя, а можа, нехта проста зводзіў рахункі з суседам. Яны не думалі пра гэта. Добра было тое, што дзверы памечаны крыжам Збавіцеля, а не паганскім, шасціканечным. Добра было помсціць і забіваць. Добра было тое, што вось аднаўляецца сапраўдны парадак. Заходзілі, цягнулі з ложка або канчалі проста так. Часам далятаў з пакояў споўнены пакуты крык, але часцей адказам на ўдар было маўчанне. Дзейнічалі чыста. Лотар стаяў у садку над маладой парай, што спала пад вішняй. Ногі маладых лёгка спляліся, на вуснах былі ўсмешкі. Далёка адкінуты ляжаў корт мужчыны, а рука ягоная ляжала на жаночым плячы. Кардынал перахрысціўся і 2 разы апусціў меч. Хлебнік, праходзячы паўз вадамёт, запнуўся аб спячага. Той ускрыкнуў, але гандляр паспеў утыркнуць меч яму ў горла і адразу прысесці за агароджу басейна, і непадалёку сонны голас пытаў: «Чаго гэта ён?» «Патрызнілася нешта», — адказаў другі. «Спі». Хлебнік трохі шчакаў і на дыбачках пайшоў на галасы. Паўсюль, пакуль яшчэ бязгучна, чынілася справа забойства, страшная,
Нялюдская кралася над горадам ноч. Аднолькавыя трагедыі адбываліся на Кавальскай, Мечнай, Страменнай, на ўсіх вуліцах, на ўсіх тупіках. Сотні людзей былі па-зверску забіты у сне імем Збавіцеля. У адным з дамоў не спала старая. Калі людзі ў латах уварваліся ў дом, яна зразумела ўсё і працягнула да іх рукі. «Не забівайце нас, у нас няма зброі». Сын яе, малады хлапец, кінуўся бараніць маці і мёртвы упаў на яе труп. Па ўсім абшары горада халаднакроўна пазбаўлялі жыцця людзей. А між тым кожны з іх хацеў жыць чыім імем? Божым? Якога Бога? Свайго? Самага важлівага і вялікага. Так разважалі ўсе. Мусульмане выразалі хрысціян Александрыі, хрысціяне выразалі іудаістаў Гранады, іудаісты падчас апошняга паўстання здзіралі скуру з язычнікаў Кіпра, і ўсе мелі рацыю. І кожны трываў манаполію на Бога, і лепшых не было сярод іх. У тую ноч гародня папоўніла ганебны спіс усіх гэтых сіцылійскіх вячэрняў, тырольскіх ютраняў і начэй на святога Баўтрамея. Папоўніла, але не закрыла. З гонарам запісала ў аналы свае «Ноч белых крыжоў». Што ж гэта за гісторыя, калі ў ёй няма такіх вось казусаў, спроб самаачышчэння народа, прыкладаў чысткі ад непажаданых. Урэшце, сп'янелыя ад крыві, яны страцілі асцярожнасць, вылезлі на святло, і тут зараўла дуда на званіцы дамініканаў. Досыць было таіцца. Ярасны, шалёны лямант паляцеў над горадам. Варта, што не чакала нападу са спіны, страпянулася, але ў яе ляцеў ужо дождж стрэл. Атрад унутранага парадку, што спаў у зале, рады прачнуўся, але белыя крыжы былі ўжо ва ўсіх дзвярах і кінуліся на бязбройных, бо зброя іхняя стаяла ля сцен. Равуні ўскочыў адным з першых, працягнуў руку да таго месца, дзе ляжаў рукапіс, і ўсё зразумеў. На стале ляжаў адзін выпадкова забыты Мацеем лісток, на ім былі словы «Бо маленькія адказваюць за вялікіх, мышы за каршакоў». Іосія думаў нядоўга. Нясцерпная трывога за Анею сціснула ягонае сэрца, і ён, нягледзячы на тое, што зусім не мог біцца, кінуўся на вуліцу ў самае пекла. А над горадам ужо загаварыў набат. Металічна, дзіка, страшна крычалі званы. Абарона людзей, якіх заспелі знянацку, з самага пачатку рассыпалася на сотні асобных ачагоў. І ўсё ж чалавечыя пылінкі збіраліся разам, стваралі з сябе групы, атрады, невялікія гурмы. Ім было за што біцца, яны ведалі сваё месца. І калі ім удавалася туды трапіць, яны змагаліся адчайдушна. Па ўсім горадзе нараджаўся і ўставаў, хай сабе і хістаючыся на нагах, адпор. Кацілася вуліцамі лава крыжоў, палалі паходні, сям-там ускідвалася полымя ад падпаленых дамоў і асвятляла месцы сутычак, дзе людзі біліся і гінулі паасобку або ў гурме.
секліся паўсюль, на плошчах і ў тупіках, на вежах і на галерэях лямусаў, біліся, ляцелі ўніз на дзіды, зваліўшыся на зямлю, кусалі ворагаў за ногі, раўлі званы. І паўсюль ішла праца мячэй. Моташны, немы крык ляцеў вуліцамі. Ты наверсе, як ужо там твоё імя? Дакуль? Раздзел 47. Апосталы і Іуда. Падпаўшы пад пакаранне агнём вечным, пастаўлены ў прыклад. Так дакладна будзе і з гэтымі мрыйнікамі, якія выракаюцца начальства і зласловяць высокія ўлады. Пасланне ад Іуды. Глава 1, сторонкі 7-8. Все кінулі мяне. І я выскачыў ад яго з акна і зламаў нагу, і як мог пабег вуліцамі, а гэты нахабны цырульнік бег за мною і крычаў: «Я цябе не пакіну!» Арабская казка. Апосталы ішлі да брамы самымі цёмнымі завулкамі, сметнікамі і дварамі. Часам пералазілі цераз платы, ныралі ў падваротні, перахоўваліся і ішлі далей. Яны здзіўляліся, што над горадам ўсё яшчэ раве дуда і крычаць званы, што нехта ўсё яшчэ змагаецца. «Якога чорта?» – бурчаў Мацей. «Хто там яшчэ?» Граў дудар. Здаравіла ў світцы, ласкавы да нудоты братачка. Яшчэ ў самым пачатку, толькі заўважыўшы ўнідзе россып людзей, якія біліся, стаў суровы, нібы заглянуў вочы смяротнай гадзіне. «Слухай, вуз, пакуль не позна, бяжы, ратуй ягоную жонку, а ты?» Дудар вінавата развёў рукамі. «Ну што я? Яны ж убойцы мне мяхі жыва праб'юць, папсуюць дуду, то я, мабыць, тут раўці буду. Ваяка з мяне, сам ведаеш. Дык няхай той, хто самотна б'ецца, ведае, астатнія трымаюцца. Пакуль дуда раве, яны трымаюцца. Дык, можа б, ты не так пайшоў, братачка? Можа, развітаемся?» Залатыя рукі ляглі яму на плечы, сябры пацалаваліся, галава вусава знікла ў люку. Братачка наваліў на люк камень, сеў на яго, раздзьмуў мяхі, узяў муштук у рот і, прыкрыўшы павекамі вочы, зайграў. «Тапчыце зямлю, легіёны Божыя!» Ён ведаў, што не выйдзе адсюль, і быў спакойны. Апосталы былі ўжо амаль ля самай брамы, калі з-за павароткі вывернуліся на іх людзі з паходнямі і белымі крыжамі на рукавах. Адзін схапіў за грудкі Піліпа з Віфсаіды. «Ха! Здаецца, стых!» Піліп маўчаў. Перад тварам Пятра вадзілі паходні, здзекліва разглядалі. «Гэты! Ды не мы ж!» – сказаў Пятро. «Даль Бог! Мы ад мніха каплана ідём. Вось, вось і манета». Манета знікла ў кулаку начальніка патруля. «Што нам да таго?» – пераконваў Пятро. «Гэта не мы. Вы, як хочаце іх злапаць, ідзіце на рог Ростані і Малой Скідзельскай», – сказаў Мацей. «Там жонка ягоная, там і ўсе». Галоўны над крыжамі павольна усміхнуўся. «Добра, навалач, ідзіце. Ды не ў браму, там бой, унь, фортка». І яны пабеглі на Ростань. Апосталы яшчэ з хвіліну стаялі моўчкі. Пасля паспешліва патупалі да форткі, пераступаючы цераз напаўголыя трупы. Закрычалі трэція пеўні.
У той час, як патруль, што перастрэў апосталаў, бег да ростані, яшчэ 2 чалавекі імкнуліся туды ж. Вус, выбраўшыся з касцёла, зразумеў, што вуліцамі яму на ростань не прабіцца. Таму ён, праклаўшы сабе дарогу праз натоўп ворагаў, ускараскаўся нейкай лесвіцай на дахі і пабег імі. Дахі былі збольшага стромыя, і таму бегчы даводзілася жалабамі, амаль над безданню. Некалькі разоў з-пад ног абрываліся чарапіцы, і ціхон спознена халадзеў. Пасля ён прызвычаіўся і да гэтага. Мала таго, калі бачыў, што ўнізе б'юцца, сам спыняўся на хвіліну, аддзіраў некалькі чарапіц, кідаў на галовы забойцам і радаваўся, калі чарапіца была свінцовая. Найбольш вузкія вуліцы ён пераскакваў і таму дабраўся да ростані даволі хутка. Спусціўся ўніз і ўбачыў, што дзверы хаты сарваныя з завесаў, слюда вокон падраная, а на парозе ляжыць белая жаночая хустка. Так ён і стаяў у непаразуменні адчаі. Такога і ўбачыў яго патруль, якому паказалі дом апосталы. І толькі калі крыжы агалілі мячы, залатых спраў майстра апрытомнеў. Цяпер трэба было ратаваць сябе. І ён, перакуліўшы некалькі чалавек, прарваўся праз іхні заслон, згубіўся ў лабірынце завулкаў. Другі чалавек бег да дома Анеі аж з калоскай слабады. Худы, цёмны тварам, чорны да сіні валасамі. Ён бег, пераступаючы трупы, абмінаючы параненых, якія стагналі, і ў яго змрочных вачах усё мацней разгараліся жах і непаразумення. Вуліцамі валодала разня. Яна панавала над імі ўсяўладна і нястрымна. У зарыве паходняў барвяна мільгалі мячы. Над імі лунаў немы крык, гучалі праклёны, лаянка, бразгат, хрыпатая пераклічка па-беларуску, польску і нямецку. Сярод прыведзеных лотрам было шмат наймітаў, бо ён ведаў, гэтыя не будуць шкадаваць чужых. Нападаючыя нібы ашалелі. Звар'яваныя вочы былі налітыя крывёй, цягнулі, рэзалі. Слабы строй мяшчан і рамеснікаў біўся роспачна і таму страшна. На старым рынку віравала каша з чалавечых цел, сталі і крыку. На зліцці рынку і старой вуліцы арудаваў мячом волат пархвер. Залатыя валасы ў чужой крыві, сінія вочы страшныя. Кроў цякла ў яго з пляча, пена з вуснаў, але ён не заўважаў гэтага. Ім валодала пана. Іуда не ведаў, што Христос у далёкай слабадзе таксама пачуў гукі набата, што зараз ён утрапёна бяжыць садам, ламаючы лаўжы. Ён бачыў толькі, што забіваюць людзей. І адчай, падобны ў чымсьці на самаахвярнае захапленне, запаланіў усю ягоную істоту. Апошнім штуршком было тое, што ён зірнуў цясніну старой вуліцы і ўбачыў, як па ёй ідуць проста на яго да рынку, да замка некалькі постацяў. 4 латнікаў вялі Анею. У яго была толькі адна зброя, і ён ужыў яе. Чорным у свеце паходняў ценем ён кінуўся ў гурну проста між шэрагамі, якія змагаліся і забівалі, уздзеў рукі. Людзі! Людзі, стойце, вы, браты, на што вы крыўдзіце адзін аднаго? Не забі, чуеце? Не забі! Ландскнехт ударыў кагосьці мячою, і той стаў асядаць па сценцы. Кроў біла ў яго соннай артэрыі. І забойца, як звар'яцелы, падставіў пад струмень далоні, стаў хляптаць з іх, як з каўша. Не забі! Іуду схапілі за рукі. У гэты самы момант далёка за горадам сасновым лясочку апосталы перамотвалі рамяні на поршнях. Быў якраз
самы цёмны час перад світаннем. Але нават тут, на ўзлессі, было даволі добра відаць. Над гародняй стаяла вялізнае мігатлівае зарыва. Тадэй займаўся тым, што надрэзваў на сабе нажом адзенні. Ты гана чаго? Фокуснік устаў, пакруціўся перад Піліпам, як перад краўцом. Дзіркі ў вопратцы былі проста артыстычныя. Ніхто ніколі не бачыў такога прыгожага рыззя. З імі, ды з маім талентам, нам цяпер срэбра, а не медь даваць будуць. Зажывём, Піліпе? Я фокусы, ты дошкі на галаве ламаць будзеш. Рыбакі моўчкі круцілі на запясцях кісцяні, даўно памірыліся, вырашылі ісці разам. Ілья ж маўчаў, пазвоньваючы кантарам. Толькі сказаў нечакана: а дрэнна, што кінулі. Ну і ляжаў бы зараз забіты, сказаў Пятро. Не ўжо, трэба аб раскошы забыць, досыць, пагулялі, папілі. Ах, хрэн з ім, зарыпеў Балтрамей. Скончана роля. Добра, што падрабілі. Я мянялам буду, сказаў Мацей. І тут усіх здзівіў жанчынападобны Ян, сказаў Мацею: і Евангелля палову мне давай. На што? Ты сабе нейкага Луку знойдзеш. Аблічча было юродскае. Я Марку нейкага. Пойдзем? Будзе 4 Евангеллі. Падправім. Што мне вашы мужыцкія заняткі? Я прарок. Істіны хачу, благадаці, славы Божай. А дулю, сказаў Мацей. І ўбачыў, што ўвесь хаўрус кісцянямі. Пятро, Андрэй, Якуб сталі супраць яго сценкай. Ну? Дык, ну вось і пажартаваць нельга. Сквапна рухаючы вуснамі, Мацей падзяліў рукапіс Іуды напалам і змахлярыў. Падкінуў сабе яшчэ аркушаў 20, раздзёр ніткі. Бярыце? Пайшлі, сказаў Піліп. Скора і разыдземся. Усе рушылі дарогаю прэч ад зарыва. Ішлі моўчкі. Толькі Якуб Алфеяў, як заўсёды недарэчы, пачаў спрабаваць голас. Бурсацкая світка біла яго па пятах. Асавелыя вочкі глядзелі ў чырвонае дрыготкае неба. Тфу ты, гора, гора! Гора табе, Серазін, гора, гора табе, Фівсаіда. І так яны зніклі за ўзгоркам. Некаторы час яшчэ даносіўся мядзведжы яловы голас. Пасля засталіся толькі цішыня і зарыва. Раздзел 48. Сівавусы. Каля мяне кулі, як пчолкі гулі, ля мяне дружочкі, як мост, ляжалі. Беларуская песня. Схапіў святое распяцце і так стукнуў ім па чэрапе святога айца, што той адразу адправіўся у пекла. Сярэдневяковая навела. Серазіну і Фівсаідзе, гэта значыць гародні, сапраўды было гора. Забойства і сеча не спыняліся, а наадварот нібыта набіраліся сілы і злосці, забівалі ўсіх ледь не да колавай загвасткі. І калі значная частка жанок і дзяцей уратавалася з дамоў,
адзначаных крыжамі. У гэтым была вялікая заслуга Сівавусага. Гародзінцы ведалі, куды, у выпадку чаго, уцякаць тым, хто не можа трымаць у руках зброі. Пад горадам лабірынтам цягнуліся старыя, даўно спустошаныя і закінутыя каменяломні. Самы блізкі ўваход у іх быў з вуліцы Стрыхалёў, і менавіта туды кінуўся напаўапрануты, спалоханы натоўп жанчын, старых і дзяцей. Толькі б спусціцца пад зямлю, а там лаві за хвост ветер, за месяц не знойдзеш. Лотар, аднак, таксама памятаў аб вуліцы Стрыхалёў і даслаў туды чалавек 40 прыспешнікаў. Безабаронны натоўп сустрэлі мячамі, і, пэўна, бойня не мінула б і слабых, каб не нарваўся выпадкова на брыдоту Сівавусы з невялічкім атрадам мяшчан. Яны змялі мечаных, выкінулі іх з вуліцы і сталі заслонам па абодва яе канцы, прапускаючы толькі ўцекачоў. На ўсю даўжыню вуліцы варушыўся, крычаў, плакаў натоўп. Вялікіх сіл каштавала не дапусціць цісканіны. Драўляныя дзверы ў каменяломні вялі не з вуліцы, яны былі ў канцы вузкага, рукі растаў і загародзіш, і доўгага сажняў на 20 апендыкса, сціснутага між глухіх муроў. Вельмі павольна ўцягваўся натоўп з вуліцы ў гэты апендыкс, а тыя, каго яны прагналі, прывялі між тым дапамогу, процьму людзей з белымі крыжамі на рукавах. Добра, што вуліца Стрыхалёў была вузкай, і крыжы не маглі скарыстацца са сваёй перавагі. На абодвух канцах вуліцы Стрыхалёў віравала сеча. Людзі спінамі прыкрывалі ўцекачоў і павольна, па меры таго, як натоўп уцягваўся ў тупік, адступалі і падалі. З таго канца, дзе біўся Сівавусы, кіраваў крыжамі і сам секся ў першых радах, закуты ў сталь Рыгор Гародзінскі, а ў міру Гіляр Балвановіч. Куды падзелася ягоная друзласць? Нездарма яго параўноўвалі з нападаючым кракадзілам. Толькі што было бервяно, і вось страла. Ён арудаваў мячом са спрытам і ўмельствам. Сівавусы думаў, што все ўжо забітыя, што яны засталіся адны. Ён не схільны быў дарэмна геройстваваць і вырашыў, што яны адступяць у катакомбы следам за жанчынамі. І якраз у гэты момант зараўла дуда. Раўла няспынна, трывожна, грозна. Значыцца, людзі былі жывыя. Бач, здзекаваўся Грынь, у слове істины, са зброяй праўды ў правай і левай руцэ, карынфянін, хрен Вельзевулаў, выплёўваў лаянку Сівавусы. Побач з ім біліся мяшчане, майстры з разьбярнага кута, пераважна катлікі, і хаця яны спявалі псалмы іншай веры, Сівавусы разумеў іх як братоў. Не ўбаюся полчышчаў, што абступілі мяне, пачуй мя, пане Божа, уратуй мя, Божа мой. Былі ў іх беларускія твары, яны біліся разам з ім і гінулі, як належыць. Хай сабе словы псалмаў былі лацінскія. Узляталі над іхнімі галовамі двухручныя даўжэзныя мячы, і пяціліся яны не ад недахопу мужнасці, а таму, што было іх мала. З глыбіні пекла ўзлямантаваў я да цябе, і голас мой быў пачуты. Каталіцкія свінні, лаяўся Балвановіч, дзе вашы мулы ватыканскіх блудніц? Закрый пашчу, прыблуда, раўнуў сусед Сівавусага. Яны сышліся каля тупіка, сышліся ўдвух, іншыя перасталі быць. І вось так, плячо да пляча, прыкрываючы апошніх уцекачоў, пачалі адступаць, думаючы аб людзях і яшчэ аб дабрадзейнай цемры, куды за імі не пасмеляцца торкнуцца.
Па вусах і грудях сівавусага сплывала кроў. Сусед быў не лепшы. На сярэдзіне завулка ён упаў, прыўзняўся на руках і натужна прахрыпеў апошнія солмы псалма. І хвалі абступілі мяне. Упаў галавою на брук. Сівавусы ведаў, бегчы нельга, хаця нікога ўжо не было за яго спіною, і дзверы зеўралі чорнай пашчай. Добра, што тут можна біцца. Многа што адзін супраць дваіх. Зараз адступіць, спусціцца спіною да мяжы між святлом і цемрай, і тады кінуцца ў змрок, і тады нейкі грукат аддаўся за ягонай спіною. З аркі над тупіком упалі краты, якімі ў небяспецы перагароджвалі вуліцы. Прабраўшыся па дахах, пастараўся нехта з ворагаў. Сівавусы адчуў спіною іхні холад і зразумеў, што гэта канец. Балвановіч узнёс меч, Сівавусы адбіў яго. Ён не збіраўся танна прадаваць апошнія хвіліны жыцця. І так яны біліся ў звоне і бразгаце, хаця Сівавусы слабеў і слабеў. Ты памрэш, пёс, ты здохнеш. Сівавусы пачынаў хрыпець. Чырвонае марыва стаяла перад вачыма, ён хацеў нешта сказаць, вылаяцца, але чамусьці ўспомніў напышліва: смелыя не паміраюць. Балвановіч ударыў яго мячом пад сэрца, адступіў, апусціўшы меч. Так, героі не паміраюць. Іх проста аддаюць забыццю герояў. Смех ягоны захлынуўся, таму што Сівавусы, сабраўшы апошнія сілы, ударыў яго вастрыём мяча ў глотку, непрыкрытую кальчугай. Мы яшчэ даспрачаемся аб гэтым там. Пахістаўся трохі і з маху упаў ніцма на слізкую ад крыві зямлю. Усталі перад вачыма палі, разор за нарогам, буслы ў паветры, твар Хрыста, царква в агні, а пасля ўжо нічога не было. Раздзел 49. Фома, званы Блізнюк. Богам клянуся, модлы сёння непатрэбныя. Хто любіць віно, хай правіцца за мной. Клянуся святым Антоніем, мы не пакаштуем болей вінца, калі не адстаім наш вінаграднік. Рабле. Атрад, які вартаваў лідскую браму, адрэзалі з самага пачатку. І таму яны толькі чулі роў дуды над горадам, але нічога не ведалі пра астатніх. Фома, што праўда, як толькі пачалася разня, кінуў маладому: «Бяжы да Хрыста, вядзі сюды, нас тут болей, ратуй ты яго!» І малады прабіўся праз строй, яго схапілі за плашч, але ён напаўголы ўсё ж вырваўся, пабег. Але пабег ён ужо даўно. 1,5 гадзіны абаронцы брамы не ведалі пра іншых. Не ведалі, што за гэты час схапілі Іуду і Анею, што малады выпадкова сутыкнуўся з Хрыстом, і яны збіраюць вакол сябе разрозненыя групкі мяцежнікаў. Не ведалі, што забіты Сівавусы, што жанчыны з дзецьмі ўратаваліся ў каменяломнях, што Марка, Тура і Кляонік з Фаўстынай, адрэзаныя ад усіх, ледзь адбіліся і зараз конна ўцякаюць ад пагоні.
Не ведалі, што схоплены крыжамі стары мечнік Гео Турай, а між тым спачатку бойні мінула зусім няшмат часу. Ледзь пачало чырванець на ўсходзе, пажары ў цемры яшчэ асвятлялі ваўсю. На забрале па абодва бакі ад круглай вежы званіцы цьмяна кішэла гурма, людзі Кірыка, Вестуна і Зянона. Яны пускалі стрэлы ў нападаючых і секліся з тымі, што імкнуліся забралам дабрацца да вежы, апусціць брамныя краты і гэтым самым адрэзаць дарогу ўцекачам з горада. Гэтай дарогі нельга было аддаць. Толькі адсюль яшчэ і маглі выбрацца з пасткі, згубіцца ў палях і пушчах параненыя. Менавіта сюды, па думцы Фамы, павінен быў адвесці баяздатныя рэшткі мяцежнага войска адрэзаны Хрыстос. Ні Тумаш, ні Вестун не ведалі, што Хрыстос не здолее прабіцца сюды праз магутную сцяну варожых ваякаў, што ў яго мала сілы. І менавіта таму, што Тумаш з сябрамі не ведалі гэтага, яны секліся ўтрапёна, унізе ля ўвахода ў браму. Фамоў твар яшчэ больш пачырванеў, вочы вырачыліся да таго, што здавалася вось лопнуць, вусы луналі, шчокі натужна раздзьмуваліся, цяжка варушыўся, вывяргаючы праклёны вялікі рот аматара выпіць і задзіры. Ён сек, даваў выспяткі магутнымі ступакамі, падстаўляў ножкі, хакаў, біў зляза і наводмаш эфесам, грозна ўзлятаў паветра двухручны ў паўтара сажня меч, нападаючыя каціліся ад яго. Гарохам! Вялікдзень! Вялікдзень! Ляцела адусюль. А я вось вам, трасца вашай бабулі, дам за тыдзень Вялікдзень, за 10 дзён пейсах, успомніўшы пра Іуду, рыкаў Фама. І даў такога выспятка найміту ў форме польскіх уланскіх войскаў, той нападаў першы, страціўшы, відаць, каня, што той, падаючы, змёў крыламі яшчэ чалавек 10. Ён губляў надзею, што Хрыстос прарвецца. Цяпер трэба было толькі як мага долей не даць зачыніць браму, а раптам падалі вакол сябры. Адступайце, хлопцы! У поля зямля ему глотку. Ух ты так! Двараніна рымская, твоё адроддзе, смарчок атрутны, з'еш, каб цябе зямля ела, атрымай, каб цябе так д'яблы за нешта трымалі, падавіся, каб табою голад так твае дзеці давіліся. Ён біўся як дэман, але адрэзаны ад астатніх вымушаны быў адступаць у дзверы над брамнай капліцай. Сюды, Тумаш, сюды! Лямантавалі яму з муроў Вестун і Зянон. Яны таксама засталіся адны, але трымаліся яшчэ. Фама, адбіваючыся, адступаў вузкай званічнай клеткай. Тут было зручна, і хаця сходы вывяргалі да яго ўсё новых і новых ворагаў, ён паспеў наваліць іх цэлую кучу. Чалавек вытрымліваў, не вытрымала жалеза. Фама ударыў і здзіўлена падняў на ўзровень вачэй доўгі эфес з уламкам клінка дзюймаў у 9 даўжынёю, якраз даўжыня яго вялізнай далоні. Пазычце вашу сківіцу, аслы! Жарало сходаў, як жарало гразевага вулкана, зноў выкінула ў званічную клетку ўзброеных людзей, мечаных знакам крыжа. Яны падступалі. Фама бачыў сярод іх нават манаха-дамініканца з доўгім медным таўкачом. Агледзеўся ў адчаі. Убачыў цьмяны ад яры бронзавы бок звона з рэльефнымі фігуркамі святых, высока наверсе паваротную балку і вяроўку, што вяла ад яе ўніз праз падлогу ніжні ярус у памяшканне званароў. Трэба было ратавацца, яшчэ не ведаючы, што ён будзе рабіць далей. Фама падскочыў і ўсім цяжарам свайго грузнага цела павіснуў на вяроўцы, палез па ёй угору. Цяжкая, на многія бэркаўцы махіна звона варухнулася спадніцай ледь не пад самай падлогай яруса
Ён лез, і яна хісталася трохі мацней, унізе рагаталі. Малпа, глядзі, малпа, а ну, зрабіце ёй чырвоны азадак. І тут у Фамы перахапіла дых ад раптоўнай радаснай думкі. Дабраўшыся да балкі, ён падцягнуўся на руках. А я вось вам морды чырвоныя зраблю, кныры. І скурчыўся між мурам і звонам, са страшэннай напругай выпрастаўся. Штурхануў нагамі агромністы звон. Вялікая Зафея, памажы! І без таго разгайданы звон цяжка і страшна ўздыхнуў. Пагрозны да раптоўнай глухаты удар перапоўніў і прымусіў трэсціся званіцу, паплыў над горадам. Звон ударыў, у ляманці храбусцені паваліліся. Пасыпаліся сходамі тыя, што нападаў, узвіўся дыбарам, паказаўшы гораду бронзавае рыкаючае горла. І яшчэ! Цяпер можна было скочыць уніз, зноў падабраць чыюсьці зброю, зноў стаць на старым рубяжы, зноў не даваць хады гэтай свалаце. Тумаш так і зрабіў, падхапіў нечы мечы радасна. Унь, колькі дабра навараціла Зафея, зарагатаў. У гэтым запале, чымсьці падобным на шчасце, ён забыў пра ўсё, забыў, з якім зверам ён знаходзіцца в адной клетцы. Адступіў трохі. Звон на самай крайняй мяжы свайго палёту закрануў ягоную галаву, круглую, заўсёды пыхата закінутую галаву футравай шапцы. Фама ўпаў, апошняй іскрай прытомнасці пачуўшы немы крык вестуна: «Тумаш!» Кірык вестун якраз у гэтую хвіліну застаўся адзін. Зянон спускаў уніз на абложнікаў вялікі камень, і тут страла трапіла яму пад сэрца. Спакойны позірк глыбокіх шэрых вачэй спыніўся на Кірыку. Пацьмянеў. Каваль, адчуваючы, што ён задыхаецца, нібы гэта яму ударылі пад дых, взяў з-за пояса ў сябра сякерку клявец, Зянон так і памёр вольны, і пачаў прабівацца, арудуючы зброяй забітага і ўласным мячом. Скочыў з мура ў роў, схаваўся на хвіліну пад смярдзючай вадою, вынырнуў ужо наводдаль. Выбраўся на сухое, увесь аблеплены зялёнай тванню, пабег, спаймаў за грыву коня, што хадзіў па полі паміж забітымі, скінуўся на яго і ахлюпкай паскакаў, знік у лесе. Раздел 50. Забівайце! У імя Бога забівайце! Хай прыйдзе на вас уся кроў праведная, пролитая на зямлі. Се пакідаецца дом ваш пусты. Мацей, глава 23, сторонкі 35-38. Цяпер бойка ішла, калі не лічыць дробных ачагоў, бадай толькі ў самым цэнтры горада. Хрысту і маладому ўдалося згуртаваць тут вакол сябе 100-3 з нечым узброеных людзей, і яны ўдарылі ў тыл белым крыжам, пацяснілі, пагналі іх. Паніка, народжаная іх нечаканым з'яўленнем, была такая страшная, што фанатыкі спачатку давалі сябе знішчыць амаль без супраціўлення. Яны гналі, валілі, забівалі іх бесперашкодна і не шкадуючы, бо добра помнілі ўсё. Бо яны на кожным кроку бачылі трупы бязвінна зарэзаных. Христос меў намер прабіцца да лідскай брамы, вывесці людзей з горада, ўратаваць іх. І спачатку гэты намер абяцаў вянчацца поспехам. Яны гналі ворага амаль да канца Малой Скідзельскай,
Але тут дарогу іхнюю загарадзілі новыя сілы. Да ворага падышло падмацаванне. Якраз у гэты момант некалькі разоў ударыла вялікая Зафея, а пасля ў раптоўнай цішыні пачулася ракатанне ланцугоў і бразгат брамы. Прабівацца ў той бок больш не было чаго. Яны былі ў пастцы. Атрад адступаў. Павольна, але няўхільна. Выхад быў адзін — Нёман. А можа, камусьці і пашанцуе спусціцца з берагавой амаль адвеснай стромы і ўратавацца ў плынь. Крыжы цяснілі іх спачатку па Скідзельскай, пасля Ростанню, старой вуліцай, старым рынкам вёў іх Пархвер, а за спінамі тых, што наступалі, на адваяванай зямлі мортусы дабівалі параненых. «Забівайце!» — ляцеў адтуль голас мніха Каплана, у якім ужо не было нічога чалавечага. «У імя Бога! Забівайце! Лотр навалач!» Голы торс маладога быў заліты крывёй. «Басяцкі навалач! Выходзьце! Мы вам Божым судом давядём, хто слугі пана Бога!» І ўсё ж супраціўленне мяцежных людзей было такое страшнае, што крыжы знемаглі, няздатныя былі ісці наперад. Людзі Хрыста на некаторы час атрымалі перадышку. Скарыстаўшыся з гэтага, ён адвёў іх да урвішча на захад ад замка, загадаў звязаць плашчы і спускацца са стромы ўніз. Сам ён з маладым узначаніў невялікі, даволі слабы людскі ланцуг, што павінен быў прыкрываць тых, якія спускаліся. Ён ведаў, усе спусціцца не паспеюць. І сапраўды, хто абрываўся, не трымалі знясіленыя доўгай сечай рукі, хто падаў на кромцы вады без змогі ўстаць, хто тануў у імклівай плыні Нёмана, закручанай тут сотнямі віроў. А ўсё ж сёй той ратаваўся, выратоўваўся. Христос ведаў, Лотр збірае сваіх наймітаў в адзін кулак, каб раздушыць ім апошнія сілы тых, што паўсталі. Сілы. Смешна было нават назваць сіламі тое, што ў яго было. Шырокая барва разлівалася на ўсходзе. Людзі чакалі. Лотр стаяў у атачэнні сваіх каля ратушы. Всё яшчэ раўла дуда на званіцы, і ёй туравалі адусюль стогны і крыкі. Там дабівалі людзей. Паступова сцягваліся да ратушы банды забойцаў, все нібы сп'янелыя, паплямаваныя сваёй чужой крывёю. «Ну дык што?» — спытаў Пархвер. «І што рабіць з тымі?» «Зараз пойдзеце». Усмешка Лотрава была, як раней, спакойная і высакародная. «А з тымі? Ну што ж, і яго абавязкова вазьміце жывога, іншых, як хочаце». Да яго падвялі Анею і Равуні. «Скажыце яму, каб ён здаваўся», — сказаў Лотр. «Іначай у яго хопіць дурасці разбіць галаву, скокнуўшы з яра». Анея маўчала, за яе адказаў Іуда. «А задавіцеся вы! Я быў меднік, я вывучаў Талмуд, і таму быў бядняк, бо вывучаў яго не так, як усе. Я нават спрабаваў гандляваць, і гэта былі слёзы, цораз, але я не гандляваў людзьмі, і ім не буду». «Нічога, мы знойдзем спосаб», — сказаў Лотр, «а іншых забіце, Пархвер». Папа Мікалай I пісаў балгарскаму цару Багорысу: «Хай правадыр не збаіцца вяршыць забойствы, калі яны могуць трымаць ягоных падданых у паслушэнстве або падпарадкоўваць іх веры». «Вы нешта сказалі, бурмістр?» «Сказаў». У Юстына з-пад скобкі валасоў вуголлямі гарэлі вочы. «Я сказаў, пастыр лютага статка люцейшы яшчэ за пасомых». «Што ж, неблагая ўхвала», — усміхнуўся кардынал.
Ідзіце, пархвер. Каплан меў рацыю. Забівайце! У імя Бога забівайце! Раздел 51. Вось аддаецца сын чалавечы, кінуў дзіду сваю нагой і прабіў яму грудзі. Сага пра Кухуліна. І ўсе, гледзячы на яго, бачылі твар ягоны, як твар анёла. Дзеянні, глава 6, старонка 15. Юрась з апошняю кучкай сваіх людзей стаяў у канцы перадмоснага саду, там, дзе ён падступаў да стромы над Нёманам. Всё мацней палымнеў усход, і кожны не мог не думаць, ці паспее ён яшчэ раз убачыць сонца. Нешта загарэлася кропкай у тым баку, дзе яно павінна было ўзысці, але гэта быў агонь паходні. Пасля запалала яшчэ і яшчэ адна, і Христос зразумеў, што перадышцы канец, што ўвогуле ўсяму канец. Зразумелі і тыя, што не паспелі спусціцца. Чалавек 40 падышлі адтуль і сталі з сябрамі, каб не быць расстралянымі ў паветры ці ў спіну падчас уцёкаў, каб памерці з годнасцю. Ланцуг паходняў паўколам набліжаўся да іх. Крыжы не хацелі, каб хаця нейкая дробная рыба прыхавалася і праслізнула праз іхні брэдзень. «Скончана», — сказаў Юрась. Нейкі там евангеліст сказаў бы, што вось прыйшоў час, вось аддаецца сын чалавечы у рукі сволачы. Бывай, брат, бывайце, браты, даруйце, ты нам даруй, сказаў нехта. Бывай, брат. Малады пацалаваў Хрыста і раптам адчуў нейкі дзіўны, вільготна-салоны смак на вуснах. Ты што? Ціха, сказаў Юрась. Зрабіць я ані храна не паспеў. Позна, шкада, людзей шкада, зямлі гэтай, яна цяперака бедная ўсплача. Нічога, сказаў малады. Нічога. Паходні былі ўсё бліжэй і бліжэй, былі ўжо відаць залітыя вадкай барваю морды. Ды што казаць, братчык узняў меч. Бі іх, хлопцы, маю душу! Кучка асуджаных кінулася на варожы строй. Жорсткая, апошняя завіравала сеча. Недзе далёка, далёка ўсё яшчэ лямантавала дуда. І ворагі ўласнымі целамі ўсёй сваёй масай адціскалі апошніх паўстанцаў да Крутаяра. Хрыстос адчуваў, што ён як зачараваны. Кідаецца, б'е, сячэ, падаюць вакол сябры. Лотаравы людзі пачалі расстрэльваць іх з лукаў, падаюць ворагі, а яму хаця б нехта драпіну нанёс. І гэта было горш за ўсё. Значыцца, хочуць узяць жыўцом. Глупства. Хто перашкодзіць яму кінуцца з урвішча ўніз галавою? Як на разбойніка, роў ён. Выйшлі вы з мячамі і калём. Узяць мяне, дык наце, наце, наце! Ён пачуў уздых і азірнуўся. Малады з непамерным здзіўленнем глядзеў на апераны канец стралы, што тырчэў у яго з грудзей. Калі сонца паказала ўсім свой маленькі чырвоны акрайчык, над абрывам стаяў ужо толькі адзін Юрась. Абадраны, чорны ад куродыму, з цяжкімі ад пылу валасамі, запырсканы крывёй, ён круціў над галавою меч, выскаляў зубы і быў такі страшны, што да яго ніхто не рызыкаваў падыходзіць.
Здавайся, крикнуў Басяцкі. Іначай арканы кідаць будзем. Христос брыдка вылаяўся. А ражна, не хочаш, тхор? Тут камяніскі ўнізе, пакуль далячу да ракі разарве. Жывым не возьмеце, не дамся. Я вам не святая Цэцылія, каб мяне бруднымі лапамі лапаць. Зірні, сказаў лыцар Езуса. Варожы ланцуг расступіўся, варта трымала за рукі Анею і скручанага Равунні з заторкнутым ротам. Нахабна усміхаючыся, падышоў да жанчыны волат Пархвер, чорны і смярдзючы ад поту, як і ўсе. Весела блішчэў сінімі вачыма, узяў Анею за валасы, спалохана здрыгануліся веі, закаціліся чорныя ўсінь вочы. Зараз я яе пры табе, рагатнуў Пархвер. Братамі будзем. Пазней ніхто не мог сцяміць, як гэта здарылася, і менш за ўсіх сам Юрась. Вочы нібыта самі заўважылі нажную дзіду побач з трупам паўстанца. Цела зрабіла бліскавічны рывок, да яе рука схапіла і накіравала куды трэба. У наступнае імгненне даўжэзная дзіда, кінутая пад'ёму ступака, узвілася ў паветры і ударыла. За гэтую долю хвіліны Пархвер не паспеў не тое, што адступіць, але нават зразумець. Вастрыё вылезла ў яго са спіны. Ён стаяў, нібы абапіраючыся грудзьмі на дрэўца, і яшчэ не разумеў, што забіты. Пасля яго пачало ванітаваць крывёй доўга-доўга. А яшчэ трохі пазней істота ў сажані 6 дюймаў росту, непераможны Пархвер паваліўся на зямлю. Усе стаялі нібы аглушаныя. Христос падумаў, уздыхнуў і сказаў: «Добра, Басяцкі, паладзім». «Не смей!» — нема залемантавала жанчына. Іуда звіваўся ў руках варты, нібы в'юн, але вызваліцца не мог. «Маўчы, Анея!» Голас Юрасёў быў безжыццёвы. «Не пніся, брат Іосія, а то здарыцца з табою нешта, толькі людзей насмяшыш. Ну іх да д'ябла, не вартыя яны і нашага смуроду». Глядзеў проста ў вочы псу Божаму. «Маё слова, кот ты мой аксамітны, не тваё слова. Дык вось, ты гэтых дваіх у човен пасадзіш. Цэлы, не дзіравы, як большасць тваіх людзей сёння пасля бяседы са мною. Вёслы дасі, самалічна адштурхнеш іх ад берага. Як толькі яны будуць на сярэдзіне ракі, я кіну меч. Іначай...» «Слова?» — усміхнуўся мніх. «Я даю слова», і ён мармытнуў: «Клянуся?» Слова. Анея крычала і вырывалася ўвесь час, пакуль яе неслі ў човен. Давялося скруціць ёй рукі і ногі. «Беражы сябе!» — крычаў з урвішча Юрась. «Беражы! Можа, дзіця будзе!» «Не, не, не!» Іуда ішоў за ёю, як забіты. Сеў у човен, без сілы апусціўшы рукі. «Равуні, Равуні! Калі дасі ёй выскачыць, прадасі мяне, прадасі!» «Добра, добра!» — душачыся рыданнямі казаў Равуні. Човен адштурхнулі, шалёная плынь закруціла, панесла яго на сярэдзіну. Юрась бачыў, як адбіваюцца ў Нёмане берагі,
і сляпуча белыя аблокі, шапкі дрэў, шызыя лясы на даляглядзе. Вся гэтая зямля, па якой столькі хадзілі ягоныя ногі і па якой ім болей не хадзіць. І тады, каб ужо не шкадаваць болей, ён кінуў меч. Ваш час і ўлада цемры. Яго схапілі. Раздзел 52. Равуні. І паразіў філістімляніна ў лоб, так што камень упіўся ў лоб ягоны. Першая кніга царстваў, глава 17, старонка 49. Всё яшчэ раўла і раўла над горадам дуда, над параненымі, над трупамі, над мортусамі, над марадзёрамі, над усім гэтым крывавым, гнойным сметнікам, у якім імем Бога ператварылі вялікі і прыгожы беларускі горад, дыямент Нёмана гародню. Гэты гук трывожыў, нагадваў, пагражаў, і тады на вострыя дахі бліжніх дамоў даслалі лучнікаў. Дудар трубіў, яму больш нічога не заставалася. Трохі нават саладжавы твар братачкі цяпер быў нібы з каменя. Крочце, тапчыце зямлю, мёртвыя божыя легіёны. Устаньце, зняслаўленыя, дайце адпор тым, хто наругаўся з вас, адрачыцеся таго, хто вас прадаў. Рыдала дуда. Лучнік нацягнуў лук, гучна ляснула па бычынай пальчатцы цеціва. Страла прабіла мяхі і ўпілася дудару ў ямку на мяжы грудзей і шыі туды, дзе жыве душа. Цішыня лягла над трупамі, і яе пачулі ўсе. Пачулі яе і равуні ў чоўне, і братчык на беразе. Толькі Іуда ўбачыў страшнае раней, таму што да Хрыста якраз падыходзіў Лотр. У руцэ ў пастыра была кошка, семіхвосты карбач з кручком на кожным канцы. І лжэнастаўнік, ересяярх. Толькі тут ярасць на ягоным твары плесканулася наверх, змываючы апошнія рэшткі самавітасці. Брудны схізмат. Увесь барвавеўшы тварам, ён секануў кошкаю, здзіраючы ў братчыка з пляча вопратку і скуру. Замахнуўся другі раз. Басяцкі і камар схапілі яго за рукі, зразумелі, здзярэ са схопленага скуру без суда. Братчык плюнуў Лотру пад ногі. Мач спалохаўся як. Ну чаго ты? Шкуру з мяне дзяруць. Ну чаго ж ты гарлаеш? Прызнавайся, нунцый, колькі разоў ад жаху грашыўся, пакуль я вас калаціў, як хацеў. Ён прагнуў, каб яго хутчэй забілі. Тут, на месцы, ён баяўся катавання. Але ён не ведаў, якое катаванне яны падрыхтавалі яму. Убачыў, што ўсе глядзяць то на яго, то на раку, зірнуў і ўпершыню страціў самавалоданне. Дзе ж твой гонар, Лотр? Дзе ж тваё слова, Басяцкі? Дзе вашывыя пастыры? Два чаўны адчальвалі ад берага, рыхтуючыся ў пагоню. У кожным было па 4 ўзброеныя весляры. З табою ды гонар? Спытаў Лотр. Басяцкі, ты ж сказаў, клянуся, дзе тваё сумленне? Ну, пёс Божы усміхнуўся амаль прыемнай разумнай усмешкай. Маё сумленне, вядома, не вынесла б гэтага.
Але ты не заўважыў, не дачуў, я замест клянуся сказаў клянуся. Ты занадта прастадушны, сын мой. Мужчына можа маўчаць, калі бачыць несправядлівасць і застацца сумленным. А жанчына, скажам, яна маўчыць перад гвалтаўніком, і гэта не зганьбіць яе, і застанецца яна такой самай вернай або непарушнай нават. Христос паспрабаваў ударыць яго ногой у пах, але не дастаў. Яго адцягнулі, нават ён у 100 разоў спрытнейшы за любога з гэтых, поўны ўладар свайго цела да апошняга нерва, нічога не мог зрабіць, калі 10 чалавек трымаюць яго. Рабі, што хочаш. З рота ў басяцкага нібы плыў смярдзючы гной, нібы травінка джала высоўвалася з-пад языка. Толькі ўнутрана ў гэтым не ўдзельнічай. Юны мой сябра, шчанюк, плюнуў Христос. Думаеш, за тыя некалькі год ты бачыў? Ты думаў больш за мяне? Гнойны робак, ты сонца не бачыў, вякоў не бачыў, быдла. Ды ўвогуле літасці Божай не пазбавішся, нават калі дасі прысягу без намеру стрымаць яе. Вось я табе паабяцаў, выканаю, а сам сабе дадаў, калі мяне да гэтага прымусяць, або я сам пераканаюся, што ты не вораг, а карысны для бацькаўшчыны і дзяржавы чалавек. І тады, разумеючы, што гэта ўсё, што гэтым людзям можна нават пляваць у вочы, ён сам, не разумеючы, на што спадзяецца, у раз'юшанасці крыкнуў: «Равуні! Равуні!» Пачуўшы гэты крык, Іуда, які даўно ўжо бачыў пагоню, у адчаі замітусіўся па чоўне. Рака імчала, берагі праляталі хутка, але яшчэ хутчэй, кожны нібы на крылах, набліжаліся ва ўзмахах вёслаў чаўны праследавацеляў. Іуда сеў і пачаў няўмела веславаць, паставіў човен спачатку бокам, пасля кармой, пасля зноў носам. Вясло зарывалася ў ваду, вынырала адтуль у хмарах пырскаў, і Іуда не ўмеў веславаць. Ён увогуле мала што ўмеў. Ні веславаць, ні фехтаваць, ні плаваць. Дзе ён мог навучыцца гэтаму? Тады ён вырашыў маліцца. Вось памоліцца трохі, няхай не па правілах, а потым возьме жанчыну і скокне ў ваду, і паколькі не ўмее плаваць, а яна звязаная, яны неадкладна пойдуць на дно. І гэта добра, пазбыцца пакуты, не здрадзіць братчыку. Ён засяродзіўся, з жахам успомніў, што не памятае ніводнага слова. Не таму, што забыўся за час вандраванняў, а проста так. Бог пайшоў з душы. У празе адцягнуць час і ўспомніць, ён убачыў на дне чоўна забытую мярэжу. Скеміў нешта, пачаў па-звярынаму дзерці яе кіпцюрамі і зубамі, зрываючы каменныя грузілы. Вызваленую сеть кінуў ваду. Пакуль пагоня блыталася вёсламі ў кінутым нераце, Іудаў човен паспеў трохі аддаліцца. Постаці Хрыста і царкоўнікаў на адхоне былі ўжо ледзь не ў чвэрць дюйма, а Іуда ўсё не мог успомніць ні слова. Замест гэтага лезла ў галаву не надыходзячае твар Шамуэла. Ён сам падчас бойкі ў варотах слонімскай сінагогі, ружовае сонца над шчарай, полымя свяцільнікаў, рабскі твар бацькі, калі ён аднойчы гаварыў з гетманам Агінскім. Іуда закалаціўся ад прыніжанасці і ганебнага бяссілля. Што ён мог? Хто вучыў яго бараніць жыццё,
калі настаўнікі самі не ўмелі рабіць гэтага. Адхвасталі толькі розгамі і не аднойчы, але чамусьці помніцца толькі той выпадак. За што яны тады яго? «Равуні!» даляцеў здалечы голас. І тут ён успомніў, за што яго лупцавалі ў той раз. Пагоня была ўжо зусім блізка. І тады Іуда встаў. Павольна зняў з сябе шырокі скураны пояс, абматаў ягоны канец вакол запясця, другі сціснуў у далоні, узяў каменнае грузіла і выпрастаўся, круцячы самаробную прашчу. Камень зафырчэў, вырваўся, трапіў у лоб стырнавому першага чоўна. Модлы падвялі. Забытае, здавалася, мастацтва не падвяло. Стырнавы выпусціў стырно, юкнуў галавою ў ваду, ладдзя закруцілася на месцы, Равуні зарагатаў. У праследавацеляў была толькі халодная зброя. У іх не было нават лукаў. Яшчэ ўдар, яшчэ. Ён кідаў і кідаў камені, і з кожным ударам выпростваўся і выпростваўся. Упершыню ў жыцці крычаў нешта ў шалёным захапленні. Я не пэцкаў рук, я не забіваў, на табе, халера, на! Адзін з камянёў зламаў вясло на першым чаўне. Камяні ляцелі градам, білі, валілі. Стаяў на карме чалавек, які выпрастаўся, круціў прашчу. Чаўны закруціліся, пасля запаволілі бег, пад градам камянёў паварацілі да берага. Чалавечак на карме ўсё яшчэ круціў прашчу. Пасля закінуў яе за плячо, амаль велічным, амаль як Давід. Хрыстос на беразе, убачыўшы ўсё гэта, зарагатаў. Ты чаго? — у непаразуменні спытаў Басяцкі. Ну, пастыры, дзякуй за відовішча, а то я быў і нос павесіў. Добра, што не адвялі, далі ўбачыць. Но прапашчая ваша справа. Ужо калі вы гэтую авечку, якая нікога не пакрыўдзіла, кусацца прымусілі, тады яшчэ не ўсё страчана. Дрэнь ваша справа, дзярмо! Яго павялі ад берага, а ён рагатаў, і смех ягоны быў страшны. Човен між тым імчала вада, і хацеў бы я ведаць, як мы цяпер дабяромся да берага, — сказаў Равуні. Анея, ўжо развязаная іудзеем, безуважна сядзела на дне чоўна. Праплылі лясістыя горы, кранутыя сям-там першай жаўцізною восені. Выбегла на строму чырвоная трапяткая асінка. Цікаўна глядзела, а хто гэта плыве ў чаўне? Пясчаная каса далёка ўрэзалася ў цёмна-сінюю ваду, і нехта на касе утрапёна махаў рукамі. Іуда прыгледзеўся і з абміраннем сардэчным пазнаў. На касе стаялі Кірык Вястун, Разьбяр Кляонік і Марка Гурай. «Сюды праўся!» — крыкнуў каваль. Равуні развёў рукамі. Вясло падчас бойкі ўхапіла рака, і тады Марка і Кляонік кінуліся ў ваду, пачалі рэзаць яе плячыма, даплылі рыўцом, паварацілі човен да берага і пацягнулі яго. У пырсках свежай вады на загарэлых плячах, у пене і хропе, як вадзяныя коні, як нябачныя марскія багі. Іуда чэрпаў забортную ваду і абмываў твар, каб ніхто не заўважыў, што ён плача.
На беразе яны доўга абдымаліся і ляпалі адзін аднаго па плячах. «Братка!» – захлынаўся Іуда. «Жывы, братка! Жывы!» – сказаў каваль. «На злосць некаторым, каб ім на трыбусе поўзаць, азад цягнуць». «Фаўстына дзе?» «На хутары», – адказаў Клёнік. «Зараз у нас будзе жыццё такое, што небяспечна». Марка маўчаў. Іуда ведаў чаму. Ева Турая схапілі. «Нічога», – сказаў Равуні, – «галоўнае, жывыя, цэлая галава і думаць можа». «Нашто?» – без слёз пытала Анея. «Нашто ратавалі? Памерці б. Так яно спакойна». «Нашто?» Іуда брыдка вылаяўся ў гневе. Ашаломленая Анея заміргала вачыма. Румянец сораму заліў увесь твар. Але Іуда не зважаў на гэта. Любымі сродкамі ён быў рады страхнуць гэтае бабскае здранцвенне. Нават біў бы. А на тое, каб не сядзець з ім. І каб думкаткі была. І каб уратаваць. Або паехаць усім разам у мілую кампанію да прайца Аўрама. І абдымацца там з паважнай бабулькай Рахіллю. І да сканчэння дзён есці без выпіўкі аднаго смажанага левіяфана, аж пакуль не пачне нудзіць. Таксама да сканчэння вякоў. Ён быў зусім іншы, і ўсе астатнія глядзелі на яго здзіўлена. «Пайшлі, дарогаю пагаворым». Яны ішлі і меркавалі аб тым, што ім рабіць. Ужо даволі доўга ішлі, калі Іуда заўважыў у мільгаценні лясной лістоты нейкі цень. Чалавек сядзеў спіною да дарогі, і Іудзе здалося, што ён пазнаў яго, а астатнія нічога не заўважылі. «Ідзіце», – сказаў ён астатнім, – «я даганю». Пачакаў, пакуль сябры не зніклі за павароткаю, і асцярожна пайшоў да чалавека. Мяккая трава глушыла крокі, нейкая птушка, назва якой ён таксама пакуль не ведаў, свірысцела ў лістоце. Так яму пашанцавала стаць амаль за спіною таго, хто сядзеў. Іуда не памыліўся. Уцякач, здрадлівая падла Мацей, сядзеў і пералічваў грошы. І тады Равуні голасна сказаў: «У дні цара Саламона быў у Єрусаліме нейкі, хто трахнуў у храме, бо дынарый абяцалі яму». Пры першых гуках голасу Мацей скінуўся, вочы былі белыя ад страху. «Ты?» І з'явіўся да іх, з'явіўся у Эмаўсе, і многія не верылі, што ён. «Ну?» Мацей супакоіўся, нахабна ўсыпаў грошы ў вацок і схаваў яго. «Пашчу закрый, не ведаеш, валі ты адсюль, агнец. Выбраўся, дык весяліся, а то вось дам і дзіваў не бывае, галавой наложыш». Іуда бачыў, што Мацею трохі ніякава. Літаваць яго, аднак, не збіраўся. В агульнай здрадзе была і Мацеева лепта. Ён рыкнуў так, што Мацей разгубіўся. «Ты што? Ты што?» Белыя нібы ў сабакі зубы Іуды амаль драпежна выскаліліся. «Нехта казаў, Іудзе Евангелля не паложана. Нехта ў мяне Евангелле спёр і спахабіў. І не паложана, па пісанню». Іуда насунуўся на яго: «А па жыццю? Па майму і па твайму, смярдзючы тхор. Пісання». Іуда быў па-боску іранічны. «А 30 срэбнікаў? Яны ж згодна з пісаннем мне належаць, а не табе. Ідзі атрымай, хто перашкаджае.
Па пісанню, чуеш? Твар у Іуды быў страшны. Давай цану здрады! І ён зрабіў тое, чаго ў звычайным стане не мог бы зрабіць. Узяў Мацея за грудкі і ўзняў. Мытар кінуў вацок у мох. Сківіца ягоная калацілася. Іуда з сілаю шпурнуў яго на кучу лаўжоў. Падабраў каліту, паклаў у кішэнь. Выціраючы мохам рукі, сказаў: «Ну, вось, цяпер усё па пісанню. Евангелле ў Мацея, грошы у Іуды. Уставай, а то я нешта не разумею, дзе ў цябе азада кадзе твар? Так, малайчына. Можаш цяпер прынамсі казаць, што не дзеля грошай прадаў, а па перакананню. От цяпер валі, людзі цябе заб'юць. Шкада, мне няма часу. Дурныя, як дарога, разумнага судзяць». Іуда даганяў сваіх і бурчаў сам сабе пад нос: «Ось цяпер я зразумеў, чаму адзін друкар замест бессмерця душы памылкова набраў ды і ціснуў 3000 прымернікаў кнігі «Бессмерця дупы». То ён гэткую его неўміручую поскудь меў на ўвазе. Раздел 53. Зорка Полын. Упала ў крыніцы вод зорка. Імя той зорцы Полын. І вымерла трэцяя частка ўсіх людзей, бо воды зрабіліся горкія. Апакаліпсіс, глава 8, сторонка 11. За дабрыню, за спачуванне нам Пан Бог уздасць вам шчодраю рукою. Вось мы вісім бясконцай чарадой, над намі крумкачоў рагоча зграя, п'е гной з вачэй. І вы ў наш страшны час не смейцеся над намі, умаляем. Маліце ў Бога літасці для нас. Балада павешаных. У тую ноч забілі не ўсіх. Усіх схопленых забівалі пасля, паступова, на грунце цвёрдай законнасці, але з належнай няўхільнасцю і жорсткай дабрынёй. Бо лепей адсячы гангрэнозны член, чым дазволіць памерці хвораму. Удзень і ўначы раўлі ў сутарэннях мяхі і ляскалі клешчы. Грамадзян, да якіх прыкінуўся Антонаў агонь, вальналюбства і чыстай веры, пасля допыту выводзілі і каралі смерцю на зітхальным арбе, скрыжаваннях вуліц або на лідскай дарозе. На смерць кожнага акуратна складалася паперка, акт. Мяшчанне і мужыкі у катавальнях асуджана маўчалі. Жыццё страціла дзеля іх цану в самы той момант, калі яны страцілі абшар, да якога звыклі, смалісты водар пушчы і аполля, што залоціцца жытам і ячменем. Цэлыя дні варта хадзіла па дамах, вышукваючы крамолу, хапала людзей, цягнула ў вялікую судную залу. Катавалі па адным, але прысуды выносілі пачкамі, не дужа разбіраючыся, што там да чаго. Вязні маўчалі, і агавораў не было, затое лютавалі, падаючы хлуслівыя даносы, віжы і сокі.
І таму па горадзе кацілася лавіна арыштаў. Забіралі бацькоў дзяцей і дзяцей у бацькоў, мужа ад улюбёнай жонкі, хлопца ад каханай. Вся гародня не спала па начах. Людзі ляжалі і глядзелі бяссоннымі вачыма ў цемру. Пружына хлуслівага даносу магла ўдарыць кожнага у кожную хвіліну. Не спалі і арыштаваныя ў сутарэннях пад усходнім нефам замка. У гэтых ўсё было пэўнае, і яны маглі б спаць, але над імі ўсю ноч гарлала песні п'яная варта. Зрывала на палонных свой нядаўні смяротны перапут. Часам яны адчынялі дзверы ў сутарэнні, дзе пасля катаванняў ляжалі не ў змозе варухнуцца ломаныя людзі, і рабілі канцэрт дзеля іх. Раўлі нешта накшталт песні аб хаме. Што супраць дзідаў косы ў хама, вось вам эдэм, што хацелі здабыць, вісельна, як эдэмская брама, з радасцю ў небе скачыце нагамі, мы ўладары яшчэ ад Адама, вы ад Адама яшчэ рабы. Многія, хто ляжалі далей у цемры, патаемна плакалі. Не таму, што павінны былі памерці, а ад прыніжэння. І таму ўсе маўчалі, нават паміраючы на дыбе. Такая вялікая была іхняя заядлая мужнасць, што жахаліся нават людзі святой службы. Басяцкі зразумеў, што галоўнае зараз дабіцца адрачэння ад Хрыста. Хай пад катаваннем успомніць аб сапраўднай ісціннай догме, тады астатнія запроста хрумснуць у хрыбце. А гэта азначае, братчыка трэба катаваць вынаходлівей, страшней і даўжэй за ўсіх. Доўга спрачаліся, хто павінен судзіць, і вырашылі, што хаця падсудны і міранін, але паколькі злачынства датычыцца царквы, судзіць будуць старшыні духоўнага суда. Басяцкі падказаў і тое, як зняць з царквы большую частку яе віны за пакаранне смерцю. У Францыі ў падобных выпадках царква аддае злачынца у рукі прэво. Братчыка пасля асуджэння таксама трэба было аддаць для выканання прысуду у рукі гарадской рады, у рукі бурмістра Юстына. Хай пэцкаецца ён. Калі ён келейна вырашыў гэта пытанне з Лотрам, то я ж пашкадаваў, што член ордэна, якому даручана справа веры, з такім лёгкім сэрцам збіраецца кінуць той ордэн. Іранізаваў: ну які ты будзеш лыцар Езуса? Невядома яшчэ які. А тут жа ты на сваім месцы, і не ўзлюбяць жа цябе твае цяперашнія браты. Здраднік, скажуць. Убачыў, што першынства цяпер не наша, ды і перакінуўся. Напляваць. Я жыву дзеля будучыні. І раптам Лотр убачыў, як пазмрачнелі заўсёды спакойныя і нават зычлівыя вочы Басяцкага. Быў у іх цяпер нейкі асуджаны, абыякавы холад, нібы чалавек уваскрэс з магілы. Жыву. А ўрэшце, ці жыву? Нешта гаворыць мне, што магу памерці. І ці трэба нешта рабіць, калі тут зрабілася такое? Гэты лжэхрыстос — папярэджанне. Не можа быць будучыні, калі па гэтым свеце швэндаецца такая навалач, як братчык. Ну-ну,
Не на жарт перапалоханы, сказаў Латр. Супакойся, я спакойны. І аднак ён не быў спакойным. Нешта здарылася з душамі людзей. Ніколі ён не бачыў такой непахіснай закаранеласці. Мечнік Геў-Турай 20 гадзін, віснучы на прэнгу, безупынна не чытаў, а хутчэй выкрыкваў ад нясцерпнага болю спакуслівыя месцы спісання. Дорага б дала святая служба і ўвогуле царква, каб іх там не было. Цэлыя кавалкі з пасланняў шчырых айцоў царквы, лепей бы і гэтых пасланняў не было, бо яны выкрывалі расафорных, а таксама з відавочна еретычных кніг. Начытаны быў у справах веры ды ерасі. Варта было заплюшчыць вочы, і вось сутарэнне, прэнг. На ім вісіць нагі, ненатуральна выцягнуты, наскі ног павернуты адзін да аднаго, да сіняга чорны чалавек і ў мільгаценні агню выкрыквае страшнае пасланне кельнскага арцыбіскупа Гатье да папы Мікалая. Элементар ерасі для многіх людзей, ад Саламанкі аж да мяжы княства беларуска-літоўскага. Ерасі, нягледзячы на тое, што Гатье шчыра і дагматычна верыў. Агонь, чалавек, які вісіць 10 гадзін. Крык. Судзіш? Якім правам? Правам большасці? Правам рады? Рада твая складаецца ад гэткіх самых прадажных, разбэшчаных людзей, як і ты сам. Тыран баязлівы, носіш імя раба рабоў і ўжываеш здраду, даносы, скарыстоўваеш золата і сталь, каб быць панам паноў. Як ты назавеш клір, які курыць фіміям тваёй магутнасці, апявае тваю ўладу? Як ты назавеш гэтых меднагаловых, гэтых адроддзяў пекла, у якіх сэрцы з металу, а чрэслы з гразі Садома і Гаморы? Гэтыя служкі створаны, каб поўзаць перад табою. Імя табе сатана! Выкрыкваў. Крыкі гэтыя ўначы стаялі ў вушах. Перад тым, як караць смерцю людзей, каралі званы. Замянілі іншым звон на дамініканскай званіцы. Прыцягнулі яго на стары рынак, дзе ляжаў ужо зрынуты гарадскі звон, і распаленымі шчыпцамі выдралі абодвум языкі, каб не крычалі аб трывозе. Не набат трэба біць, калі ў горад хай сабе і пад покрывам цемры ўваходзіць законны гаспадар, святая вера. Вялікую Зафею языка не пазбавілі, але хвасталі запэцканымі ў гной бізунамі. Людзі, гледзячы на гэта, сціскалі кулакі ад прыніжэння. Маўчалі званы. Да слоў Рабле «горад без званоў, карова без балабона» варта было б дадаць «ваўкі вакол» і не прыйдзе гаспадар. Людзі штохвілінна чакалі арыштам. Насельніцтва горада паменшала напалову. Хто быў забіты, хто чакаў смерці ў сутарэннях, хто сядзеў у каменяломнях або ўцёк. Некаторыя шукалі права прытулку ў храмах. І тыя, што скочылі ў касцёлы, атрымалі яго. Права паміраць
з голаду і смагі. А тых, што схаваліся ў праваслаўных цэрквах, выдавалі, і ўсіх чыста разам з тымі, якія сядзелі ў сутарэннях, распялі паўздоўж дарог і павесілі за рэбры. Ад аднаго распяцця да другога драўляных блыталі жывымі. Геў Турай, калісьці амаль фанатык, вісеў павешаны з-за рабрыну, пляваў на імя Бога і, б'ючыся ў перадсмяротных пакутах, крычаў: «Зямля моя няшчасная, колькі вякоў табе цярпець, колькі вякоў можна цярпець!» Так ён крычаў, пакуль не памёр. Усе памерлі. І здарылася так, як калісьці ў Рыме, у пантыфікат Бенедикта VIII. Некалькі дзён землятрус калаціў Рым. І тады вырашылі, што ў гэтым вінаватыя рымскія яўрэі і нешматлікія мусульмане з праваслаўнымі. Іх усіх знішчылі, і летапісец запісаў: «Пасля пакарання іх смерцю вецер сціхнуў, і зямля не зазнавала больш жахлівых хістанняў, якія раней трэслі святы горад». Можа і так, гісторыкі не памыляюцца, а можа зямля проста стамілася калаціцца. Нельга ўвесь час калаціцца, колькі можна. Ва ўсякім разе пасля ўсяго, што адбылося, зямля гародні таксама перастала дрыжэць і выдаваць падземныя штуршкі. Эшафоты дапамагалі і ў адным, і ў другім выпадках. Горад быў уціхаміраны, горад маўчаў. Прыйшла чарга Хрыста. Раздзел 54. Сінедрыён. Я малю аб адным. Малю цела сваё, якое знаходзіцца ва ўладзе катаў, зберагчы сілы і вытрымаць пакуты, прызначаныя яму, каб я быў у змозе крыкнуць на эшафоце: «Смерць уладарам, смерць падманшчыкам, смерць гандлярам верай, хай жыве свабода!» Адказ Альгіяці суду. І зноў ён стаяў у той самай вялікай суднай зале, дзе калісьці яго прымушалі быць Хрыстом. Тыя самыя былі гатычныя скляпенні з пукатымі рэбрамі нервюраў, тыя самыя папярочна-смугастыя белыя з чырвоным сцены, тыя ж вокны ля падлогі, і святло знізу, і пагрозлівыя цені на тварах тых самых суддзяў. І тая ж катоўня, і той самы кат на парозе. Толькі цяпер Хрыстос быў зусім адзін і ведаў, што выхаду на гэты раз не будзе. Біскуп Камар чытаў абвінавачванне. «Імя Господа нашого собе приписаў і прыўлашчыў, і святую царкву зману вёў, і таму сей як бы Христос, як ложны прарок і спакушнік, аддаецца суду царквы, імя якой, як Христос, спаганіць хацеў. Припішы, у еленскае рассеянне хацеў ісці», — сказаў Лотр. «Народ гэта любіць незразумелае. А ну іх да д'ябла, не варта і слухаць адны морды вакол. Цікава, дзе зараз Анея? Хто ўратаваўся?
Толькі не думаць, што пасля суда зноў катаванні яшчэ страшнейшыя, апошнія, што будуць вырываць агнём імёны ўсіх, каго ведаў у жыцці, каго тым самым мог заразіць скажонымі, няправільнымі, памылковымі думкамі, якія ад д'ябла. Ну не, ужо гэтага задавальнення ён пастараецца ім не даць. Смяяцца трэба, здзекавацца, каб аж заходзіліся са злосці, каб год на 10 наблізіць кожнаму канец. «Што скажаш, Ілжэ Христос?» даляцеў да яго Лотраў голас. Ён сказаў без усякага пафасу: «А чаго казаць? Мог бы напомніць, як вы мяне ім зрабілі. Але глухі той, хто не хоча чуць, беспамятны той, хто хоча засудзіць. А вы ніколі нічога іншага і не хацелі, абы давесці насуперак праўдзе, што заўсёды маеце рацыю. І не за самазванства вы мяне судзіце, а за тое, што я, махляр, валацуга, шалбер, перастаў быць махляром, стаў тым, кім вы мяне зрабілі, кім баяліся мяне бачыць. Уваскрэсні зараз Бог, уваскрэсні той, з каго пачалася ваша справа, вы з ім зрабілі б тое, што са мной. Нашто ўправіцелям і халуям, каб гаспадар вярнуўся ў дом? Яны ж рабуюць, блюзнерыць!» залямантаваў раптам жаба. «Чуеце? Ён зневажае Бога!» Магнат, завёўшы вочы, ірваў на сабе чугу. Камар таропка рыпеў пяром. Папрасілі сведак. Першай увайшла жанчына пад чорным плашчом з капюшонам. Сэрца братчыкава апусцілася, ён пазнаў. «Марына Крывіц», — сказаў Лотр. «Адказвай, ці чула, як пахваляўся незвычайнасцю нараджэння?» Магдаліна маўчала. Братчык бачыў толькі вочы, якія глядзелі на яго праз шчыліну ў капюшоне з умольнасцю і тугой. Маўчала, і з кожным імгненнем усім членам найпадлейшага сінедрыёна рабілася непамысней і непамысней. «Цікава, чаму это вы ўзялі яе сведкай і ўсуперак свайму звычаю не прыцягнулі да справы?» шэптам спытаў басяцкага Юстын. «А вы што, хацелі б мець такога моцнага ворага, як наваградскі ваявода? Дык вось, яна без некалькіх дзён ягоная жонка. Мартэла Хрыбтовіча? Ён што, аўдавеў? Чаму Мартэла? Радшы. А Мартэл? Выправіўся да продкаў. Як гэта так?» «А так», — усміхнуўся Басяцкі, «паехаў піць да ворага кубак прымірэння, а яму там і праламалі чэрап. Чым? Ды кубкам прымірэння і праламалі?» «Славянская дыпламатыя», — сказаў Юстын. Братчык бачыў вочы і разумеў, што яна і прыйсці сюды згадзілася толькі, каб паглядзець на яго. Сэрца ягонае шчымела. Шмат бы ён аддаў, каб яна не пакутавала па ім. Маўчанне трывала. Лотр паўтарыў пытанне. «Не», — сказала яна. Адвязалася, каб на яго глядзець. Ці крэсліў знакі пентаграмы, што адпалохваюць д'ябла на дзвярах тых месцаў, што з'яўляюцца улюбёным яго прытулкам, як дамы тых, што мудра геліць, дамы паэтаў, што не пішуць псалмаў і от, могілкі самагубцаў, мечэці, сінагогі, разбойнічыя прытоны,
хаты анатамаў і філосафаў, цэрквы і касцёлы, уставіў Христос. Ён хацеў даць зразумець Магдаліне, што ён ведае, які лёс яго чакае, мужна глядзіць яму ў вочы і не шкадуе ні аб чым. «Зневажае Бога!» – загарлаў жаба. «Ведаю адно», – сказала яна. «Змучылі вы цела маё і душу. Сілком штурхнулі да яго. А я менш за ўсё хацела б шкодзіць яму. А за мінулае прашу ў яго даравання. Божа, яна яшчэ хоча ўмацаваць маю мужнасць. Дарагая моя, добрая, бедная. Крэсліў ці не? Не. Зразумела, сказаў езуіт. Ён сам сказаў, цэрквы. Ён, значыцца, не крэсліў на іхніх дзвярах знакаў, што адводзяць сатану. Пішы. Царквы Божай ад сатаны не бараніў, пранікненню сатаны ў яе не перашкаджаў. А на што? Спытаў Христос. Ён, сатана, даўно ўжо там. І калі ўжо ставіць знакі на царкоўных дзвярах, дык ставіць іх знутры, каб не вырваўся сатана вонкі. Адказвай, жанчына, што ведаеш яшчэ, спытаў Лотар. Ці не бачыла на плячы гэтага сатанінскага адроддзя след кіпця, а на лапатцы следу ад агнявой дзіды, якой скідвала яго ў пекла нябеснае воінства? Не. Што можаш сказаць пра яго? Жанчына выпрасталася і ўздыхнула. Што? Хацелі слухаць? Дык слухайце. Яна глядзела на яго. Ніколі ў жыцці я не бачыла лепшага чалавека. Таму вы і судзіце яго. А на ягоным месцы стаяць бы вам, усім вам. Братчык, слухай мяне і даруй. Я выходжу замуж. За гэтую твою сілу на паскудным гэтым судзе я яшчэ больш кахаю і люблю цябе. Але я выходжу замуж за моцнага чалавека, за таго, які дазволіць мне рабіць усё, таму і выходжу. Я не магу вызваліць цябе ад пакуты і смерці, не магу даць сваёй цеплыні, да яна і не патрэбна табе. Даруй. Але затое я магу даць тваёй душы на небе асалоду справядлівасці, помсты. Яны яшчэ не ведаюць, якога яны ворага прыдбалі сабе, апошняга, запеклага, таго, які ні на хвіліну нават у сне не забывае пра помсту. Маўчанне. Памры спакойна, сэрца маё, святло душы маёй, лепшы на зямлі чалавек. Не жыць табе ў гэтым паршывым свеце. Добрым не жыць. Гэта не вечна. Даўкі яблык стаяў у Христовым горле. Дзякуй табе. Я люблю цябе. І тут жанчына раптам упала. Нешта як падсекла ёй ногі. Даруй, даруй, даруй. Яна папаўзла была на каленях, два вартавыя падхапілі яе пад рукі, узнялі, павялі да дзвярэй, на парозе яна змаглася, выпрасталася. За гэтую хвіліну маёй слабасці яны заплацяць стакроты, яны памруць, братчык. Клянуся табе, Юрась, памры спакойна. Ён не хацеў слухаць далей і не слухаў. Всё астатняе было няважна. Дапытвалі багатых гандляроў і магнатаў, дапытвалі рыбніка з хлебнікам.
І ён чуў і не чуў, як яны трындзелі, што ён хацеў разбурыць храм Божы, што падрываў гандаль, што замахнуўся на шляхту, магнацтва, царкву і парадак, што не цаніў пот працоўных, раздаючы ўсім пароўну хлеб, а тады ж, хто захоча працаваць, каб мець болей. І рыбнік казаў, што ён падрываў дзяржаву, а хлебнік казаў, што ён вучыў супраць народа і закона, і што закон гэта вось вы, слаўныя мужы, але народ гэта мы. І пытаў, на што можа спадзявацца гэты Христос, апаганіўшы народ і ўчыніўшы яму шкоду, і казаў, што народ патрабуе смерці. Ён амаль не чуў гэтага. Аблічча Магдаліны плыло перад яго вачыма. Словы яе гучалі ў яго вушах. Ён упершыню падумаў, што каб не яго каханне, то трэба было б прызнаць, што яна, прынамсі, не горшая за Анею. Але позна было. Паколькі саўдзельнікаў на папярэднім катаванні выдаць адмовіўся, смерці павінен, сказаў камар. Па-блюзнерску сцвярджаў, што ён Христос, сказаў Басяцкі. До і гэтага. Цяжкавата мне вырашыць гэтае пытанне, сказаў жаба. Памёр Христос, а кажуць, што жывы, нейкі Христос памерлы, аб якім кажуць, што ён жывы. А ты не пніся, сказаў Христос. Я тут, збоку. Вы падумайце, ці ўдасца вам усімі вашымі смярдючымі рукамі, ўсёй вашай дурной сілай забіць праўду. Бесслаўныя, ці здолееце вы зрынуць славу тых, хто гінуў і гіне за людзей, за народ? Нехта за іх крывёю кашляе. Ён мацнейшы за вас са свіным вашым тлушчам. Некага вешаюць, яму даўжэйшае жыццё суджана, чым вам. Нічога з іхніх спраў не знікае. Гэта вы знікаеце, а яны не. Бо яны за народ, за ўсе народы чыста, колькі іх ёсць, за ўсе, якіх вы сварыце, нацкоўваеце, прымушаеце біцца, каб абадраць порткі з д'ябла і з Бога, ды спакойна сядзець на нарадах сваёй сракай. Галавы ж у вас няма, якая не менш, чым у 12 кулакоў. Толькі адзін Юстын стаў мераць на краі стала. А колькі гэта будзе зад у 12 кулакоў? А астатнія страцілі раўнавагу. Нібы навальніца ўзняла на ногі суд, і рваліся да братчыка, білі, мільгалі кіі, ён глядзеў на іх не міргаючы. І гэта быў такі пякучы позірк, што кіі апусціліся. Суддзі крычалі, і ў гарадцы іхнія бязладныя словы нельга было зразумець. З глотак нібыта рваўся сабачы брэх. «Што ж вы, людзі?» – сказаў ён. «Ась ліха!» – Валаамава і тая чалавечым голасам гаварыла. Не памятаючы сябе ад шаленства, камар кінуўся да Хрыста, схапіў за грудкі. «Катаваць будзем! Хутчэй, пакуль не позна! Таемныя думкі твае!» Братчык адвёў яго рухам рукі. «Ну чаго ты ротам гадзіш? Падумаеш, таемныя думкі. Ты ўлічы, дурню, няма ў свеце чалавека, які гэтых маіх думак не ведаў бы і не падзяляў. Бо гэта агульныя думкі, і на свет, і на ўсё гэта ваша кодла. Толькі што ніхто іх не выказвае.
Я то іх выказаў зброяй, а паўтараць іх тут бісер перад свіннямі. Разумеючы, што суд чым далей, тым болей ператвараецца у ганьбаванне саміх суддзяў, Басяцкі ўстаў. Досыць! Гэты рачоны Христос у імя люду, дзяржавы і царквы павінен смерці. І перадаем яго ў рукі свецкай уладзе, радзе славутага горада, каб па магчымасці, калі мера зла ім не перавышана, абышлася яна з ім цяжка і не пралівала крыві. Юстын, які ўвесь час сядзеў, апусціўшы вочы, узняў іх, у вачах быў жах. Увесь бялеўшы, нібы палатніна, бурмістр спытаў: вы што ж, на нас хочаце навесці кроў гэтага чалавека? Чаму? Спытаў Басяцкі. Сказана ж, без праліцця крыві. Христос зрабіў крок наперад. Ганьбую судзілішча ваша да веку. Быці дому вашаму пусту. І ён плюнуў на сярэдзіну судовай залы. Раздзел 55. Ісціна бурмістра Юстына або чалавек чалавеку звер. А яны не такія, а зборышча сатанінскае. Апакаліпсіс, глава 2, старонка 9. Вуліцы былі яшчэ не зусім прыбраныя, бо забітых некаторы час не дазвалялі хаваць у пострах іншым. Злосць была такая, што, здавалася, не хавалі б і зусім, але дні стаялі яшчэ даволі цёплыя, нават часам гарачыя, улады збаяліся міязмаў, якія, як вядома, нараджаюць праказу, воспу і паморкавую пошасць, чуму, не кажучы ўжо аб іншых акрасах жыцця. Варта вяла яго па вуліцах, пракладваючы дарогу праз натоўп багатых мяшчан, гандляроў і разявак. І ён не глядзеў на іх. Ён глядзеў, як навалам кідаюць фурманкі трупы, як іх вязуць, як змываюць з бруку засохлую кроў цэлымі балеямі вады. Ён ведаў, сёння ўначы яго зноў возьмуць у замак, беззаконнае катаванне пасля суда трэба было хаваць. Усе ведалі аб ім і ўсе рабілі выгляд, што яго няма. А пасля праз гадзіну, дзень, 3 тыдзень, наколькі яго хопіць і наколькі хутка зняверацца ў поспеху кат і суддзі, адвядуць назад у цямніцу пры радавым судзе, каб трохі ачуняў, каб зацягнуліся перад каразнам раны. Але яму ўсё гэта было амаль всё роўна пасля таго, як Магдаліна дала новы гарт ягонаму сэрцу і паказала яшчэ раз, што за гэтую цвэрць варта гінуць, што варта гінуць за ледзь прыкметную плесню на ёй, за людзей. Нічога, што яны пакуль напалову драпежнікі, напалову ахвяры, што жывуць сярод іх трусікі, тыгры і тхары. Што зробіш? Яны зараз толькі карані, што свідруюць зямлю і гной. Яны доўга, вельмі доўга будуць свідраваць гной, пакуль не выганяць сябе сцябліну, пакуль не разгарыцца на ёй прыўкрасная квяціна дасканаласці. Ён прадбачыў, якая яна будзе, і за яе здатны быў загінуць. Это было все роўна. Неаднолькава было другое, тое, што вуліцамі везлі прах
у які ператварыліся найлепшыя з гэтых карэнняў, найбольш чыстыя і жыццяздатныя сябры, браты, таварышы. А вакол віраваў натоўп, якога ён не заўважаў. Яго не было, калі будавалі царства справядлівасці, яго не існавала і зараз, прынамсі дзеля яго. Гандаль падрываў, гарлалі слінявыя пашчы. І лжанастаўнік вярвем гнаў нас з храма. Прыблізна пасярэдзіне старога рынку гарэла невялікае вогнішча. Нейкі забаўнік загадзя рыхтаваў галоўную частку спектакля. Братчык набліжаўся да гэтага вогнішча і ўсміхаўся сваім думкам. Ён бачыў далей за іх. У глыбіні часоў бачыў за гэтымі звярынымі пашчамі горды і справядлівы чалавечы род. І ён усміхаўся. Смяешся? Можа, карону хочаш? Прыгажун боўдзела з каламутнымі ад магчымасці пакуражыцца вачыма, дзерся праз варту, якая не дужа і трымала яго. На ўзнесеных у паветра кляшчах свяцілася вішнёвым колерам жалезная карона. Не трымайце мяне! Пена валіла з вуснаў прыгажуна. Ён узняў клешчы, ён яшчэ не апусціў іх, а валасы на галаве ў Юрася затрашчалі. Бурмістр Юстын ударыў боўдзелу нагою ў пах, і той склаўся напалам. Карона пакацілася пад ногі гурмя, раздаўся лямант апечаных, варта бягом цягнула Юрася да гульбішча ратушы. Юстын пяціўся за імі з кордам у руцэ. Людзі, вы мне верылі. Шмат год правіў я вамі па праўдзе, дзе мог. Вінюся. Бяда мая ў гэтым. Але я стараўся ўратаваць кожнага з вас, свінні вы паршывыя, хаця і не заўсёды гэта ўдавалася. Ну што вам у гэтым чалавеку? Гурма раўла і рыкала. Кутцы людзей ледзь удалося прарвацца праз яе на гульбішча ратушай. Юстын не ведаў, што ўсё гэта бачаць з замкавага акна басяцкі лотр. Глас народа, глас Бога, сказаў лотр. Езуіт усміхнуўся і паправіў яго. Глас народа, глас Бога з машынай. Бурмістр ведаў, што ярасць, няхай жывёльную, трэба сарваць. Зрабіў непрыкметны жэст начальніку варты. Праз некалькі хвілін два латнікі вывалаклі на гульбішча скутага растрыгу. Прарока Іллюка. «Вазьміце пакуль гэтага!» – крыкнуў бурмістр. «Гэты прапаведаваў хлусліва і навушнічаў. Ты нам, печкураза, сама не падсоўвай!» Лез па сходах на гульбішча, грудзьмі проста на вастрыі дзід хлебнік. Юстын схіліўся да яго. Даносіў, яго стараннем шмат каго забілі. Твайго хлебнік брата, Агея. Іллюк хлебам за мой кошт нікога не карміў, звар'яцела крычаў хлебнік. Пляваў я на ягоную віну. Навушнічаў? А хто не навушнічаў? Агею ж такі трэба, у веры хістаўся, у еры жыдоўствуючых кінуцца хацеў. Маёнткі, майно царкоўнае асуджаў, дзяліць хацеў. Часоў апостальскіх ім ужадалася. Бурмістр імкнуўся перакрычаць народ. Пасечаны шнарамі, адзначаны ценем усіх распустаў, суровы і страшны твар наліўся крывёй. Ды вы ведаеце, за што яго ўзялі, свінтухайлы? Ён, Іллюк, падчас ночы крыжоў параненых дабіваў, раздзяваў іх, рабаваў, марадзёрстваваў. Яго не слухалі. Гурма лезла па сходах. Так ім і трэба.
царства Божага на зямлі хацелі, на майно лепшых руку ўзнялі. Адпускай, Іллюка! Выхапілі растрыгу з рук варты, сцягнулі з гульбішча. Нейкі цёмны чалавечак паваражыў з адмычкай каля ягоных запясцяў, і ланцугі срэбнай змяёю упалі на зямлю. Іллюк паматляў кісцямі рук у паветры і раптам шалёна, радасна залямантаваў: «Распні яго!» Натоўп падхапіў: «Забі яго! Забі заўтра ж! Забі яго! З мёртвых ніхто не ўваскрасаў!» Юстын загадаў пакінуць гульбішча. Наступныя 2 дні прайшлі ў дзікім рову горна, натужлівым рыпенні прэнга, ляску метала, які прымушае да болю сціскаць зубы, у скоках цемры і полымя, і ва ўсім такім іншым, аб чым не дазваляе пісаць душа, і на апісанне чаго не падымаецца рука. На 3-й дзень пасля заключнага катавання жарабяткам новы неапалітанскі спосаб. Братчыку ўправілі рукі, змазалі ўсё цела алеем і на насілках аднеслі ў рацкую цямніцу, бо ісці сам ён не мог. Все гэтыя дні і наступныя, калі ён ачуньваў, Юстын, аб'явіўшы сябе хворым, сядзеў дома. Шматдзённае страшнае катаванне скончылася нічым. Мужыцкі Христос не падарыў ім аніводнага слова, аніводнага праклёну, аніводнага крыку або стогну. Гаварыць можна было на судзе. Тут трэба было маўчаць і даводзіць маўчаннем. І ён даводзіў, аддаўшы ў іхнія рукі сваё зламанае, выкручанае цела, на якім яны выпрабоўвалі ўсю вытанчанасць свайго рымскага мастацтва. Ён не аддаў ім ані грана сваёй душы. І толькі калі рабілася ўжо зусім нясцерпна, коратка смяяўся, гледзячы яму вочы. Смех быў падобны да клякатання. Яны зразумелі, што нават веллей не даб'юцца ад яго нічога іншага. Напярэдадні дня страты ў цэлю да яго прыйшлі Лотар, Войт Цыкмун Жаба і ўпершыню за ўвесь час бурмістр Юстын. Першы, каб прапанаваць споведь і прычасціць, другі, каб прысутнічаць пры гэтым і пасля змацаваць сваім подпісам канфірмацыю на смерць, трэці, каб спытаць аб апошніх жаданнях асуджанага, атрымаць прыватныя даручэнні накшталт: хустку перадайце такой і такой, на вуліцу Грунтвагі. Пацалунак мой, бо я любіў яго такому і такому, частку грошай на штогадовую імшу па душы маёй, рэштку жабракам, а вопратку маю кату не аддаваць, як то звычай кажа, а спаліць, а кату заплаціць за яе во гэтымі грашыма, на якія я зараз плюнуў, і прабавіць з вязнем апошні вечар перад тым, як адыдзе ён да сну або думак. Христос сядзеў на ложку голы да пояса, накінуўшы толькі сабе на плечы плашч. Ён зарос, шчокі праваліліся, на грудях былі чырвоныя плямы. Глядзеў іранічна на Лотара, які добрую гадзіну кленчыў ля яго, і вось цяпер апошні раз талдычыў сваю прапанову.
І яшчэ раз скажу, што літасці маці царквы няма мяжы, што і табе яна не хоча адмовіць у суцяшэнні, табе і лжэ-Хрысту. А я шкадую аб тым, што звалілася на мяне гэтае імя, можа, больш за вас. Гэта чаму? — узрадаваўся Лотар. А так, якія б мае намеры не былі, я імем сваім шкоду прынёс. Марную надзею ў сэрцах пасяліў. Маўляў, не толькі ў душах, маўляў, і на небе можа быць і дабрыня. Вось бачыш, мы яе табе і нясём. Кінь! Сам жа ты ў гэта ані храна не верыш. Іначай не было б такім паскудствам жыццё тваё. Ну, перад кім я спавядацца буду? Чаго? З чыіх рук прычашчуся? Што, мала было людзей, якім вы в абладцы яд падавалі? Чаго ж Бог глядзеў? Зрабіў бы, каб у гэтым пачастунку яд знік, а? Развязаў язык, сказаў жаба. На прэнгу дык маўчаў. А мы з табой розныя людзі. Ты, для прыкладу, на прэнгу такія прамовы ды крыкі закатваў, што д'яблаў бы ў пекле вараціла, а тут бы маўчаў, як ёлуб. Бо ты ў разумнай бяседзе і двух слоў не звяжаш, асляк. Братчык, Лотар відавочна чакаў адказу. Не марнуй ты, куме, каштоўных сілаў, сказаў Хрыстос. Прыдадуцца ў доме распусты. Ну, ты ж ведаеш мае думкі. І на цямніцах вашых пячаць сатаны і прычасць ваша, прычасць сатаны і дабрыня сатаны. І ўвогуле, чого ж гэта Бог, калі ён ужо такі боскі, цямніцы дзеля добрых церпіць? А калі ён злы, то нашто ён? Лотар развёў рукамі. Пасля ён і жаба выйшлі, пакінуўшы Юстына ў цэлі. Не патрэбна мне суцяшэння, ужо іншым тонам сказаў Хрыстос. І прычасць з брудных рук. Голы чалавек на зямлі без чалавека. І нашто яму багі? Свяцільнік кідаў чырвонае святло на выснажаны твар Хрыста і шырокае пасечанае шнарамі Юстынава аблічча. Стаяў пачатак месяца верасоў, і праз краты павявала аднекуль з-за замка занёмана цеплынёй і мёдам. Ты ведаеш, што цябе спаляць? — спытаў Юстын. Не, голас на імгненне асекся. Думаў, шыбеніца. Спаляць. Калі войт паўторыць на эшафоце словы аб вогнішчы, калі нешта яму перашкодзіць, знойдуць іншы сродак. Няхай, сказаў Хрыстос. Баішся? Дапытліва сказаў бурмістр. Ясна, баюся. Але ж хаця б я парадзіхаю галасіў, нічога не зменіцца. Я загадаю класці сырыя дровы, каб страціў прытомнасць да агню, буркнуў Юстын. Дзякуй. Панавала няёмкае маўчанне. І раптам Юстын са скрухаю крэкнуў. Казаў жа я табе, нядоўга гэта будзе. Чаго ты мяне жывога пакінуў?
каб сумленне балела. Ранейшы я, ранейшы! Нічога ні ты, ніхто іншы не зробяць з людзей. А ты не ранейшы. Ну, няхай так. Мне ад гэта не лягчэй, калі чалавек менавіта такая свіння, як я і думаў. Хрыстос глядзеў і глядзеў Юстыну ў вочы. Жудасныя гэта былі вочы. Усё яны бачылі. Вайну, інтрыгі, сутычкі, распусту, яд і вераломства. Усяму на свеце яны ведалі цану. Але, відаць, не ўсяму. Таму што бурмістр не вытрымаў і апусціў галаву. Разумееш, Юстын, сказаў братчык, быў я накшталт бязгрэшнага анёла. Глядзеў на ўсё цялячымі вачыма і усміхаўся. Всяму не разумеў. Пасля махляром быў. Такой свіннёй мяне зрабілі. Ды не, і сам сябе зрабіў. Вспомніць страшна. Бог ты мой, якія бязодні, якое пекла я прайшоў. Але цяпер я ведаю. Гляджу на неба, на зоры так, як і раней глядзеў, але толькі ўсё памятаю, ўсё ведаю, і ведання свайго ніколі не аддам. Памаўчаў. Думаеш, я адзін так? Не думаю. З цяжкасцю выціснуў бурмістр. Бачыш, нараджаецца на гэтай цвердзі новая парода людзей, з веданнем і чысцінёй думак. Што ты з імі зробіш? Знішчыш хіба? І тое не дапаможа. Памяць. Памяць аб іх куды дзенеш? Ось Іуда, Тумаш, Кляонік, сотні іншых. Ды і ты робіш першы крок. Позна. Старыя. Віны зашмат на мне. Не ва ўсім вы вінаватыя. Іншага не бачылі. Часіны быдла. Саборы як дыямент, халупы як гной. Ды толькі ў гэтым гноі і нараджаецца золата душ. А в алмазных саборах дзярмо. На тым стаім. Ды толькі убачаць людзі. Зазяе святло ісціны. Бурмістр хрыпата бязгучна засмяяўся. Падстрыжаны пад гаршчок цень калаціўся за ім. Ды толькі смех не быў падобны на смех. Эх, браце, што ёсць ісціна? Бачыш, Пілата паўтараю. Толькі сучаснага Пілата, які памудрэў трохі. Няма такой ісціны, якой нельга не загадзіць, запаскудзіць. Яны загадзілі іх усе да адной. Хіба ісціна з гэтай прычыны перастала быць ісцінай? Не забі, а калі за веру, за бацькаўшчыну, за ўладара, а ноч крыжоў, а распяцці на лідскай дарозе. Твар у бурмістра быў страшны. Не любадзейнічай, ай, не паграшыш, не пакаяся, у ложкі іхнія зерні.
Толькі кажуць аб чысціні нораваў, аб маралі, а тфу! Ды яшчэ каб па згодзе палова бяды, а то гвалтуюць, залежнасць скарыстоўваюць, грошы. Не ўкрадзі, а дзесяціна, а дань, а падаткі. Не сведчы лжыва, Христос гаварыў спакойна, нібы мацаючу душу субяседніка. А цябе як абвяшчалі? А судзілі як? А ўсе суды? Любі бліжняга свайго, сказаў Юрась. Юстын скочыў з месца. Любі? Вочы ягоныя вуголлямі гарэлі з-пад валасоў. А гэта? Рука торкнула ў апёкі на Юрасёвых грудях. А тое? За акном на абвугленых шыбеніцах віселі, пагойдваліся трупы. Ты іх спаліць хацеў. А яны? А допыты? А эшафоты? Кожны дзень мы гэтую любоў ад начальных людзей княства бачым. А чалавек? Спытаў Юрась. Запанавала маўчанне. Потым Юстын сказаў: Божа мой, ну што ты, юродзівы такі? Чалавек. Хто чалавек? Хлебнік? Іллюк? Сляпыя гэтыя? Басяцкі? Не пра іх кажу. Пра цябе. Як пра мяне? Калі ты хлусню кожным запавеце бачыш, хто ж ты, як не чалавек? Калі разгледзеў за высокімі словамі бессаромную брахню, значыцца, чалавек? Калі прагнеш іншага і святога, хай сабе не ведаючы, дзе яно, значыцца, ёсць жа чалавек на зямлі. Не толькі ваўкі, не толькі звяры, паскуды і хлусы. Юстын маўчаў. А пра тых, што сказаць? Вось таму, што яны штогадзінна забіваюць гэтую прагу іншага, прагу святога, адбярэцца ў іх праўда і дадзена будзе чалавеку. Мабыць, не скора, але ж адкуль ён народзіцца, чалавек, калі ўсе мы зараз будзем таптаць у сабе ягоныя іскры? Значыцца, умацуйся ў мужнасці сваёй. Сурова сей пасеў свой, не давай яго затаптаць, не спадзявайся, што лёгка дадуць праўду. Чакай кожную хвіліну бойкі і плахі. Вось вера. А іншай няма. Іншая вера ад нячыстага, ад сатаны. Стала так ціха, што чуваць было, як звонка плёскае ў місу вада з рукамыйніка. Слухай, Юстын раптам спаймаў Христову руку. Яшчэ перад судом гэтая Магдаліна угаворвала мяне, каб я вагаўся, што змянілася б ва ўсім гэтым свінстве. Але цяпер бачу, з самага пачатку не рабілі ў гародні больш чорнай справы. Ён заглядаў Юрасю ў вочы амаль умольна. Слухай, уцякай. Слухай, я падрыхтую вазок, выпушчу цябе, скажу, узнёсся, няхай чысты будзе канец маіх дзён. Христос жартам барнуў яго галавою. Эх, Юстыня, і так ён у цябе будзе спакойны і чысты. Прапанаваў такое. Лічы, што зрабіў. Толькі не пайду я. Не трэба мяне ратаваць. Дзякуй, Юстын.
Але чаму? Чаму? А таму, пасур'ёзнеў вязень. Часам мне здаецца, сатана не з неба зваліўся, ён з зямлі прыйшоў. Яго цэрквы спарадзілі, яго цары спарадзілі, ваяводы, тысячаначальнікі. Нельга, каб сярод людзей жылі, чынілі сваю волю такія. Чым хутчэй яны знікнуць, тым лепей. Можа, моя смерць, хаця на таўшчыню воласа, наблізіць гэта. Паклаў руку Юстыну на плячо. Ты не думай, я хораша памру. Кажуць, у такіх выпадках падыходзяць у шкарпэтках, адчыняюць нечакана дзверы і хапаюць у сне, каб няроў не адбіваўся. Бываюць і такія. Загад. Загад для большага прыніжэння. Адзінае маё жаданне. Гэтага не трэба. Ува ўсёй гэтай навалачы ногі будуць калаціцца больш, чым у мяне. Вось і ўсё. А заўтра ўсе яны запаляць мой агонь, якога ім не згасіць. Ён убачыў, што ў Юстына між пальцаў рук, прыціснутых да аблічча, сплываюць, точацца слёзы. Кінь, ты хацеў і мог памагчы. Ты не вінен ні ў чым. Ты не вінаваты, што я адмовіўся. Юстын устаў, занадта паспешліва пакрочыў да дзвярэй. Бывай. Ён кінуў гэта, нібы выплюнуў. Прабач. Няма за што. Бывай. Дзякуй, Юстын. Дзверы грукнулі, нібы іх зачыніў глухі ад нараджэння. Рэха загудзела пад скляпеннем цэлі. Змоўкнула. Раздзел 56. Да жывёлаў і гадаў. Не капай другому ямы, сам увалішся ў ню. Скарына. Мы пацалуем папу ў зад, таму што зад у папы, вядома, ёсць. Пра гэта сказана ў нашых дэкрэталіях. Калі ж ёсць папа, значыцца, ў яго ёсць і зад. Калі б у свеце перасталі існаваць зады, значыць, не стала б і папы, рабля. Ужо некалькі дзён хадзіў па вуліцах гародні дзіўны чалавек. Галава і амаль усё аблічча абматаныя суровай палатнінай, з-пад яе выглядваюць вока і адзін вус, тупы і кароткі. На плечы накінуты цёмны, грубага сукна плашч, прыпол плашча ззаду ўзняты, відавочна канцом мяча, што вісіць пад гэтым плашчом пры боку. Суконны сіні кітлік цеснаваты, як толькі не лузне на грудях і плячах. На рукаве кітліка нашыты белы крыж. Людзі адхіналіся ад яго на вуліцах, адступалі ўбок. Пайшла пасля ночы крыжоў і трымалася яшчэ некаторы час гэткая паршывая мода. Не адпорваць знака крыжа і не здымаць павязак, як быццам невядома якое геройства рэзаць сонных і сячыся з заспетымі неспадзеўкі. Все гнілыя фацэты фарсілі так. Вось і гэты па ўсім відаць хвалькой забіяка, адарвірох, рукі ледзь ад крыві адмыў, а ўжо вокам свідруе. Вусы абцяў, падсмаленыя, відаць, былі, варушыць імі.
меч пры боку, а сумленне ў душы чортма. Каб гэтыя самыя людзі мелі магчымасць сачыць за дзіўным чалавекам на працягу цэлага дня, яны б здзівіліся яшчэ больш. Чалавек снедаў якой-небудзь кепскай карчомцы, а пасля ішоў нейкі касцёл, цэркву пазбягаў, хрысціўся пад плашчом справа налева, а пасля клаўся на падлозе крыжам і ляжаў так гадзінамі. Вочы ягоныя былі заплюшчаны, дыханне глыбокае. Страшэнна, відаць, перажываў чалавек нейкія свае грахі. І падумаць толькі, што нечы забойца, а такі набожны. Дзе ён начаваў, ніхто не ведаў і не бачыў. Цалкам магчыма, што нідзе, бо ўначы рэдкія прахожыя часам таксама бачылі яго на вуліцах. Людзі здзівіліся б яшчэ больш, каб даведаліся, што гэтага чалавека ўжо колькі дзён беспаспяхова шукаюць па ўсім наваколлі сокі і служкі доказнай інквізіцыі. Шукаюць, але не могуць нават падумаць, што ён тут, побач у самым логаве. У чалавека не было страхі над галавою. І таму начамі ён хадзіў, і таму, будучы праваслаўным, хадзіў у касцёлы. У царкве, стоячы на нагах, не дужа разаспіся, а тут лёг крыжам і страшэнна зручная вера каталіцкая. Чалавека звалі Богдан Роскаш, а падчас хрыстовай эпапеі Тумаш няверны, званы Блізнюк. Ён кружляў па горадзе, сам не ведаючы чаго. Проста тут сядзеў Христос, а Фама быў не з тых людзей, што кідаюць друга ў бядзе. Тады, аглушаны ударам звона, ён амаль суткі праляжаў непрытомны пад кучай забітых латнікаў. Пасля неяк ачомаўся. На галаве ў яго была страшэнная, небывалай велічыні афарбоўкі гуля, а чэрап гудзеў так, нібы ў ім святочна званілі 3 вялікія зафеі. Ён убачыў заваленую целамі вуліцу, цвёрда сціснуў тоўстыя вусны, зняў з забітага кітлік з белым крыжам, цеснаваты, узяў у манаха медны таўкач і засунуў яго за пояс, падабраў меч і нечы кісцень. Пасля здагадаўся, што пазнаць яго дурная, нехітрая справа. Адпілаваў ножом канцы сваіх вусоў, гонару свайго, і спрэс забінтаваў галаву, пакінуўшы глядзець на свет толькі адно вока. Асцярожна абмінуў звон, спусціўся на вуліцу, і вось некалькі дзён дарэмнага гайсання вакол замка, ратушы і зноў вакол замка, Фама ўтрапёна шукаў хоць маленькай магчымасці ўбачыць, прабрацца, памагчы. Ніводнай шчылінкі, ніводнага выпадку, ніводнай нагоды. Удзень і ўначы так ходзіць ваўчыха вакол леснічоўкі, у якой звязаныя ляжаць яе ваўчаняты. Ходзіць, пакуль не наторкнецца на стралу. Шукаў ён і сяброў, з якімі можна было напасці на замак ці ратушу і, у горшым выпадку, загінуць. Шукаў, не думаючы аб тым, што і сябры не дурні, каб з'яўляцца ў горадзе з адкрытымі тварамі, а значыцца, ён не пазнае іх, як і сябры не пазнаюць яго. Часам ён упадаў у роспач, але ўсё адно хадзіў, шукаў хаця б маленькую зачэпку, шчылінку. Бяссілле прыгнятала яго. Напярэдадні пакарання смерцю за некалькі гадзін да размовы Юстына і Хрыста яму пашанцавала, хаця і не так, як ён хацеў. Знясілены зайшоў ён да карчмы і ўбачыў манаха-дамініканца. Той сядзеў і выпіваў, а каля ягонага локця ляжаў
цыліндрычны скураны каўчэг пенал, у якім носяць пергаментныя папяровыя скруткі. Круглы твар монаха альсніўся, вочы былі масленыя, ужо ўзяў. Сам не ведаючы чаму, хутчэй за ўсё дзеля пенала. Апошнія дні ўсё справаводства гародні працавала на працэс аб паўстанні мужыцкага Хрыста, і ў пенале магло быць сёе-тое цікавае аб кімсьці з паплечнікаў. Фама сеў непадалёку ад монаха. «Сябра», — сказаў той, — «ну і прыгожылі ж яны цябе, гадаўцы». «Не кажы, як далі па галаве, аж я ўсіх пап, пачынаючы ад святога Дамаса і да нашага да Льва, адначасова ўбачу». «Нічога», — суцешыў монах, — «за ўсё ім рыгнецца. Убачаць заўтра, як гэтага іхняга антыхрыста, зрэбнага апостала, шарачковага папу прыпякуць». І ён паляпаў далонню па пенале, машынальна. Фама заказаў вялікі гляк гарэлкі і закуску, пасунуўся бліжэй да дамініканца. «За папу?» — наліў яму Фама. Выпілі. Закусілі свежага пасолу рыжычкамі. «Папа наш, ого!» — сказаў монах. «Я зрэў папу. Я цалаваў пантофлю папы. За пантофлю папы». Выпілі. Закусілі вэнджанай гусяцінкай. «Кажу табе, пантофлю я ў яго цалаваў, а і ручкі-ножкі расцалаваў бы, таму што леў. За ручкі, за ножкі, за тое, што леў». Закусілі гарачым, румянымі калдунамі. «Папа ўсё можа», — сказаў Тумаш. Ай, давай за тое, што папа ёсць, што ён усё можа». «Не буду я піць за папу. Не магу». Фама пахаладзеў. Размова пачынала смярдзець ерасцю, а праз яе вогнішчам. Сярод гуляк маглі быць віжы. Ён жыва ўявіў, як пад'язджае пад дзверы карчмы кошык для спаржы, і як яго валакуць туды, узяўшы пад белыя рукі два здаравені ў аднолькавых плашчах. «Гэта чаму?» «А ты мне наліць забыўся? Што? Добра, я пажартаваў. Фу ты, каб з табою павек так жартавалі. Ну, дык за тое, што папа ўсё можа». Лёгкі туманец хмелю ад гэтага жарту выветрываўся з Фамовай галавы. «Ай, папа не ўсё можа», — занатурыўся монах. «Як гэта не ўсё? А так, папа, як і царква, літасцівы павінен быць. Насудзіць ён можа, а выканаць прысуд дудкі. І кардынал так. Для выканання прысуду міранам справу перадаюць. Брэшаш. Я табе брахну. Вось тут», — монах паляпаў па пенале, — «справа антыхрыста. Нясу, каб Войт подпіс паставіў. Вогнішча. Без праліцця. А як не паставіць? Чого ж гэта ён не паставіць? Памрэ хіба, або з'едзе? Растлумачыў ты мне. Добра. Ну, дык давай за літасць папы. За тое, што і ён не можа». Выпілі, падкусілі падсоленымі ядрамі арэхаў. Монах пачаў нешта расказваць. Это было цікавае, змястоўнае, доўгае апавяданне. Шкада толькі, што Фама амаль нічога ў ім не зразумеў.
Іду, ой, та справе. Кожна сядзець. Важли право, справеры, а на ты Христа судить без проли крови, пекла, гала, крик, где черти, черевалы сидеть, а они, спешаюся, повиннить послуханными. Ось, бо мы монахи, мы, братка, де целую, пойду. Ён устаў і, хістаючыся, пайшоў да дзвярэй. Фама разлічыўся і, стоячы ў дзвярах, глядзеў, як ідзе манах. Так роскаш даведаўся, які лёс чакае Хрыста. Дамініканец прыйшоў да дома жабы толькі гадзіны праз паўтары, трохі, відаць, працверазеўшыся дарогай, таму што падышоў да брамніка даволі прама і, працягваючы каўчэг пенал, уладна кінуў з-пад капюшона: «Ад святой службы да войта прыкласці руку!» Яго прапусцілі. Жаба сядзеў ля нязменных начовак, і фігуркі ўжо былі расстаўлены на дне. Пачцівы дзеяч займаўся сваёй улюбёнай гульнёй. «Што перадае святая служба? Зрабіце ласку прыкласці руку?» «Пасля, сказаў жаба. «Пазней падпішу. На замкавую плошчу прывязу». «Павешанне? Што вы, ойча? Ды тут і вогнішча мала». Жаба пусціў ваду, і яна пачала заліваць каторы ўжо раз шчаслівую даліну. Манах з цікавасцю глядзеў на гэта. «Да жывёлаў і гадаў», — сказаў жаба. «Гэта што такое?» — спытаў манах. «Спроба?» Войт глядзеў, як фігуркі варушаць рукамі над галавой. «Заўтра трэба хутчэй з гэтай лухтою, з гэтым вылюдкам роду чалавечага скончыць. У мяне ўжо і людзі падрыхтаваныя. Пайду адразу, як дагарыць, па ваяводству з войскам. Чысціць трэба, чысціць». Распусціліся, бреду ў дзяржаве развялі, вальнадумства, здраднікі. Взяў фігурку, паставіў на край начовак. «Всё магу. Слухайся, уратуешся. Трымці, жыць будзеш. Непакорлівых Бог ненавідзіць. Я ненавіджу. Думаць? А ні». Твар ягоны скамянеў ад утрапёнай велічы. «А людзей не шкада?» «Ты сказаў?» — звярнуўся Войт да фігуркі. «Мудрагеліш? Ад лжэфілосафаў набраўся. Я пагублю цябе, чарвяк, разам з думкамі. На!» Кінуў фігурку ў ваду, тая пускала бурбалкі. Не яна, гэта я», — сказаў манах. Ойча, таксама падазрона. Да не, чаго шкадаваць. Калі з кожнай сотні гэтых людцаў дзесятак павесіць, а астатнія цішэй будуць. «Рацыя», — сказаў дамініканец. «Дык блаславіш на ачышчэнне зямлі ад брыдоты». Манах адкінуў капюшон. Жаба ўзняў вочы і аслупянеў, убачыўшы твар Фамы. «Ну вось», — сказаў шляхціц, — «бяры пяро». «Я табе...» «Слухай, Войт,
Я табе не лялька, я табе не глиняшка, роскашы жартаваць не любяць, і ты мне не Піліп Македонскі, выскачка ты, свінапас, халуй кепскага роду, тхараў тата, як смееш, ты, мабыць, спадзяешся на Цэзара дурасці? Дык не дарасцеш. Па-першае, таму, што ты сала дурное, а па-другое, таму, што калі ты зараз не падпішаш, я табе, гэткаму Карле Вялікаму, заганю ногі менавіта ў тое месца, якім ты думаеш. Войт узяў пяро. Пішы. Уладаю Войта забараняю страту агнём. Апошняе маё слово. Жаба напісаў, сміхнуўся. Дурань ты, Фома. Хто ж мне перашкодзіць пасля перапісаць? Я, сказаў роскаш. Я перашкоджу. Я бласлаўляю цябе на ўсю астачу твайго жыцця. Войт Цыкмун жаба не паспеў крыкнуць. Фома з маху ударыў яго медным таўкачом па галаве. Бласлаўляецца раб Божы. З правай хвіліны было б пайсці, але роскаша нешта мучыла. Нечага было шкада. Раптам ён зразумеў, чаго шкада. Выграб з вады домікі, фігуркі, палацы, усё, што стаяла на дне вялізных начовак. Пасля кінуў туды цела Войта і мацней пусціў ваду. Да жывёлаў і гадаў. Праз некаторы час ён адшукаў на задворках, у гусцейшых лопухах, лебядзе і дудках мёртва п'янае цела дамініканца. Скінуў з сябе расу і паклаў яму пад галаву. Пасля пабудзіў, моцна расціраючы п'янаму вушы. Дапіўся, з дакорам сказаў Фома, калі дамініканец спуджана ўскінуўся. Бацюхны, жахнуўся той, сонца ж высока, калі ж да Войта? Я й кажу, што дапіўся. Ты што, забыў? Былі ж мы ў Войта. Добра, што я цябе не кінуў, што сувой нёс. Згубіў бы недзе, не можа быць. Глядзі, подпіс. Дзіўна, сказаў манах, не згадзіўся на вогнішча. Нічога не помню. Дзіва што. Ты хаця памятаеш, што ты рабіў? Не. Біцца лез, цалаваў, хапаў. Каго? Ды ўжо ж не Войта. Няўжо дачку ягоную? Што ты? Ты ж маленькіх шкадуеш. Жонку, абмякнуў дамініканец. Што ж будзе? Нічога не будзе. Угаварыў я Войта. Ды і напалохаў трохі. Сказаў, што ты в святой службе нават за басяцкім сочыш. Цяпер табе толькі маўчаць трэба. Братка, ты маўчы, калі ласка. Я? Магіла. А пасля яшчэ мадней было. Хацеў ты сесці проста пад распяццем на ростані. Ледзь завалок цябе сюды. А ты распранацца, Марыля, кажаш, хадзі пад бок. Дамініканец замыкаў, трымаючыся за галаву і хістаючыся. Ну, я і падумаў, што лепей, калі ты трохі паспіш. Высядзеў над табою, прасачыў, каб не абакралі. Братка, век Бога маліць, гэта ж падумаць. Сувой бы згубіў. Нічога, сказаў Фома, з кім не бываем. У мяне дык аднойчы горш было. Сябра, маўчы. Я гэтай гары цяпер. Дарэмна, сказаў Фома. Это толькі уцягвацца не трэба. А ўжо як уцягнуўся. Нішто. Хадзем. Поправим голову, да и разыдемся. Спяшайся, братья.
Яны выпілі яшчэ па чарцы і разышліся, задаволеныя адзін адным. Манах панёс пенал з паперай, Фома пайшоў блукаць вакол замка. Сэрца ягонае плакала. Памілаванню, падпісанаму войтам, не паверыў бы ніхто. І адзінае, чаго ён, Фома, дамогся, што ён здолеў зрабіць, было збаўленне сябра ад залішніх пакут, збаўленне ад самага пакутлівага пакарання, пакарання агнём. Раздзел 57. І ўбачыў я новае неба і новую зямлю, бо ранейшае неба і ранейшая зямля зніклі. Апакаліпсіс. Глава 21, старонка 1. У цемры прабівалася праз краты дымнае святло месяца. І ён спаў, і клубіўся дым заўтрашняга, не, сённяшняга ўжо вогнішча ў конусе святла. І за ім прыйшлі і адвялі яго на касцёр бярвенню. Прывязалі 6 разоў, як то належыць, перахапілі за шыю ланцугом, і шуганула ў неба чырвонае полымя. Да зоркі, што мігцела 7 колерамі, да груганоў, што крычалі над шпілямі. Яно лізала ногі і дабіралася да шырокіх, светлых вачэй. І ён сканаў. І вось у дыме ці то вогнішча, ці то месяца зляцелі ўніз да яго анёлкі з калчанамі. Падхапілі Хрыста пад рукі і ўзвіліся ў гору. Ён імчаў і здзіўляўся толькі, як гэткія дзіцячыя, тоўстыя, як ніткамі перацягнутыя ручкі могуць несці і не выпусціць яго. Аблокі ляцелі насустрач ім, наўскос, уніз, анёлкі, бліскаючы голымі задкамі, неслі братчыка пад рукі, і знікла далёка пад імі зямля. І ўстала наперадзе трайная вясёлка, на якой зіхацелі літары. Нябесны Ерусалім. Клубіліся белыя, як снегавыя горы, але цёплыя валакністыя аблокі. Завесніцамі нябеснага Ерусаліма на воплачным паплаўцы. Праз аблокі прараслі кветачкі, рамонкі і васількі, весяліўся хор анёлаў. Вадзілі караготы, гралі на цымбалах і скрыпках, усе анёлы былі з крыламі, у чапурных і шыкоўных чугах і світках, нагавіцах добрага шарачку, моцных поршнях. Паміж імі было шмат гожых жанчын у аксамітных і ядвабных кабатах з караблікамі на галовах. Крылы іхнія былі багата вышываныя, яны скакалі, памахваючы пальмавымі галінамі, як хустачкамі. «Эй, каго гэта вы валачэце?» — крычалі яны. «Хрыста? Памагай, Бог! Казаў Бог, каб ты дапамог!» — смеяліся тыя, што неслі. Всё хутчэй і хутчэй узносіўся Хрыстос. І ўсё мацней гучаў насустрач яму ў лікаванні і ўрачыстасці харал. Чамусьці Аллилуйя Джонсона. Яны праляцелі праз вясёлку, стаялі на аблоках. Чыстыя, раскошныя хаты з буслянкамі на стрэхах. Буслы стаялі ў іх на адной назе і ляскалі дзюбамі ў такт харалу. Адрыны, хлявы, павеці і вазоўні, ўсё было ў парадку, ўсё дагледжанае і ладнае на вякі. На аблочных дварах
зарослых душыстымі рамонкамі, вясёлыя дзеці гулялі ў піва, каціліся па аблоках, як па ваце, з клуба на клуб. Басаногі пастушок гнаў па хмарах сытых кароў з прыўкраснымі вачыма. На самай высокай сляпуча-белай хмары стаяла хата з 2 састаўленых 5 сценак, і пры ёй таксама было ўсё, чаму трэба быць пры гаспадарлівай беларускай хаце, і хлявы, і адрына, і лазня. На парозе хаты, падклаўшы рукі пад азадак, сядзеў і адпачываў пасля працоўнага дня самавіты бог Саваоф, трохі падобны да сівавусага. Анёлкі апусцілі Хрыста перад ім. «Вось, бацька, прынеслі». «Добра, хлопцы, заўтра трохі раней пабуджу. За эдам ім скарадзіць трэба. Пырнік з аблокаў так і лезе. Скажы ты, халера, ладу з ім ніяк не давядзеш, як з зямлі завезлі з гноем. Скарадзіць, хлопцы, зноў жа нектар з амброзіяй не сабраныя. Ну, ідзіце, пакуль тое выпіце там». «Дзень добры», — сказаў Хрыстос. «Здароў», — сказаў Бог. «Заходзь у хату». «А я ў цябе не верыў, ойча, і правільна рабіў. Гэта ж як сон. Сон тых, хто пакутуе, хто гіне, як ты». Зайшлі ў хату, выцершы ад аблок ногі на смухчастым хадніку. Памылі рукі пад гліняным рукамыйнікам. Марыя, вельмі падобная на Анею і Магдаліну, разам узятых, кланялася нізка. «Заходь, госцейка, заходь, родненькі, а вось жа і думала, што добры чалавек зойдзе. Мыйся, частаваць зараз буду, хуценька. А што гэта за госцейка такі даражэнькі?» У хаце ўсё было багата. Вышываныя ручнікі, габляваная падлога, на паліцах паліваныя місы, цэлых 20 штук. Белая печка з дзесяткамі выступаў і ніж, размаляваная кветкамі, грывастымі конямі. На дубовым стале на суровым ільняным абрусе удовы у выглядзе абаранкаў з траўнічкамі, ягаднымі водамі і, мяркуючы паводары, з кмяноўкай, высыпаная вяленая рыба, вогнядышныя ракі, пасыпаныя зялёным кропам, чорны хлеб, печаны на кляновых лісцях, каўбаса, выкалупаная са збана, дзе ляжала яна і зберагалася ў топленым халодным сале, тут жа гуркі салоныя, гуркі свежыя, а пры іх мёд, рэдзька ў смятане, белы сыр, клятчасты ад радзіны, у якую быў загорнуты мочаныя яблыкі, і шмат чаго яшчэ. Саваоф разбіраў ножом бліскуча-карычневую тушку вэнджанай гусі. Хрыстос сядзеў на покуці і глядзеў на ўсё гэтае багацце. «Гэта вы ўсе так есцё?» «Ж, па святах. Чаму? Кожны дзень. Ды і ты ж хацеў гэтага для людзей». «Хацеў. Не верыў, што будзе скора». «Будзе». Саваоф дастаў з-пад лавы бусла, усміхнуўся. Бач, зноў адліла трохі ў белае цеста. «Ну, это ж гэткі прадукт зглуміць, а?» «А хопіць вам заліць вочы», — удавана злуючыся, сказала Марыя. «Это ж, бач, хаваюцца за бутэлькай гэтай, як зайцы за пнём, дык яшчэ мала гэтага ім. Траўнічкам дап'еце. Частуйцеся, госцейка, каб ужо і сыты, і п'яны, усяго хопіць. Всё ў нас ёсць. Як Мікола святы прыходзіць з жонкаю, дык жонка ідзе і саначкі за сабою у госці цягне, загадзя, каб, значыцца, дадому пасля адвесці.
А цябе і напоім, і пакладзём, і, як па звычаю беларускаму належыць, у ложак яшчэ чарку табе прынясу. О, забалаболіла, сказаў Саваоф. Чуеш, кум? Ну, ды ты не таранці, Марыля, ты капусту падавай. Ну, з прыбыццём, сынок. Выпілі. Перахапіла дых, сталі закусваць. Марыля прынесла гарачы гаршчок. Пад'еш, бацюх, наўдосталь. А ну, пад капусту. Яны елі. Марыля падлівала, падкладвала, рассцілала на юрасёвых каленях ручнік, глядзела на яго гаротна, падшыбіўшыся рукою. Расказвай, сказаў трохі пасля Саваоф. Як там на маёй зямлі беларускай? Сам ведаю, паскудна так, што горай быць не можа, дзякуючы лютым пастырам гэтым, але ты расказвай, кажы. І Хрыстос расказаў пра ўсё, пра голад і круцельствы, пра ашуканства, прыгнёт, подласць, ханжаства і забойствы сумленных, пра справу веры і святую службу, пра дзікае прыніжэнне годных і зацісканне рота, пра бессаромную ліслівасць і высокую мужнасць, пра ярасць і мяцеж, пра дзікі боль і высокую журбу, пра ўсё, аб чым мы ўжо ведаем. Плакала Марыля, калі ён скончыў, а сам ён сядзеў, закрыўшы далонямі твар. Саваоф высмаркаўся ў белую анучку, паківаў галавою, наліў Хрысту гарэлку замест чаркі у здаравенны кубак і сказаў: выпі. Табе цяпер гэтак і трэба лупянуць. Зап'еш тут ад такога жыцця. Выпі, плюнь, сынок. Ну што ты з імі зробіш, калі яны там на зямлі дурні чакушы ашалелыя. Маладыя яны яшчэ людзі, дурныя пакуль што. Дык што ж, і за такіх гінуць? Выпі. Выпіў. І за такіх, сынок, і за такіх, якія яны будуць. Якія? Глядзі. І Саваоф шырока расчыніў акном. У разрывах аблокаў усё часцей і часцей відаць было зямлю. І вось уся яна адкрылася вачам. У аквамарыне акіянаў, дзе плавалі добрыя рыбы, у зелені пушч, дзе нечапаныя, непалоханыя хадзілі алені і мірныя зубры, у золаце ніў і плаціне паўночных рэк, у срэбнай белі бясконцых садоў. Буслы луналі над багатымі вёскамі, і кожная вёска была як пахучы букет. Зямля вся прыбраная, чыстая, да таго, што на ёй немагчыма было знайсці ані воднай сувалакі пырніку, дагледжаная да таго, што яе можна было абысці босаму, нідзе не парэзаўшы ног. Гэтая зямля дымела ад сытасці і задаволення, на вачах гонячы ўгору злакі і дрэвы. Залатыя пчолы жундзелі ў шатах ліп. Паўсюль былі дастатак і заможнасць, паўсюль сляды бясконца прыкладзеных да справы чалавечых рук. І вось з'явілася перад вачыма братчыка тая зямля, па якой ён хадзіў і з якой прыйшоў.
Ён пазнаў некаторыя старыя будынкі, старанна дагледжаныя, непарушна захаваныя людзьмі. І зямля гэтая была прыўкрасная, як і тады, але замест хат, падобных на хлявы, узніклі будыніны са смалістай сасны і каменя, і новае паўсюль віравала жыццё. Яна была прыгажэй за ўсё, што ён бачыў праз аблокі. Вялізныя каровы, якіх ніхто не забіваў, мірна жавалі жвачку і пахнулі малаком. Коні, якіх ніхто не біў, хадзілі па густа зялёных паплавах і глядзелі на свет чалавечымі вачыма. Людзі, якіх ніхто не падманваў, не рабаваў і не крыўдзіў, працавалі на палях і спявалі. Гарады былі дзіва дасканаласці, і нават сярод палёў сям-там стаялі блакітныя, дзіўнай прыгажосці палацы і вежы. Абдзёртая і няшчасная пры ім, абрабаваная ваяводамі, войтамі і драпежнымі набегамі чужынцаў, яна зараз распасціралася перад ім у нятленным зянні вечнай красы. Мудрая, працавітая, багатая, улюбёная, радзіма. І гучалі на ёй песні, і даляталі з яе галасы. Гучала, як музыка, пяшчотная і цвёрдая, прыўкрасная, вечная, неўміручая беларуская мова. І мужыцкі Хрыстос заплакаў. І слёзы пакаціліся па ягоных шчаках. А над ім легкаважна, з разлёту круцячыся цераз галаву, званілі, меладычна смяяліся, лікавалі званы. Проста над галавою чалавека, які спаў і плакаў у сне, прагучаў дзікі ўдар у бок лянівага і непарушнага замкавага звона. Звярыны рык, роў дэмана, якога катуюць. Здрыганулася зямля. Яшчэ ўдар, яшчэ. Раздзел 58. Распні яго! Слухаючы гэта, яны рваліся сэрцамі сваімі і скрыгаталі на яго зубамі. Дзеянні, глава 7, старонка 54. Забіты ляжыць сярод поля правадыр гэтай раці Хрыстос. Генры Лангфелла. Раўлі званы. На вуліцах густа варушыўся народ, неба было сіняе і надзвычай спякотнае для верасня, з навальнічнымі хмарамі на даляглядзе. Здавалася, што на кароткі час вярнуўся ліпень. Над Нёманам, над замкавай гарой, над зітхальным гарбом, над усёй гародняй плылі срэбныя павуціны. Камедыю добра арганізавалі, і толькі што не адрэпеціравалі. Кашпар Бекіш, які толькі 2 дні як прыехаў з вёскі і не бачыў усяго, што адбывалася ў гародні, распытаўшы аб падзеях і паназіраўшы за падрыхтоўкаю, толькі і сказаў: стараюцца, са скуры вон лезуць. Гэта ж ганьба, калі атрымаецца горш, чым у Іерусаліме калісьці. Дык там дзікуны былі, а тут проста мярзотнікі. Святая служба сапраўды лезла са скуры. Яшчэ раніцай Юрася прывезлі з радавай турмы на падол на бераг Нёмана.
Менавіта адсюль ён павінен быў падымацца узвозам да замка на ўздыхальню. Па ўсёй гэтай дарозе двума ланцугамі стаяла закутая ў сталь варта, людзей у лахманах паўсюль адцяснілі далей да сцен дамоў, у двары і нішы. За спінамі латнікаў стаялі людзі, апранутыя оксаміт і дарагі фалендыш, буркацелі парчу. Зіхацела багатая зброя, вясёлкавыя паясы, пальчаткі тонкай скуры, сафьян, абутку. І гэта было добра. Трэба было паказаць усім такі выбух народнага гневу, каб зрабілася ясна. Паўтарэння Христовай гісторыі ў гародні не будзе. Дзеля Хрыста збілі вялізны сасновы крыж, які ён меўся зацягнуць на зітхальню. Ён павінен быў ісці першым, і з ім толькі два вартаўнікі з кордамі пры боку, з бізунамі ў руках. Астатнія ўдзельнікі працэсій павінны былі ісці сажнях у 50 за імі, нібы даючы зразумець, што на больш блізкай адлегласці нават дыханне асуджанага можа апаганіць. Першымі ў гэтай працэсіі ішлі дзеці нявіннага ўзросту, апранутыя анёламі. Белыя, напаўпразрыстыя адзенні, наплоеныя валасы, крылы з вясёлкавай матэрыі і васковыя свечкі ў руках. За імі 50 дзяўчат з багатых сем'яў, таксама ў белым і таксама са свечкамі. Яны павінны былі ўсю дарогу спяваць адпраўныя малітвы. За дзяўчатамі ішлі манахі, апранутыя ў чорныя і белыя саваны з дзіркамі, прарэзанымі на месцы вачэй, а за імі крочылі латнікі. Вышэйшае духавенства павінна было выйсці працэсіяй насустрач ужо каля самой уздыхальні. Крануліся з месца гадзіну 9 раніцы, але было ўжо несцерпна горача. Увесь папярэдні дзень і ўсю ноч выспявала, відаць, ды так і не выспела навальніца. Пыл курэў пад нагамі. Нябачныя былі ў святле сонца агеньчыкі над воскам свечак, блішчэла сталі медзь, калыхаліся крыжы ў руках манахаў, анёльскімі галасамі спявалі адпраўныя малітвы цнатліўкі, прачыталі ад імя суда прысуд, у якім гаварылася пра здзек з царквы і замах рачонага Хрыста на сапраўдную веру, пра тое, што рачонага Хрыста магістрат, якому царква таго Хрыста аддала, прысудзіў пры адным праціўніку бурмістру Юстыну пакараць з хлуслівым сваім крыжам, літасціва і без проліцця крыві. Латнік шліхтануў Юрася бізуном, каб лепей запомніў. Ясна, сказаў той, скідваючы на плячо цяжкі крыж. Чаго б яны яшчэ пралілі? Кроў яны выпілі даўно і з мяне, і з людзей. І пайшоў па ўзвозе ў гору. Вельмі, вельмі павольна. Цяжка было. Ды і спяшацца не было прычыны. Лотр яшчэ гадзіну таму даслаў да жабы ганца. Для ўздыхальні ўжо 2 дні назад быў падрыхтаваны касцёр дроў і слуп, і паводзіны войта, які адмовіўся замацаваць скарыстанне вогнішча сваім подпісам, выглядалі па меншай меры дзіўна. Трэба было даведацца, што гэта азначае. І калі войт падпісваў канфірмацыю п'яны, дабіцца, каб закрэсліў свой подпіс і вярнуўся да старой сваёй прапановы да кары агнём. Кардынал стаяў на замкавым гульбішчы разам з басяцкім, камаром і свецкімі ўладамі, чакаў, слухаў, як далятаюць ад Нёмана анёльскія спевы,
і глядзеў, як паўсюль на вежах, на дахах, на мурах, на шпілях, у вокнах і на брамных кратах стаіць, вісіць, туліцца, гамоніць, варушыцца народ. А па ўзвозе паўзла і паўзла ўгору стракатая і пыльная ўжо змяя працэсіі. Братчыку было пакутна цяжка ісці. Сонца паліла, ногі вязнулі ў пылі і пяску, якія былі за лета стак рот, перамяшаныя нагамі, коламі грузавых павозак, капытамі коней. Увесь гандаль гародні праплываў ад караблёў да складаў і ад складаў да караблёў гэтай дарогай. На ўвесь гэты гандаль ён, Юрась, і замахнуўся, ім быў прададзены. Цяжка ісці, пот лія з ілба. Каб уторкнулі ў рот заткала, як прапаноўвалі, не ўзышоў бы. Гэта і прымусіла іх адмовіцца. Гэта і яшчэ тое, што добра арганізаваны справядлівы гнеў народны заглушыць любыя ягоныя словы, каб нават і ўздумаў кідаць іх людзям. Цяжка. Вялізны крыж гне амаль напалам. Вось і канец камедыі, на ўдзел у якой яго сілком штурхнулі некалькі месяцаў назад. Якраз у гэты час да гульбішча падляцеў ганец, скочыў з каня, узбег па сходах, пачаў шаптаць нешта на вуха Лотру. «Хто?» – пабарвавеў той. «Невядома, раніцай толькі і знайшлі. Не любіў ён, калі яго ад таго занятку адрывалі. Кажуць, манах нейкі заходзіў». Лотар і Басяцкі глядзелі на натоўп. Манахаў пад капюшонамі там было сапраўды безліч і страшэнная сіла. «Мо гледзяць усіх?» – спытаў дамініканец. «Ад вас, сказалі, манах», – сказаў ганец. Пёс Божы збялеў. «Не будзем, не будзем. Гэта яшчэ не хапала, каб думалі, што гэта я руку прыклаў. А мне на што? Мне з ім зручна было. Болей ужо мы такога дурнога войта не знойдзем. Не тым хай будзе памянуты нябожчык. Добра, ідзі». Яны глядзелі б на натоўп яшчэ з большым страхам, каб ведалі, колькі сярод людзей у расах і лжэманахаў, якія не разумелі па-латыні і слова, ніколі не жылі ў келлях і не праходзілі пострыгу. «Дык што ж», – сказаў Лотр, – «подпіс зменены не будзе. Вогнішча?» «Вогнішча нябожчык не ўхваліў. Шыбеніца». Басяцкі усміхнуўся. «Залёгка думаеце яго жыцця пазбавіць. Не ведаю іншых спосабаў, каб без праліцця крыві». Мніх каплан зашаптаў нешта яму на вуха. Лотар падціснуў вусны. «Ці не будзе занадта падобна да таго? Небяспечнае падабенства. Прымхлівасць чалавечая толькі таго і чакае. Такія чуткі ды легенды пойдуць. Лухта. Затое застрашліва. І ці не горш за вогнішча. Тое, што найбольш гадзіна, а тут найменш суткі». Кардынал маўчаў і ўрэшце кіўнуў галавою, адважыўся. «Мяшчане славутага месца, войт наш хуткім чынам памрэ, але якая б вялікая не была наша журба, упадаць у роспач мы не павінны. Нам належыць перамагчы сваё сэрца
і, спадзяючыся на волю Божую, тварыць далей справу ягоную. Царква не лье крыві. Войт не згадзіўся на вогнішча, і мы павінны паважаць яго апошнюю волю. Але калі не замацаваны пячаткаю ўлады агонь, над натоўпам вісела мёртвае маўчанне. Хай вісіць гэта адроддзе пекла на хлуслівым сваім крыжы. Не прыбіты, як збаўца наш, які выкупіў першародны грэх чалавечы, не, мы не будзем ганьбіць падабенствам смерці гэтага махляра вялікую смерць Езуса, а прывязаны, чым падоўжацца пакуты ягоныя у выкупленне грахоў сваіх. Ціхі плач узнік сярод лахманоў. Але роў захаплення заглушыў яго, і ніхто не пачуў, як ахнуў, пачуўшы гэта адзін чалавек. Чалавек гэты стаяў на кутняй вежы, што навісла над Нёманам. Проста пад ім, пад мурам і стромай, ішоў па ўзвозе чалавек з крыжам на плячы. Дапамог. На вежы, акрамя чалавека, стаялі яшчэ двое, якія таксама, відаць, здолелі сунуць у лапу кустоду вежы. Трохі наводдаль стаяў маўклівы, як статуя монах, у плашчы з капюшонам, а бліжэй шалеў ад захаплення, галасіў і ляпаў па плячах то чалавека, то монаха, нібы збіты са сваіх хлябоў хлебнік. «Распні яго! Распні!» Ён пляваў уніз. «Тфу на цябе! Тфу, сабака! Ярыся ярх! У пекла пойдзеш, а я да пана Бога! Тфу! Распні! Распні!» Чалавек крэкнуў, нагнуўся, нібыта, каб паправіць рэмень поршня, і раптам жалезнай хваткай схапіў хлебніка за ногі і рвануў, і перакуліў цераз парапет. Хлебнік з крыкам паляцеў уніз. «Бач ты, як ён да Бога спяшаецца», — сказаў чалавек з пагрозай, гледзячы на монаха. Але монах глядзеў не на яго, а на тое, як хлебнік грукнуўся аб зямлю, як падскочыла і пакацілася ўніз па схіле, стукаючыся аб камяні ягонае цела, як яно нерухома ўпала на дарогу амаль ля Христовых ног. Христос пераступіў цераз труп. І тады монах высунуў з-пад плашча кісці рук. Рукі былі залатыя. «Фома», — сказаў ён чалавеку з завязанай галавою, «брат, ты жывы?» «Вус!» — голас Фомоў сарваўся. «І ты жывы! Горе якое! Ты на што тут? Ды вось, можа, хаця цела ад ганьбавання ўратую». Фома абняў яго, рукі ягоныя калаціліся. «Браце, мілы, пачакай, мы двох, у мяне сілы ў 100 разоў прыбыло, мы яшчэ ім справі нештачка». У натоўпе між тым нехта спытаў: «Чаго гэта там крык?» Ды вось з вежы нехта зваліўся. Цікаўнасць усё. О! Братчык стаў. Яго паспрабавалі былі падганяць бізунамі, але ён не рухаўся. Глядзеў назад на працэсію, якая цяпер была ўся як на далоні. «Ты што?» — вызверыўся вартавы. «Змоўч, нікчэмнасць. Бач, які ў мяне эскорт ганаровы». Ён цяжка дыхаў,
але гаварыў з'едліва. Табе такога за ўсё жыццё не заслужыць, як не пніся. Монахі у саванах, кожны як лазар, калі ён 3 дні ў магіле пралежаўшы, прагуляцца выйшаў, і смярдзіць, як той лазар. Мёртвыя. А можа таму, што ўсё жыццё не мыюцца. Пайшоў далей. Твар ягоны быў амаль ля зямлі, і кроў з рассечанай галавы падала ў пыл. Перад самым крутым пад'ёмам ён зноў спыніўся. Яму прыйшло ў галаву, што будзе і непрыгожа, і ганебна, калі ён вось так, ніца схілены, амаль паўзучы, будзе ісці праз гэты разубраны, нахабна сыты варожы натоўп. Хрыстос умацаваў ногі, напружыўся і ўскінуў крыж сабе на карак. Прытрымаў яго раскінутымі рукамі, так насілі гакаўніцы, разбойнікі і пастухі. Выпрастаўся. Пайшоў, вязнучы ў пяску. Фама і Вуж жахам і шкадобай глядзелі на гэта. Пасля не стала сілы глядзець. Яны спусціліся з вежы і пачалі штурхацца праз натоўп. Бачыш, што ў мяне? Фама паказаў Вусу схаваны пад плашчом лук. Эх, браце, нічога ты ім не зробіш, уздыхнуў Ціхон. 2 нас, толькі 2. Каб яны ведалі, колькі ў натоўпе замаскіраваных сяброў, іхні адчай саступіў бы месца цвёрдасці. Але яны да самага канца так і не даведаліся пра гэта. Ішоў праз натоўп чалавек, на якім манашы плашч падазрона тапырыўся. І ў спіну гэтаму чалавеку буркнуў нейкі рамеснік. Монахаў яшчэ нанесла, навалач, на вуха да носары. І тады монах вярнуўся, узяў чалавека за руку і прыўзняў капюшон. Кірык! Ціха ахнуў рамеснік. Жывы! Ціха, браце, зброю маеш? Клявец пад плашчом. Старайся праціскацца да эшафота, дзе больш за ўсё раз. Любыя, мілыя, няўжо нашы? Не кінеце? Кірык, Вястун, Марка Тура і Клеонік сапраўды не збіраліся кідаць на эшафоце свайго верхавода. Мала было надзеі адбіць яго. Ніхто не хацеў загадзя каркаць, але больш за ўсё было шансаў самім застацца на замкавым двары, палегчы пад мячамі варты. Адзіны шанс давала нечаканасць нападу. Каваль за гэтыя дні здолеў сабраць 100-2 ўзброеных людзей з недабітых. Частка іх моцным кулаком стаяла паблізу ўздыхальні. Яны павінны былі ў належны момант напасці на варту каля эшафота, перабіць яе і, схапіўшы асуджанага, цягнуць яго да мура, які выходзіў на нёман. На гэтым шляху да самых муроў стаялі 2 рады сваіх людзей. Калі справа пачнецца, яны папруць на натоўп і ачысцяць для ўцекачоў праход, каб ніхто не перашкаджаў, не блытаўся пад нагамі. За мурам пад адхонам чакаюць коні. Застаецца, што праўда, яшчэ і мур. І вось тут, калі не спраўдзіцца разлік, усё будзе скончана. Тады толькі і застанецца, што ўчыніць сечу і загінуць. Калі ж выпадзе 100 ачкоў дачы, тады тыя, што стаяць зараз у расах, будуць гарлаць, біцца ўсімі сродкамі, арганізоўваць замяшанне, збянтэжанасць, паніку, застрануць у браме, будуць замінаць варце, як мага адцягваць момант пагоні, а пасля будуць рассейвацца па адным. Здаецца, ўсё было падрыхтавана. Каваль прыжмуранымі вачыма агледзеў усё поле дзеяння і сваіх людзей на ім. Уздыхнуў і пайшоў да эшафота. Праціснуўся да 2 францысканцаў, гэта былі Марка і Клеонік. Паціснуў ім локці. Гатова.
Будем чакаць, Іуда за ней ідзе. Унь, сказаў Марка. Ведаюць месца, дзе сыдземся? Ведаюць, сказаў Клеонік. Хутар Фаўстыны. Добра, трымайцеся цвёрда, сябры. Чалавек з крыжам з'явіўся ў замкавай браме, і тут ужо не крык, а нястерпны галас калануў паветра. У замкавым двары, дзе можна было убачыць увесь каразн, спачатку да канца сабраліся найбольш знакамітыя, паважныя і багатыя. Распні яго! Распні! Варта ледзь стрымлівала дрэўцамі гізаўраў, натоўп, які лез, дзёрся, пляваў, віснуў, імкнучыся дацягнуцца і ўдарыць. І ў гэтым рыку зусім не чуваць было, як ціха плакалі людзі каля муроў. Чулі гэта немногія. У прыватнасці Кашпар Бекеш і Альбін Рагвал Алёйза Крыштовіч, якія стаялі на выступе кантрфорса каля замкавага палаца. Бекеш нібы трохі пасталеў. Всё той самы меч у залатых піхвах, тая самая вытанчаная прыгажосць вопраткі, тая ж усмешка, тыя самыя сонечна-залатыя валасы падаюць з-пад берета, але ў вялізных вачах, побач з трохі пагардлівай памяркоўнасцю, сталае цяжкае разуменне. Разгул цёмных страсцей, сказаў Крыштофіч. Всё трэба бачыць на свае вочы, нават самазванцаў. Сядзеў бы лепей дома, канчаў свае разважанні аб розуме. Цудоўная можа быць кніга. Хачу бачыць. Нават пекла хацеў бы бачыць. Што з табой, брат Альбін? Я думаю, што мне давядзецца кінуць цябе, сынок. Не пазней, чым заўтра. Я уцякаю з горада, у Вільню. Чаму гэта? Глядзі, Крыштофіч працягнуў руку. Да чалавека з крыжам адусюль цягнуліся кулакі. Смерць! Смерць яму! Варта! Малайцы нашы! Слава! З гэтымі не пабрыкаешся! Дудкі! Хай памрэ! Хай! Збавитель! Выратавальнік! Выратуй самога сябе! Бекеш перасмыкнуўся. Страшна. Таму мне і трэба ўцякаць. Бачыш, яны даспелі. Не сёння, дык заўтра возьмуцца і за нас. І гэтыя будуць памагаць і ўхваляць. Кажу табе, яны даспелі. Табе яшчэ можна некаторы час заставацца тут. А я абразіў Лотра. Гэты не будзе. Гэты не забудзе ўспомніць. Страшна, сказаў Бекеш. Я разумею цябе. Як бы і мне не давялося ўцякаць адсюль следам за табою. Чуеш? Спытаў Крыштофіч. Нехта непадалёку ад іх філасофстваваў, б'ючы сябе кулакамі ў грудзі. Вось я веру! Я ісцінна, глыбока веруючы. Але ж верхнія людзі, начальнікі, павінны пайсці мне насустрач, памагчы раз і назаўсёды распарадзіцца, у што мне верыць. То ж бо, сказаў Кашпару брат Альбін, у гародні нам больш няма дарогі, няма жыцця. У гэты момант камень ударыў Хрыста па галаве, адразу за гэтым малады купчык падскочыў, кінуў прыгаршчу гразі. Братчык ірвануўся да яго, такі страшны, што купчык заверашчаў, кінуўся ад яго, упаў пад ногі натоўпу. То ж бо над пешым арлом і варона з калом.
крычаў, надзіраючыся так, што глотка раздзімалася ад крыку, звераваты Іллюк. «Распні!» крычаў і не бачыў, што зусім побач з ім непрыкметны шары чалавек у світцы з доўгімі рукавамі. Глядзіць цьмянымі, нібыта невідушчымі вачыма то на растрыгу, то на Хрыста. Шэры толькі што прыйшоў у гародню, хаваўся ад гневу Іллюка і святой службы, бо не выканаў даручэння, але, дачуўшыся аб пакаранні смерцю, не вытрымаў, прыйшоў. Цяпер яму было невымоўна брыдка. Ажывалі ў яго фанатычнай цёмнай душы нейкія вобразы, успаміны, параўнанні. Вось крычыць той, хто калісьці абыякава паслаў яго на смерць. І вось вядуць чалавека, якога не ўзяў і кол, і які дараваў яму замах на сваё жыццё. Брыда гэта ўсё. Шэры слухаў. Непадалёку ад яго ціха гаварылі мужчына, відаць па ўсім іудзей, і жанчына, пераапранутыя. Але ён пазнаў іх, яны тады былі з гэтым. І яму зусім не хацелася іх выдаваць. А я думаў, самы вялікі шум гэта калі ў Слоніме размяркоўваюць даход кагала. Вочы ў равуні падазрона блішчэлі. Маўчы, мілы, я там маўчу. Я крычу тым, што маўчу. Голас быў такі, што Шэры зморшчыўся, паглядзеў на іх, на чалавека з крыжам, на Іллюка, які крычаў, і раптам усміхнуўся. Так, як тады, каля царквы. Зайшоў бокам і на хвіліну прыліпнуў да растрыгі, рука непрыкметна слізганула ўгору, і тут жа Шэры пайшоў далей. Яшчэ некалькі хвілін ніхто нічога не заўважаў, і толькі потым убачылі суседзі закінутую галаву і ашклянелыя вочы прарока. Пасля ён упаў на спіну, Шэры наводдаль задаволена хмыкнуў. Пад лапатку. Дзіваў не бывае. Бачыш, чалавек з крыжам, я не развучыўся, і цяпер лепей за ўсіх валодаю ножом. Як жа я гэта так з табою схібіў? Добра, што я схібіў з табою. Ледь не забіў добрага чалавека. Вось бачыш, я трохі аддзячыў табе, добры чалавек. Прыблізна той самай справай, што і Шэры, займаліся Фама і Вус. Шукалі рыбніка. Таксама сведчыў на судзе. Ужо калі аднаго забілі, то і за другога той самы адказ. Урэшце Вус заўважыў яго наводдаль ад уздыхальні, бліжэй да калідора, якім вялі Хрыста. «Распні! Распні!» Сябры пачалі ціснуцца да яго. Ад гульбішча плыло да зітхальнага гарба шэсця. Вышняе духавенства. Раўлі глоткі, шыза плыў у сонечным святле дымок ладану, зіхацела парча, і над усім гэтым вышэй за ўсё плыла платформа з васковым, разубраным у золата Хрыстом. Жывы узняў галаву. «Эй, братка! Эй, васковы! Закінь жа там за жывога слоўца на басяцкім небе!» Крык быў страшны.
У цішыні, што ўпала за ім, загагатаў нейкі багата апрануты юнак. Сівы сусед павучальна сказаў яму: пачуўшы жарт, ніколі не рагачы першы. Невядома яшчэ, што за той жарт будзе. Але рагаталі ўжо ўсе. Чырванелі твары, слёзы пырскалі з вачэй, успухалі жылы на лбах. Інжыга, ось дыга, забаўнік. Хрыстос у гэты момант набліжаўся да Бекіша. Той трохі грэбліва, але памяркоўна глядзеў на абадранага, закіданага гразёй чалавека, які цягнуў крыж. У гэты момант Хрыстос узняў галаву, і вочы іхнія сустрэліся. Плыло насустрач кашпару загаджанае, спаскуджанае, всё ў рагах крыві і гразі аблічча. І на гэтым абліччы, што было падобнае на страшную, пачварную маску, ззялі светлыя, вялізныя, нібы ўвесь боль, всю зямлю і ўсё неба увабралі. Бекіш скалануўся, вочы. Што было ў гэтых вачах, Бекіш не ведаў, не разумеў, не мог спасцігнуць. Слабы цень чагосьці такога жыў толькі у вачах ягоных сяброў, і ён ведаў гэта ў яго самога, але толькі слабы цень, але толькі ў падобных ім, а больш ні ў кога на зямлі. Што гэта было? Магчыма, разуменне. Разуменне ўсіх і ўсяго. Тое, чым не валодае ніхто. А можа, і нешта другое, Бекіш не ведаў. Але ўражаны ён увесь да дна здрыгануўся, нібыта зразумеўшы сябе, нібыта зразумеўшы многае, а на адно імгненне ўсё вочы. Братчык глядзеў на прыўкраснага юнака ў берэце і разумеў, што з ім. Непераймальная, непараўнальная грымаса, усмешка перакрывіла ягоны твар. Бекіш, амаль непрытомны, учапіўся пальцамі ў мур. Вочы! Шэсце мінула. Што з табой, Кашпар, сынок? Трывожна спытаў брат Альбін. Ты бачыў? Я впершыню бачыў яго так блізка. Альбін, мы памыляліся. Альбін, гэты чалавек не ашуканец, не махляр. Альбін, ён нават не самазванец. Ён мае права. Чуеш? Гэта чалавек, Альбін, такі, якім павінен быць чалавек. І вось гэтага чалавека забіваюць. Дзе праўда, Альбін? Дзе Бог? Ён нібы захлынаўся. Гэтыя вочы, ты бачыў? І рагоча гэтае быдла, рагоча. Ён ударыў сябе кулаком па галаве. Як жа мы прамінулі яго? Як не падышлі? А ён пытаў пра вялікага маэстра. Закаранелі ў сабе, чалавека не ўбачылі, здрадзілі, рагочуць. Нашто ж Данте жыў, Батічэлі, Катул? Нашто? Калі дарэмныя ўсе мукі, вочы. Гэта ж все адно, як усяго чалавека тысячы год распінаюць святасць ягоную, а ён
усю веліч і ніза свету бачыць. А яго, Пане Божа, гэта ж багахульства. Раздел 59. Галгофа замкавай гары. Ой, за яром гора, за другим гора, а тая гора ды апошняя. Коня вядуць, конь спотыкаецца, маё сэрца і кады разрываецца. Песня. Братчыка падвялі да падножжа ўздыхальні і знялі з яго крыж. Падаўшыся наперад, чакалі людзі вестуна. Суровыя былі іхнія твары, змрочныя і рашучыя іхнія вочы, але ніхто не бачыў гэтага за капюшонамі. Крыж пацягнулі на вяршыню ўзгорка, дзе падручныя ката ўжо капалі яму. Ляцела адтуль і рассыпалася па схілах жоўтая зямля. Хрыстос стаяў і цяжка дыхаў. Вочы былі заплюшчаныя, натоўп маўчаў. Калі смерць зусім блізка, нават у ворагаў з'яўляецца нейкае падабенства павагі. Людзі стаялі так цесна, што каб нехта самлеў, ён так бы і астаўся стаяць на нагах. Суседзі не далі б упасці. Рыбнік стаяў у гэтым натоўпе і рабіў дзіўную справу. Трымаў у роце вялізнага вэнджанага ляшча. Вырачаныя вочы безуважна глядзелі некуды, свідравалі натоўп, аддаляючыся ад гэтага месца Ціхон Вус і Фама. Ухмыляліся злосна. Ты вось што сказаў Тумаш. Як станем на зручнае месца, як падам знак, прыкрый мяне плашчом, буду страляць. Фама, сказаў Вус, мучыцца, як ён будзе, ты разумееш? Ты ўяві. Не, кінуў Фама, здагадаўшыся, пра што кажа друг, не здолею. Не падымецца рука. На яго не падымецца рука. Але ўжо іншым ведаю. І ў мяне не паднялася б. Нейкі стары з цікаўных тым часам усё заглядаў і заглядаў твар рыбніку. Дужа здзіўляўся і ўрэшце наважыўся, звярнуўся да дзіўнага суседа. Закусваеш, мілы? І смачна, пэўна. Рыбнік маўчаў. Бачыце, звярнуўся дзядуля да суседзяў, маўчыць дзівак. Чаго маўчыш? Ды ён, мабыць, сканаў, здагадалася нейкая цётка. Народ шарахнуўся, расціснуўшы кола, і тады рыбнік упаў з маху всім целам. Папрацавалі, буркнуў Фама. І яшчэ папрацуем. Я вось так цэлы дзень хадзіў бы і цюкаў бы. Вылюдак разумней, мёртвы. Яны прыткнуліся за адным з кантфорсаў. Фама стаў за спіною Вуса. Проста перад імі была ўздыхальня, а трохі далей гульбішча. Дыханне хрыпата вырывалася з горла асуджанага. Кроў і гразь капалі на адзенне, падсыхалі коркай на твары. Запалёныя вочы прыжмурваліся ад пякучага, нясцерпнага сонечнага святла, нешта нібы молатам валіла ў вушы і чэрап, плылі перад вачыма сляпуча-зялёныя барвяныя колы, бронзава-зялёныя вялізныя мухі круціліся над абліччам, над рассечанай галавой,
каля парэпаных вуснаў. Басяцкі на гульбішчы усміхнуўся. Ён быў вопытны. Ён бачыў, што Христос, што вораг вось-вось упадзе. «Эй, ілжэ Христос!» – крыкнуў ён. «Папі!» і кінуў з гульбішча біклагу. Вартавы спрытна спаймаў яе ў паветры, убачыўшы вочы Басяцкага, і з разуменнем справы апусціў павекі. «На!» – працягнуў, не выпускаючы з рукі. Юрася блізнуў вусны, і тады вартавы хвастануў з біклагі яму ў твар. Братчык заплюшчыў вочы. З валасоў з аблічча плыло, мяшаючыся з граззю і крывёю, чырвонае віно. Вусны Христовы затрэсліся. Бекі ж глядзеў на гэта і сціскаў кулакі. «Паршывыя свінні!» – шаптаў ён. «Аксамітныя каты, кажаны, якая брыда!» А вакол нарастаў і нарастаў рогат. Жарт спадабаўся лепшым людзям. Натоўп рагатаў, і толькі дзіця на руках у нейкай жанчыны надрывалася ў нячутным сярод рогату плачы. Карніла глядзеў на дзіця. Нягледзячы ні на што, ён любіў дзяцей, бо яны былі зусім слабыя і не мог выносіць, калі яны плачуць. Акрамя таго, ён шмат перажыў за апошні час. І вось ён стаяў і глядзеў, і нават старонняму воку было відаць, як нешта варочаецца за гэтым нізкім лобам. І ён не сказаў ніводнага слова. Ён проста ўзяў вартавога сваёй страшнай ручышчай за шыю, трохі сціснуў і без усякага выразу на абліччы стукнуў лобам аб касцёр бярвенняў. Гэтага выявілася досыць. Вартавы ляжаў нерухома. Карніла махнуў рукой і пайшоў да гульбішча. Дзіўна. Гэтая крыўда і гэты рогат нібы вярнулі Хрысту сілы. Хвіліна слабасці трывала нядоўга. Калі перасталі дрыжэць вусны, ён расплюшчыў вочы. «Басяцкі! Лотр! Камар!» Голас гучаў хрыпата і шорхла, і раптам нібы прарэзаўся, затрубіў, загрымеў. «Вы антыхрысты! Вы гниль! Я помру! Я выкликаю вас на суд Божий! Месяца не пройдзе, як мы сустрэнемся! Месяца! І тады будете піць сваю чашу вы!» Пагроза была жахлівая, рогат нібы адсекла. І ў цішыні, што ўпала раптам, пачуўся меладычны кароткі гук, нібы нехта крануў струну. «Пі!» – шапнуў Фома. «Пі першы! Да гэтага жарту я хацеў не цябе!» Гульбішча было зроблена па тым жа прынцыпе, што і канстантинопольская кафізма. Падлога ад глухой балюстрады паніжалася. Адступіш крок і знік. І таму ніхто не заўважыў, як і калі знік, як адступіў, як упаў на спіну мніх, каплан касцёла дамініканаў, сябра Лайолы і яго аднадумец Фларыян Басяцкі. Езуіт па сутнасці і думках, ён так і не дажыў да таго дня,
калі папа прызнае пачварнае старанне яго сябры. Не стаў членам ордэна, не ўбачыў яго магутнасці. Страла тырчала ў яго горле. І ён ляжаў і паводзіў нагамі, і ўсё глытаў, і глытаў, і глытаў нешта, піў. Потым шэрыя, плоскія, трохі ў зелень вочы ягоныя спыніліся на нечым адным. На чым? Не ведаў ніхто. І ніхто не кінуўся яму на дапамогу. Лотар і камар толькі спехам нацягнулі з-пад мантый на шыю каўняры кальчуг, далі знак несці забітага. «Канчайце!» – сказаў Лотар. «Хутчэй!» Хрыста павялі на вяршыню ўздыхальні, дзе пад натужлівыя крыкі ўжо ўздымаўся, яго штурхалі латамі, рос у небе вялізны сасновы крыж. Пахістаўся і стаў. Ліхаманкава замільгалі рыдлёўкі, падышоў млявы і нібыта спешчаны, шырокі ў плячах, руках і клубах кат. Карніла стаяў за спінамі Лотара і камара, упарта глядзеў на іхнія патыліцы і нязвыкла, туга, аж рыпелі мазгі. Думаў. Бач, як глядзіць. Крыж. Страшна гэта дужа. А ён глядзіць, нібы гэта другога. Неправедна. І Паўла, відаць, не таму святы, што ўсё жыццё сыноў веры ў турмы валок. Мабыць, кінуў пасля. Вось Божы суд аднаго і ўзяў. А гэтых я заўтра заб'ю. Або паслязаўтра. Або праз 4 дні. Але не пазней, чым праз месяц. Божы дык Божы, суд дык суд. Там разбяруцца. Кірык Вястун вярнуўся да сваіх, хаваючы ў кішэнь крэсіва і сушаную губу. Людзі ягоныя стаялі і лічылі ўдары ўласных сэрцаў. Хто раней падасць знак, каваль ці Лотар, паспеюць ці не. Знак падаў кардынал. Але адказам на гэты знак была нейкая дзіўная збянтэжанасць сярод падручных ката. Нейкае замяшанне адбывалася сярод людзей на вяршыні ўзгорка. «Што там?» – спытаў камар. «Ды што?» – незадаволеным ясным голасам сказаў кат. «Прывязаць яго трэба?» «Трэба». «Чым прывязаць?» «Прывязаць вяроўкай, вось». А вяроўку нехта сцягнуў. На продаж трэба думаць. Каб жа, калі гэтага злодзея павесяць, вяроўку ягоную па кавалках ахвочым прадавалі. На шчасце. Выгадней было б. Што ж, іншай няма? – спытаў Лотар. Дык няма. У вачах у ката была дзіўная меланхолія. Збяднелі. А як яго прывяжаш без вяроўкі? «Знайсці!» – сказаў Лотар. «Служкі! Бяжыце хаця па ўсім горадзе! Знайсці! Знайсці!» «Пагаспадарылі, называецца», – бурчаў кат. «Вяроўкі нельга знайсці, каб чалавека павесіць. Працуй вось, гары на працы. Хаця б хто дзякуй сказаў». Людзі чакалі. Стаяў і чакаў ля крыжа Хрыстос, глядзеў на натоўп
і пад ягоным позіркам змаўкалі разубраныя. І пашыраліся вочы апранутых у рыззё. Што з табой, Кашпар? Куды глядзіш? Гэта я запомню, гэта я ім запомню. Вецер варушыў валасы Хрыста, ён глядзеў, ён бачыў абліччы, тысячы абліччаў, бачыў жывых і забітых. І гэта было тое неўміручае імя чаму — народ. Раздзел 60. Вера Фамы. І як моцна захочаш, то збудзецца ўсё. Бунт, каханне, царства, жыццё, балада. Фама бачыў усё, што бачыў Хрыстос, хаця вочы ягоныя былі залітыя слязамі. Ён бачыў усё, таму што ўсё разумеў, і ён не мог больш. Ён маліўся, пакутліва напружваючы ўсю сваю веру, якой у яго было вельмі мала, і ўсё жаданне сваё, якому не было мяжы. Цуда, цуда, не толькі я. Усе хочуць цуда. Хай знікне з ганебнага гэтага эшафота. Хай знікне! Хай знікне! Ён да болю зажмурыў вочы, да знямення сціснуў валасатыя задзірыстыя грэшныя свае кулакі. Малю, усе моляць. Хай знікне, хай будзе ў палях, сярод добрых, сярод сваіх. Хай знікне з гэтага Садома, хай знікне. І тады ударыў Пярун. Ён ударыў так моцна і страшна, што ўсіх хістанула паветрам. Фама расплюшчыў вочы. Над мурам, над тым, што калісьці было мурам, стаяла страшная чорная з крывамым хмара, і адтуль падалі камяні, цягнуўся на натоўп, хаваў яго задушлівы дым. Але Фама глядзеў не на хмару, ён глядзеў на эшафот са зламаным крыжам. Каля эшафота ляжалі кат і падручныя, ляжалі ніцма і тыя, багата разубраныя. А на эшафоце нікога не было. Раздзел 61. Бекеш. Нас лічаць памерлымі, але вось мы жывыя, нас караюць, але мы не паміраем. Другое Каринфянам, глава 6, старонка 9. Бекеш са свайго кантрфорса бачыў усё. Бачыў, як выбух парахавых бочак ушчэнт разнёс мур і абурыў яго вонкі на схіл, што вёў да Нёмана. Бачыў, як грукат і камяні прымусілі ўсіх, хто не чакаў варту знакамітых і царкоўнікаў на гульбішчы, кінуцца ніцма, ніяк карыстаючыся гэтым нейкія людзі рыўцом сцягнулі Хрыста з эшафота і памчалі праз натоўп вузкім праходам, які адразу зацягваўся за імі, як зацягваецца раскай акно адкінутага ў стаў каменя. Пасля ён убачыў, як група людзей пералілася цераз брылы камянёў у праломе, пачуў праз некаторы час шалёны пошчак конскіх капытоў і зразумеў, што людзі гэтыя зрабілі немагчымае. Цягнуўся над зрынутымі дым і рассейваўся, і чырванеў ад зыркага агню, запалала стайняй драўляныя рыштаванні каля муроў, але варта ўжо ачомалася і кінулася да пралому. Бекеш бачыў,
як нейкія людзі, нібыта незнарок, блыталіся ў іх пад нагамі, трапляліся якраз на іхняй дарозе, падалі, як быццам ад штуршкоў, проста пад ногі тым, хто выводзіў са стайні коней. Коні гігаталі і не хацелі ісці на людзей. І тыя, што перашкаджалі, па адным рассмоктваліся, губляліся ў натоўпе, які крычаў і рваўся да брамы. А ў праломе ўсё яшчэ бразгалі, звінелі мячы, маленькі строй сталлю стрымліваў тых коннікаў, якія маглі ўжо кінуцца ў пагоню. Бекеш адчуваў небывалае захапленне, сам не ведаючы чаму, не ведаючы, бо гэта якраз было тое, чаго не хапала людзям ягонага кола. І яшчэ ён бачыў, як жанчына, прыгожая, высокай, вытанчанай прыгажосцю, ішла ад эшафота. Яна усміхалася, але з вачэй у яе ліліся слёзы. Далей нічога, пачуў ён яе ціхія словы. Яна ішла да апусцелай ужо брамы, але здавалася, што ідзе яна ў нікуды. А за ёю на некаторай адлегласці ехаў на кані малады чалавек з гожым і разумным абліччам, якое спагадала, любіла, всё разумела і даравала всё. І Кашпар на хвіліну пашкадаваў да болю гэтую кабету, прыгажосць якой была некалі такой смертаноснай, а цяпер такой прыступнай для бедаў, гора і памяці аб няшчасным каханні. А пасля зноў пачаў глядзець на агонь і слухаць музыку мячоў, якая сціхала. Ён не ведаў, што заслон адступаў да чаўноў, каб правіцца за нёман. Водсвет агню скакаў па яго абліччы, адбіваўся ў цёмна-сініх вялізных вачах. Алёйза! Альбін, Рагвал! Раптам ціха, але цвёрда сказаў юнак. Не палохайся толькі. Добра? Чаго? Я скажу табе зараз страшнае. Тое, чаго дагэтуль я ніколі не чуў. А можа, і ты не чуў? Ну? Францысканец сапраўды спалохаўся. Тон слова маладога чалавека быў той, якім гавораць, адсякаючы ўсё сваё папярэдняе жыццё, а можа, і ўвогуле абрываючы ніць гэтага жыцця. А ён любіў гэтага юнака больш, чым любіў бы сына. Бога няма, брат Альбін. Упершыню за ўвесь час на румяных вуснах Бекеша не было і ценю усмешкі. Раней ён заўсёды, хаця ямкаю ў куточку рота, усміхаўся жыццю. Цяпер гэта быў суровы і справядлівы рот мужчыны. Каб не тыя людзі, гэтага чалавека распялі б, і Бог дазволіў бы апаганіць бязвіннай смерцю сімвал сваіх пакут. Ён гаварыў, нібы прыслухоўваючыся да таго, як звінелі мячы. Гэты крыж сёння забіў ва мне веру. Я цяпер ведаю, толькі вайна з імі, а міру з імі не можа быць. І няхай заб'юць, няхай адмовяць у адпяванні.
Калі я, Кашпар Бекеш, памру, я і тады загадаю выбіць на сваім надмагільным камені. Не хачу прызнаваць Бога, пекла не баюся, не непакоюся аб целе і не болей аб душы. Яна памерла разам са мной. Крыштофіч страшэнна баяўся яго і ўсё ж любаваўся ім. Рэзкае ў выліцах цудоўнае чалавечае аблічча. Хлопчык нарадзіў сваю думку. Хлопчык не спалохаўся паўстаць. Сорам яму, Крыштофічу, кінуць яго на новым шляху. Што яму да Бога, калі побач ёсць вось гэты самы дарагі яму чалавек? І ўсё ж Альбін сказаў: кінь аб смерці. Ты будзеш жыць доўга, будзеш вялікі вучоны, будзеш слава гародні, слава Беларусі, слава Літвы. Не ведаю, які я вучоны быў, так загадаю я запісаць на камені. Але я быў багаборац, бо цела не будзе і душы не будзе, але дабрыня, але справы, але сэрцы людзей не перастануць быць ім. Адзін чалавек навучыў мяне гэтаму. Не быў ён Богам, але не было сярод усіх хлуслівых багоў падобнага яму. Голас ягоны зрываўся ад хвалявання. Я усім жыццём, усёй смерцю сваёй і не баючыся яе перадаваў вам яго нянавісць і любоў беларускія і ўсе іншыя людзі. Смерці не баючыся перадаваў вам дабро. Агонь скакаў па твары Бекеша, а наводдаль заціхаў, заміраў бразгат мячоў. Раздзел 62, апошні. Пасеў. Людская жорсткасць, злосныя жаданні не здолеюць нападам безупынным мне вочы чорнай засланіць завесай, схаваўшы сонца залатое зянне. Джардана Бруна. Ужо некалькі дзён усеяны жылі на хутары Фаўстыны. Жылі і радаваліся сонцу, бязмежным нівам, перасечаным сям-там грыўкамі лясоў, цяністаму саду і старому цёпламу дому пад шматгадовай тоўстай страхой. Цягнулася па дне лагчыны малая рачулка, звінела ўначы. Над рачулкай на ўзгорку былі старыя, амаль закінутыя вясковыя могілкі і напаўразбураная капліца ў зарасцях шыпшыны. На трэці дзень прыйшлі на хутар Фама і Ціхон Вус. Ніхто не казаў ім, дзе шукаць Хрыста. Проста Вус успомніў, хто з братоў у Хрысце застаўся жывы пасля разні, у каго ёсць на вёсцы сваякі. Урэшце скеміў, што да крэўных сваякоў яны наўрад ці пойдуць, і амаль з поўнай упэўненасцю павёў Фаму на хутар Кляонікавай нявесты. Все думалі, што іх даўно няма ў жывых. Вястун сам бачыў Фамову смерць пад звонам, і таму радасці не было канца, тым больш, што пры нападзе на эшафот загінула вельмі мала людзей, а астатнія рассеяліся і былі ў бяспецы. Фама і Вус прынеслі дзіўную вестку.
Наступнага дня пасля няўдалай Галгофы тысячнік Карніла запрасіў Лотра і Камара да сябе на пачостку. Атрымаў згоду. Калі ж тыя ўвайшлі ў трапезную дома Карнілы, то ўбачылі там ратму і зразумелі, што гэта ўсё. Людзі ратмы між тым абязброілі ў двары варту пастыраў і сталі ў дзвярах трапезнай. На пытанне, што гэта ўсё азначае, Карніла адказаў, што ўсё жыццё ён верыў, выконваў загады і нават лічыў за святую праўду, што вось Паўла знішчаў хрысціян і менавіта таму яго ўзвялі ў апосталы і святыя. Цяпер жа ён вырашыў, што астачу жыцця трэба, хай сабе і кепска, думаць. І першае, што ён надумаў, гэта паглядзець, якое права мелі яны аддаваць яму загады. Ці іншая, ці лепшая ў іх кроў. Прапанаваў вырашыць справу Божым судом. Адзін супраць дваіх. Прычым тыя будуць біцца за сябе, а ён бярэ на сябе абарону братчыкавай праўды. Пакляўся і прымусіў паклясціся ратму, што калі ён загіне, пастыры выйдуць з двара цэлымі і вольна вернуцца дамоў. Паколькі гэта толькі Ян Непамук мог гуляць з уласнай галавою пад пахай. Пастыры біліся не горш за кожнага ваяку. Амаль гадзіну стаяў у трапезнай бразгат мячоў, луналі выгукі, чулася дыханне трох глотак, падаў посуд, ламаліся лавы і сталы, а яшчэ праз гадзіну ратма са сваімі людзьмі вырушыў з Гродні у Наваградак. На насілках неслі зраненага Карнілу, які перайшоў на службу новаму магутнаму ўладару разам з найбольш адданымі са сваіх людзей. А адзін з воінаў вёз у туга завязанай скураной торбе дзве адсечаныя галавы. Галовы не былі запэцканыя ў кроў, бо іх адсеклі ўжо у мёртвых. Ваявода спяшаўся. Ён спадзяваўся яшчэ ў дарозе нагнаць сяго таго і аддаць яму доказ, што клятва выканана, што чалавек той можа быць спакойны. Хрыстос, дачуўшыся аб нечаканым абаронцы ягонай праўды і выканаўцы Божага суда, безмерна здзівіўся, але і задумаўся. Дзіўныя рабіліся справы. Ён, такі спачатку бездапаможны і слабы, застаўся жыць, а з тых магутных, што калісьці навязалі яму страшную тую гульню, не засталося ніводнага. Трэба было, аднак, кідаць хутар і падавацца далей. Хрыбтовічу ніхто нічога не здолее зрабіць. Ён магутны магнат. І пры ягонай дабрыні не толькі войска, але і простыя людзі не кінуць яго. А моц караля моцна падсечаная. Але сюды, на гэтую зямлю, могуць нагнаць пасля ўсіх падзей войска, узмацніць пільны нагляд за ўсім. Трэба было ісці. Магчыма, калі-небудзь я раскажу вам, што было запісана двума сведкамі – Фамом і Іудам. У іхняе Евангелле, калі былі яны на схіле дзён. Раскажу, як жыў мужыцкі Христос далей, якія рабіў справы,
як знайшоў за нею свой шлях і сваю зорку, як прыдбаў сабе і сябрам разуменне, вечную славу і вечную маладосць. Але цяпер досыць аб гэтым. Я канчаю пісаць, і рука стамілася трымаць пяро. Скажу толькі, што Фаўстына з Клеонікам, вядома, засталіся на хутары, і з імі застаўся Марка Турай. А астатнія на чале з Хрыстом вырашылі ісці на поўдзень, у нечапаныя пушчы на мяжы Палесся і Белавежы, у месца, якое ведаў Христос. Ісці, карчаваць і паліць там лядай, будавацца, жыць вольным жыццём і чакаць святла. Вырашылі перад адыходам застацца яшчэ на некалькі дзён, каб памагчы маладым і іхняму сябру прывесці да ладу зямлю. Ужо і так зрабілі нямала. Хату перасыпалі і занава пакрылі, дабудавалі да яе 2 асобныя трысцены дзеля Маркі, а жэніцца ж, пэўна, калісьці. Узвялі новую пуню, дагледзелі сад. Трэба было цяпер памагчы ім араць, патрэсці іхнія нівы жытам і пшаніцай зімкай. Хай маладыя, хаця першыя месяцы свайго жыцця больш будуць адно з адным, не аддаюць усёй сілы зямлі. Мацнейшае будзе каханне. Фама падстрэліў дзеля іх 2 дзікі, а вуз саліў мяса і вэндзіў шынкі сваімі залатымі рукамі. Христос з кавалём пусцілі 2 адборных ліп, завезлі іх да хутара і вольным кастром, каб сонца не даставала, а вецер прадзімаў, склалі іх пад паветкай. Гады праз 2 будзе ў разбяра запас вытрыманага, сухога, непатрэсканага дрэва на ўсё жыццё. А Іуда пайшоў некуды, пагаварыў з кімсьці і прывёз 2 вазы ўжо гатовага даспелага дрэва, той жа ліпы і грушы. Працую зімку, колькі рукі вытрымаюць. Пачынала трохі асянець. Маладыя і Марка малілі або заставацца да вясны, або ісці зараз, бо не ўмярлеш з мядзведзямі жыць. Трэба ж мець страху над галавой, запас мяса і ўсё такое. Христос, аднак, толькі адмахваўся. Па-першае, ёсць трайная доля грошай, закапаная імі асобна ад іншых, нібы ведалі. Тых грошай, што здабылі, абдзёршы скарбонкі ў Наваградку, ўсё адно не аддаваць жа расафорным. Па-другое, ён абяцае ўсім хату, вялізную, прасторную хату ў пушчы, у тым месцы, дзе яны будуць жыць і чакаць. Абяцае хату і ўсё, што патрэбна дзеля жыцця, пакуль не прыйдзе першае жніво на новых лядах. Усе ведалі, ён не лжэ. У той дзень, падрыхтаваўшы ўсё да пасеву, сядзелі яны ўсе разам каля могілак. Дах капліцы трохі прасеў, пахілены драўляны купалок нібы кланяўся рачулцы пад гарой, спакойным, безыменным магілам, празрыстаму асенняму паветру і далёкім дрэвам, што палалі на ўзгорках. Гэта было добрае, сапраўднае жыццё. І таму, што хутка яны павінны былі пакінуць тут 3 людзей і, магчыма, ніколі больш не ўбачыць іх, у сэрцах гарэла сумная любоў да іх, да ўсіх сяброў, што сядзелі тут, да ўсіх на свеце добрых людзей. Христос ціскаў у далоні камяк зямлі. Яны праўдзіва рабілі, калі адыходзілі.
Сеять сапраўды даўно трэба. Кучаравілася вакол капліцы сонечная шыпшына, расшытая лакіраванымі аранжавымі і чырвонымі ягадамі. Сонца прайшло зеніт і пачынала добра хіліцца да захаду. Эх, уздыхнуў Фома, вось папрацуем добра. Сядзем уначы вячэраць пад яблынькай, пад зорамі. Тут бы самы смак выпіць, і карчма недалёк, выпіць ды яблычкам проста з галіны закусіць. Бач, ласунчык, сказаў Христос, бач, лімончык, цукар губа чуе. А вось я вас спытаю, пакуль грошы не выкапаем, а на якія такія даходы вы, высакародны лыцар, выпіваць будзеце? Як адзін сябар казаў, у гарэлку уткнуўшы лыч, задрамаў Фома шляхціч. Сам ведаю, сказаў Фома. А добра было б, задрамаць не задрамаць, а хаця б лыч уткнуць. Ну, сказаў Іуда, то ў чым, я пытаюся, цяжкасць? Грошы, сказаў Христос. Не разумееш? Ой, дурныя галовы, сказаў Іуда, і не ведаюць нічога. А 30 срэбнікаў, што я ў Мацея адабраў? Няўжо адабраў, ахнуў Вястун. А няго ж, сказаў Іуда, тады, як вы мяне з чаўна вынімалі. Памятаеце, адстаў я. Вусык, Леонік з Маркам зарагаталі ўтрапёна, смяяліся, стоячы ў баку і абняўшыся, Фаўстына за неяй. І, па-мойму, няма чаго нам думаць. І, па-мойму, Христос, нам з табою зараз самая справа іх разам прапіць. А я? Спытаў Фома. Ну, і табе трохі дамо, сказаў Іуда. Усім трохі дамо. Хіба я кажу, што мы не дамо? Христос, рагочучы, взяў 2 амаль паўвядзёрныя беклагі і аплеценую лазой суляю. Падаў іх Іуду. Тады лупі! Ён зірнуў на сонца. Яшчэ паспееш. Это сапраўды самы нечаканы канец гісторыі. Прапіць разам 30 срэбнікаў. Падхапіўшы беклагі і бутлю, цыбаты Іуда, як жораў, лупянуў па ворыву. Вус надзяў на шыю Юрасю сявеньку. Ідзі першы, сказаў ён. Христос, смеючыся, праводзіў Іуду вачыма, пасля пераступіў цераз паваленае страхлелае распяцце і стаў на мяжы ворыва. Прыладзіўся, пайшоў, працуючы адной рукой. Раўнамерна, са свістам, у такт крокам правай нагі разляталася насенне, і Вус падумаў, што на тым месцы, дзе так працуюць, абавязкова ўзыдзе раўнюткая, сіне-зялёная, а з самага пачатку чырванаватая рунь. Христос азірнуўся. За ім ішлі паловай жураўлінага ключа астатнія. Фома сеяў 2 рукамі і высалапіў Христу язык. Ведай шляхту. І тады Христос прымерыўся і таксама пачаў працаваць 2. Шырока, роўна клалася ў раллю зерня. Іуда ўжо знік. Неапалімыя купіны дрэў стаялі на ўзгорках.
Сумавала вакол капліцы шыпшына, а сейбіты падымаліся на вяршыню круглага пагорка, як на вяршыню зямнога шара. І першым ішоў насустрач нізкаму сонцу Христос, мерна размахваючы рукамі, і гатовая да новага жыцця падала зерне ў цёплую, мяккую зямлю. Выйшаў сейбіт сеяць на нівы свая.